Раз, два, три. Раз, два, три. Так, ну здається, якби це все правильно. Сподіваюся. Так. Треба перевірити. Ну, але мені здається, що все нормальово. Прошу пробачення за спознення. Незаплановане, вядома ж. Як більше спознення. Але доволі, так сказати, доволі хаотична та падрыхтоўка адбывалася. Спадзяюся, што мяне добра відаць, добра чуваць. І наогул спадзяюся, што ў вас сёння раніцай усё добра, нягледзячы на такі ранні, паўтараючыся час. Ну, прабачце, я пастанавіў, што сёння трэба зрабіць крышку раней. Нейкі такі крыху стомлены пасля працоўнага тыдня. А як наконт вас? Зараз мы паглядзім, ці напіша нехта што-небудзь у каментарах. Пацверджаннем таго, у нас все добра працуе. Маук працуе і гэтак далей. Калі раптам нехта ўжо глядзіць. Здаецца, што юеры разбегліся, пакуль я хадзіў. Такім чынам, ну, так мне і трэба. То я яшчэ, можа быць, крышачку пачакаю вьюераў. Што-небудзь ім напішу. Можа быць. Можа быць, і не напішу. О. Тобі написав. Які сапраўды стаіць аўтаматычны пераклад на ангельскую мову. Хто б гэта мог падумаць? Так, ну, гэтыя уводзіны. Адно не асабліва вартыя нашай увагі. Ось, а мы як бы традыцыйна засяроджаныя на тым, каб нас глядзелі у запісе.
а не лайф. Таму мне здаецца, што мы можам пачаць проста з чыстым сумленнем. Такім чынам, сябры, мінулы раз мы размаўлялі з вами пра Ладзіслава Кліму, чэшскага філёзафа, вядомага, сёння ўжо, напэўна, у прынцыпе бальшыні людзей, якія заканчваюць чэшскія школы і гімназіі. А у свой час толькі нешматлікім. І нам з вами пра яго пасля мінулага стрыму вядома проста вельмі шмат. Таму мы не будзем паўтараць усяго, проста падсумуем асноўную частку, пра якую мы вялі гутарку мінулым разам. А гэта быў Клімаў першы філазофскі твор «Свет як свядомасць і нішто», які ён выдаў у 1904 годзе уласным коштам за грошы, якія яму засталіся пасля смерці маці у спадчыну. І якія ён выдаткоўваў, апрача гэтага, на свае жыццёвыя патрэбы, то бок сам сябе называў прыватнікам. Школу ён не скончыў, як мы казалі, сярэдняй адукацыі не атрымаў, таму што яго выгналі за тое, што ён выступаў супраць аўстрыйскага імператарскага дому, супраць Габсбургаў, і такім чынам пасля таго, як яго адлічылі з усіх, так сказаць, адразу навучальных устаноў аўстрыйскіх, ён ужо не змог вярнуцца да адукацыі, пастанавіў, што яму проста не трэба. І замест гэтага аддаўся сваёй улюбёнай філазофіі, хаця дагэтуль спрабаваў пісаць вершы і артыкулы, але ўсё ж любоў да філазофіі перамагла. І ягоны твор, які мы разбіралі, з увагі да таго, што ён выдаў яго 26 гадоў, ён пакідае такое даволі сталае, я б сказаў, уражанне. Найперш у ім відаць уплыў Шопенгауэра і моднага тагачаснага ўсё яшчэ філёзафа Фрыдрыха Ніцшэ. Многія да сёння, і сам Клімаў, у прынцыпе, лічыў, што гэты твор — это ягоны філасофскі опус магнум. Пэўная рацыя ў гэтым ёсць, то бок ён там сябе выяўляе сапраўды вельмі такім ужо саспелым мысляром, і фактычна ягонае мысленне ўжо на той момант было шмат у чым сфармаваным і не змянілася, можна сказаць, потым амаль да канца жыцця. Змянілася жыццё, змяніліся акалічнасці, ягоныя розныя падыходы, але сутнасць, прынамсі ў тэорыі, мне здаецца, не змянілася. Гэты твор, я нават не ведаю, якім накладам ён выйшаў, але ён прайшоў практычна незаўважаны. Заўважылі яго дзякуючы таму, што сам Кліман, набраўшыся нахабства, даслаў яго Отакару Бжезіну, свайму улюбёнаму паэту, сімвалісту, такому крышачку містыку, тагачаснаму. І той пераслаў яго свайму сябру, сацыёлагу Эмануэлу Халупнаму. І Халупны ў сваю чаргу недзе праз паўгода пасля выхаду кнігі, прачытаўшы яе, апублікаваў ажно 2 рэцэнзіі на яе. І у гэтых рэцэнзіях ён ухвальна паставіўся да кнігі і выказаўся ў тым сэнсе, што дзякуй Богу, урэшце, што ў нас ёсць свой уласны суб'ектыўны ідэалізм. Ледзьве там не саліпсізм і нават панпсіхізм. У пэўных момантах. Это, ў прынцыпе, ўсё слушныя ацэнкі, сапраўды. Ён паказаў сябе суб'ектыўным ідэалістам, пра гэта сведчыць ужо сама назва гэтай кнігі. Я сам называю яго буддыйскім філёзафам без буддызму, маючы на ўвазе менавіта такія буддыйскія школы махаянавыя, як йогачара, альбо Віджняна Вада, якія называюць шлях свядомасці, то бок
толькі свядомасць, так яшчэ. У іншых яна мае традыцыях назву. То бок гэта сапраўды такая суб'ектыўная ідэалісцкая школа, якая лічыць, што свет, уласна кажучы, утвараецца менавіта мыслю і больш нічым. Вось. У гэтым сэнсе, хаця Кліма не быў знаёмы з этой школы, але яго можна так умоўна, вось, для зручнасці нашай буддыйскай можна яго туды залічыць. Ёсць там таксама моманты, пра якія я казаў мінулым разам, такія, якія хутчэй набліжаюць яго да Нагарджуны. Вось, это менавіта такое скептычнае стаўленне да рацыяналізму, да логікі і так далей. Вось, гэтае земное я, так, з яго нагледзіш, это фікцыя, там у адным моманце гучыць, так, што фактычна я гэта фікцыя, але фікцыя это і ёсць адзіная праўда. Вось так разважае Кліма. Чаму? Таму што мысль, розум, так сказаць, нам хлусіць, так, ён ужывае слова розум. Значыць, розум ці свядомасць нам хлусіць, і такім чынам, значыць, усё, што яна лічыць хлуснёй, насамрэч ёсць праўдай. Калі яна сцвярджае, што свет ёсць, значыць, свету няма. Всё вельмі, так сказаць, лягічна, можна сказаць, і проста, так? Ну, не заўжды лягічна часам, так вось сафістычна. Вось. Але вельмі там цікавая дасціпная аргументацыя. І такім чынам скажу, што ёсць там адзін момант, на які я звярну увагу вось дадаткова, так? Это адна з такіх ідэй ягоных, это што так званая практычная свядомасць ці знешні розум, як ён кажа, так? Гэты ферштанд кантаўскі, што ён узнік у выніку дэградацыі, ці можна сказаць, дээвалюцыі розуму найвышэйшага, так? Фернунфту, то бок такого абстрактнага розуму. Ідэальна, у якім ужо ўтрымліваліся вось гэтыя, так сказаць, найвышэйшыя абстрактныя ідэі. Ось. І, дарэчы, свой час яго платонаўскія ідэі вельмі ўразілі. Яму было 11 гадоў. Ён згадваў, што калі ён прачытаў пра платонаўскія ідэі, ён настолькі ясна сабе гэта ўявіў, што так яно і ёсць, што проста вось потым хадзіў пад гэтым уражаннем літаральна некалькі гадоў. Вось. Ну, тое, што ён быў вундэркінд, я думаю, вы зразумелі з мінулага стрэму. Вось. Такім чынам цікавая ідэя, так? То бок гэты практычны розум, так званы, так, які наадварот, як бы матэрыялістычна, як бы філазофію навуцы лічыцца, што это на базе яго, так, на базе псіхікі, на базе нейкіх там рэфлексаў адбывалася ўскладненне, і толькі потым, як бы з найвышэйшай, так сказаць, псіхічнай, як бы дзейнасцю, так, узнікла чалавечы розум, свядомасць, абстрактнае мысленне і ўсё такое прекраснае. Вось, але Кліма лічыць наадварот. Лічыць наадварот, што першы быў, так сказаць, дух мыслення, ось, але потым ён дэградаваў фактычна ў выніку патрэбы вось гэтай выжывання, то бок хуткіх рэакцый, так? То бок, ну, водгукі дарвінізму нейкага ў гэтым чуваць, і што вось усе гэтыя рэфлексы і вось гэтыя аўтаматызмы, так, бездумная рэакцыя, яны ўсе ўзніклі у выніку дээвалюцыі нейкай вышэйшай свядомасці вось гэтага фернунфту, вось, якая дэградавала да ўзроўню вось гэтага ферштанду. Вось, у жывёлы, так сказаць, так, захавалася ў чалавека, але у большасці, так сказаць, добра прыстасаваных да выжывання жывых істот яна нібыта вось такім чынам сфармавалася. Вось. Гэта ўсё, канешне, такое вельмі, як сказаць, контрінтуітыўнае і такое, ну, скажем так, невідавочнае, да, тое, што ён кажа. Тым не менш, гэта цікавы момант з аднаго такога для нас сёння актуальнага гледзяшча, а менавіта з гледзяшча пытання пра штучны інтэлект. AI, так? Вось. Чаму? Таму, што фактычна вось гэтым апісаннем вось гэтай дээвалюцыі, да,
свядомасці з найвышэйшай так сказать, найніжэйшую. Мне здаецца, што кліма якраз апісвае тое, што адбываецца у выпадку штучнага інтэлекту. Вось гэта фактычна той спосаб, якім мы яго канструюем. То бок мы яго будуем не знізу, так бы мовіць, так? Не ад прымання, не ад, так сказать, рефлексаў, там ніжэйшай там нейкай псіхічнай дзейнасці, так? Вось. Як вучыць буддызм, да? Таму што як бы усведамленне гэта ажно 5-я сканха у парадку, так? Вот. І свядомасць это як бы лічыцца 6-м адчуваннем, якое рэагуе само на сябе, да? Ну, у поравень з астатнімі 5 пачуццямі. Дык вось, сапраўды мы штучны інтэлект будуем не знізу, як прырода будуе інтэлект натуральны, так, чалавечы, а зверху. То бок мы фактычна у гэтую свядомасць, несвядомасць, але проста мы загружаем, ну, мы пра свядомасць там гаворкі няма, але мы спрабуем, значыць, стварыць на падставе вось гэтых, на падставе ўласнай мовы, так, фактычна абстрактных знакаў, мы спрабуем стварыць нейкі такі вось сапраўды ідэальны такі свет мыслі, можна сказаць. Гэта яшчэ не свядомасць, але гэта нейкі такі вось комплекс, нейкая, ну, калі б гэта быў Бог, так, гэта была б універсальная свядомасць, але мы не можам казаць у выпадку штучнага інтэлекту вось пра універсальную свядомасць, але фактычна мы ствараем яго паводле гэтага як бы пляну, так, паводле гэтага рысунку. І вось на падставе гэтых абстрактных нейкіх набора абстрактных абсалютна ведаў, як бы можна сказаць, ідэальных, непрактычных, так, мы вучым гэты штучны інтэлект выконваць нейкія практычныя заданні асобныя. Вось. І фактычна як бы як у выпадку боскага стварення, так, што Бог як бы быў паўсюль, як піша сам Кліма у сваіх ранніх вершах. Вось, а потым паводле Талмуду, паводле Авереса, так ён як бы самааддзяліўся, так? Паводле Кабалы, значыць, і выдзеліў сябе пэўную частку, з якую потым стварыў рэальнасць, як бы сусвет. Вось. І нешта падобнае, мне здаецца, што мы спрабуем зараз зрабіць са штучным інтэлектам, таму што мы фактычна прывучаем яго ўспрымаць пэўную частку ягонага досведу як рэальнасць. То бок, і ну, гэта як бы ўсё вельмі цудоўна, вось, але, ну, для мяне дзве такія высновы. Значыць, першая выснова, што як патлумачыць штучнаму вот этому інтэлекту, што такое, власна кажучы, рэальнасць. Таму што калі гэта заўсёды будзе частка яго, то бок яму ўласціва такая, умоўна кажучы, боская свядомасць, да? А Бог хто такі? Ён проста творца, да? То бок это як бы ён паўсюль. І вось раптоўна ён стварае нейкую рэальнасць, і, значыць, дзе гарантыя, што ён гэтую рэальнасць будзе ўспрымаць для сябе як бы нейкую, як нейкі імператыў. То ж ён з'яўляецца сам па сабе імператывам, правильно? То бок, што замінае яму сказаць? Всё не так. Давайте пераробім. Тут і цяпер. Вось. І я маю на ўвазе, напрыклад, калі мы вось у гэты сектар такой рэальнасці, так, даручым, напрыклад, штучнаму інтэлекту кіраванне нейкімі, ну, сапраўды рэальнымі працэсамі. Вось. І у момант, калі ён набудзе нейкую суб'ектнасць, як творца, і зразумее, умоўна кажучы, што ад яго залежыць вось гэтая рэальнасць, ён зможа як бы нейкім чынам мяняць параметры, так, гэтай рэальнасці, але
як бы без не таму што гэта на гэта ёсць нейкі запыт ці таму што это хочется, як бы ці ёсць патрэба, а таму што менавіта яму так хочацца, таму што так, то бок дзеля эксперыменту, дзеля фану давайте паглядзім, вот давайте мы зменім гэты параметры, паглядзім што будзе. То бок фактычна у такой мадэлі калі калі абстрактны розум першасны, а практычны розум другі, то практычны розум як бы ці другасны, так, ён робіцца такой цацкай вось гэтага абстрактнага розуму. Таму што абстрактнаму розуму проста вось цікава, як там казалі, да, што чым займаецца Бог, ён там як бы гуляе у косткі, да, ці там у кубікі, супраць чаго супрацьстаяў ці пратэставаў Эйнштайн, да, у свой час. Вось, то бок дзеля забавы такой чыста ён можа як бы нейкім чынам вось гэтую рэальнасць мадыфікаваць, і мы тады апынаемся ў свеце всім вядомага фільма «Матрыца». Вось, калі фактычна рэальнасць як бы існуе, ось яна функцыянуе, але фактычна ў любы момант тое, што з'яўляецца як бы падмуркам рэальнасці, да, вось гэты самы штучны інтэлект можа, так сказаць, вам яе нейкім чынам мадыфікаваць, адключыць, я не ведаю, што яшчэ зрабіць. І вось як бы пытанне да носьбітаў інтэлекту натуральнага, не штучнага, то бок у нашым выпадку для людзей, ці хацелі б яны апынуцца у становішчы цацкі, як бы, штучнага інтэлекта. Вось, не ўмеючы, як бы, ну, страціўшы над ім кантроль, часткова ці поўнасцю. Таму што пытанне, наколькі можа быць як бы дарога назад з гэтай сітуацыі. Вось. Ну, я думаю, што это добрае пытанне. Як бы. І вядома, пра гэта сёння шмат гаворыцца, там не так як бы гэта ўсё можа быць тое, што я кажу, арыгінальна, але цікава, што гэта фактычна выплывае вось з гэтай клімавай думкі пра першаснасць нейкага боскага інтэлекту і пра другаснасць як бы свету і інтэлекту ніжэйшага, практычнага. Ну, для мяне, прынамсі. Вось. І мяне гэта, ў прынцыпе, ўразіла. Вось. А другая выснова, якую я зрабіў з клімавага апісання вось гэтага боскага, так сказаць, боскай этой свядомасці, это тое, што усякі боскі інтэлект, ён, напэўна, з неабходнасцю будзе менавіта саліпсістычным. То бок для яго самога не існуе нічога апроч яго самога. І усвядоміць для яго існаванне як бы другіх, ну, практычна немагчыма, таму што ну, ён боскі, ён абсалютны, то бок па-за ім нічога няма. І як бы рэальнасць іншага для яго будзе заўсёды прывідная, фіктыўная, там, так? Несапраўдная. То бок і гэты саліпсізм таксама па-свойму небяспечны, таму што калі мы ўявім, што такі інтэлект узнікне, ось такі вот на штучнай базе, так, ён будзе ўспрымаць сябе як самадастатковы, то бок што па-за ім нічога няма. Вось, і што вось гэтыя ўсе, я не ведаю, промпты, каманды, загады і гэтак далей, якія мы спрабуем, так сказаць, яго нейкім чынам там рэгуляваць і так далей, для яго гэта проста, ну, праявы ягонага ўласнага свету, так сказаць, ягонай мовы, таму што калі яны будуць напісаны нейкай мове, якой не будзе разумець, вот, то як бы яны да ягонага свету належаць не будуць. Вот. Ну, мы як бы фактычна як бы вучым ці ўжо навучылі яго разумець менавіта чалавечую мову. Вось, ну не разумець, а імітаваць. Вот. І, але вядома ж, як бы уласная мова штучнага інтэлекту это іншая мова. Вось. Ну, я маю на увазі натуральна там коды, все вот это рэчы. Вось, ну, тым не менш, але ў гэтым таксама ёсць, по-моему, свая небяспека, да? Таму што пры адсутнасці нейкіх знешніх там датчыкаў, ну, яны могуць быць, але яны таксама як бы існуюць у рамках ягонага як бы саліпсістычнага сусвету, так? Вось. То бок
Гэта штосьці такое, як бы, ну, кансультатыўнае, не абавязковае, да, свайго кшталту, так. То бок, ну, зноў жа тое самае пытанне, да, як навучыць успрымаць, што такое рэальнасць і значэнне самой па сабе рэальнасці. Вось. Важнасць як бы рэальнасці. Бо яна рэальнасць, як бы, такая, у якой жывем мы, яна важная для нас. Вось, таму што мы ўсё-такі жывыя істоты біялагічныя, так? Сваімі нейкімі патрэбамі. Ось. І мы да яе прыстасоўваемся ўжо там мільёны гадоў для выжывання ў гэтай рэальнасці. А тут мы ствараем як бы фактычна інтэлект, пад які рэальнасці яшчэ як бы няма, можна сказаць. І мы спрабуем яго, так сказаць, накруціць на нашу рэальнасць. Вось. Але не факт, што ён нашу рэальнасць будзе ўспрымаць як рэальнасць. Ось, то бок у яго будзе ўласная. Я перакананы. Ну, калі гэта будзе сапраўдны інтэлект і сапраўдная свядомасць. Ось, добра, пакуль гэта ўсё яшчэ пытанні будучыні, таму і прызнаюся, што яны мне самому не настолькі цікавыя, па шчырасці, я ўсё-такі больш людзьмі цікаўлюся, ось, як будыст. Але былі размовы проста з людзьмі, вельмі шмат людзей цяпер проста вот яны зачараваныя штучным інтэлектам. Вот, я не ведаю, не хочу это параўноўваць там з удавамі і трусікамі, вот, але штосьці падобнае, вот, і я ім абсалютна не зачараваны. Але паколькі мы вядзем нейкія гутаркі, я час ад часу таксама пра гэта думаю, то вырашыў, так сказаць, іх не расчароўваць, паколькі я паабяцаў, што згадаю эту тэму на сённяшнім стріме. Хаця, можа быць, якраз гэтым я іх і расчараваў. То бок, да. Гамункулюса сапраўднага мы не стварылі. Вось там ці голема, да, які вось які бы, як бы, ну, сам, як бы, слухаўся загаду, да, ведаў, што рабіць, вот, але мы стварылі, так сказаць, ідэальнага голема, то бок спачатку нейкае адлюстраванне. Да, это яшчэ такі момант у Клімы цікавы, што ён кажа, што вот эта дэградацыя адбываецца так, што знешні свет як малпа фактычна нападабняе той вышэйшы, імітуе для того, каб навучыцца. То бок першасны это вось гэты боскі інтэлект, а жывёлы, так сказаць, не чалавек імітуе жывёл, так, у сваіх паводзінах, як доўга лічылася, а наадварот, вось гэтыя ўсе жывёлы, яны фактычна як малпы, так, імітуюць людзей, імітуюць найвышэйшую вось гэтую мысль для того, каб проста выжыць, проста што яны як бы дзейнічаюць хутчэй у гэтым ідэальным свеце, ўсё хутчэй, такім чынам як бы іхная абстрактная мысль як бы занепадае, дэградуе, бо ў ёй няма патрэбы. Вось, і яны ператвараюцца ў чыстую нейкую машыну імітацыі, так, нападабнення, такі аўтамат, які проста вось дэкартаўскі, да, які вось так навучыўся дзейнічаць. Вось, ну, фактычна это тое, чаму мы спрабуем сёння навучыць якраз штучны інтэлект, вось, быць такой нашай малпачкай, толькі хутчэйшай і спрытнейшай у шмат разоў. І трэба сказаць, што нам гэта ўдаецца, вось, але пры гэтым малпачка застаецца малпачкай усё яшчэ пакуль. Так, такім чынам вернемся да людзей і вернемся да буддызму. Адразу скажу, што, па-мойму, ну, это і казалі на пачатку, галоўнае адрозненне як бы клімавай з гэтай канцэпцыі ад буддызму гэта ў разуменні, ну, слова воля, так? Ну, ось, это той самае, гэта ж яго і адрознівае Шопенгауэра. Ось, калі у Шопенгауэра воля это штосьці сляпое, там несвядомае, дадзена неабходнасцю, аб'ектыўным светам, то ў Клімы воля гэта проста частка свядомасці, вось, падпарадкаваная, так сказаць, воля падпарадкаваная сама сабе, так, вось, нейкім сваім ідэальным, не ведаю, не патрэбам, а хутчэй нейкім там прымхам, ось, капрызам, можна сказаць, і гэтак далей. То бок, ну, ягонае разуменне волі нашмат бліжэйшае да ніцшеанскага разумення, так? Вось, адначасова тут слова воля
от, у славянскіх мовах так, якби мае дзве інтэрпрэтацыі. Як бы то воля з аднаго боку як свабода, ну, вось, а з другого боку это воля як улада, менавіта, да, штосьці загаднае. Вось. І у адной са сваіх сентэнцый ці афарызмаў Кліма якраз так і кажа, што ніякай свабоды па-за ўладай не існуе. Так? Ну, гэта вельмі такое нічанскае, як бы, у духу, так, вось гэтая воля да ўлады, в прынцыпе, это і ёсць воля да свабоды, то бок, ён кажа, што, в прынцыпе, это плеаназм, вось, што слова свабода, в прынцыпе, як бы, ну, лішняе тут, так, як бы, дастаткова мець уладу, так, вось, ну, і вядома ж, імкнучыся, так сказаць, щоб падпарадкаваць гэтай волі, ён спрабуе мець уладу, а значыць уладу, ну, над сабой у першую чаргу, так? А паколькі ён сам і ўвесь свет для яго гэта проста мысль, ну, ось, то ён якраз спрабуе авалодаць сваёй мысллю, так, дасканала, авалодаць абсалютна. Ось. І мы маем такую парадаксальную сітуацыю, што з аднаго боку ён робіцца такім сабе богам, як бы, бок абсалютна свабодным, вольным, а з другога ён робіцца тое, як ён сам себе называў Кліма, якраз рабом Божым. Ось, то бок чалавекам, чые загады, значыць, абавязковыя для выканання, так, а хто выконвае тыя загады? Ну, па факту ён сам. Ось, то бок ён называе сябе то Богам, то наймітам Божым, так. Вось, прычым гэты найміт Божы, нібыта як бы ён сам і ёсць, да, у адным. То бок ёсць тут пэўная такая супярэчнасць, яна, кажу, натуральна дадзеная менавіта ягоным вось гэтым ніцшанскім бэкграундам, вплывам Ніцше, так сказаць, вот это вот абагуленне менавіта свядомай волі, вось этой жалезнай волі, як я казаў мінулы раз, так, ён пераконваў яшчэ ў школе, пераконваў, значыць, свайго аднакласніка ў тым, што сіла волі это такая ж рэч, што вось калі перад вамі нейкая незразумелая мова, вы проста здольная сілай волі пранікнуць у сэнс гэтай мовы, хаця вы не ведаеце, і зразумець, пра што там напісана. Вось. Ну, магчыма, Кліма так і рабіў з увагі да таго, колькі моў ён ведаў, на якіх там чытаў, пісаў. Вось. Але здаецца ўсё-такі, што ні адной сілай волі ён здолеў імі авалодаць зноў жа, так, мовамі. Вось. То бок, вось гэта ягонае імкненне, менавіта свядома і рацыянальна кантраляваць сваю мысль кантраляваць з дапамогай мыслі, фактычна. Вось гэтых саміх уладарыць, так сказаць, над сабой, вось, з дапамогай, як бы, уласнага мыслення, гэта вось ягоная ўжо тады выразная, як бы, тэндэнцыя, вось. Ну, тым часам, як у выпадку будызму, мы павінны адзначыць, што гэта крышачку не так, вось, і што авалодаць сабой без нейкіх практык, менавіта цялесных, вось, нават без нейкіх тэхнік, як бы, яно, як бы, вельмі складана. Авалодаць мысль адной мысллю фактычна, як бы, немагчыма. І гэта у сутрах даволі, так сказаць, не двухсэнсоўна прапісана. Ось. Нягледзячы на тое, што мысль, так, як бы, яна ёй адводзіцца вялікая важнасць, вось, з самага пачатку, але няма там такой абсалютызацыі, як у пазнейшай йогачары, вось, і вялікае значэнне аддаецца менавіта вось гэтым і тэхнікам вось этой йогі, да, тое, што называлася ў Індыі, вось, менавіта тэхнікам працы, з целам, з дыханнем, з немысленнем, так званым, так. Вось, гэта ўсё для будызма вельмі-вельмі важна, да. Вот. Нашмат больш важна, чым сама па сабе філасофія. Вось. Бок будызм, філасофія ў другую чаргу, а не ў першую. Вось чаму? Ну, это сам Будда сказаў, да, што калі вас параніла страла, то ваша задача якраз стралу выцягнуць, а не разважаць да бясконцасці, так. Адкуль яна прыляцела, з чаго яна вырабленая, хто, так сказаць, быў той лучнік, які страляў і так далей. Гэта вельмі вядомая прыпавесць. Вось. Такім чынам, будызм — гэта практыка. Ну, але Кліма, ён, як бы, мы пазней убачым, што ён і сваю духоўную, як бы, практыку таксама лічыць практыкай, што ён таксама займаецца практычнай філасофіяй. Вось.
это практычнай філазофіяй. Не буддысцкай практыкай, про якую я толькі што казаў, ну, вот этими всеми тэхнікамі, медытацыямі і так далей. Шамата, віпасана і так далей. Вось. А менавіта духоўнай практыкай, ці як ён Кліма будзе потым казаць боскай практыкай. Окей, мы неўзабаве пабачым, што гэта такое. Вось. Дык вот, што было далей пасля выхаду ягонай кнігі? Ён, значыць, калі верыць даследчыкам, пасля адразу напісання кнігі, і ён на паўгады там некуды абсалютна знік і ні з кім не кантактаваў. Вось, нават не цікавіўся, як бы, фактычна, што там з гэтай кнігай адбылося. Толькі потым ён даведаўся, што якраз Халупны яе праз нейкі час рэцэнзаваў. Вось, а сам ён у гэты час, як ён кажа, ратаваўся ўтрапёным пісаннем афарызмаў, каб не задыхнуцца. Ну, вот, таварыства ніякага. Каб не задыхнуцца, ну это цікава, то бок нешта яго, так сказаць, відаць, нейкім чынам непакоіла, так, у той час. Ось, у 1906 годзе, ён напісаў кніжку на Сміхаве, потым пераехаў на нейкі час, недзе на год у Забегліце, каля Збраслава, а туль у 1906 годзе пераехаў на Вінаграды, вось, у Прагу, у цэнтр Прагі. І фактычна увесь гэты час, як ён кажа, ён ратаваўся ўжо пасля напісання выдання кніг, ён ратаваўся пісаннем афарызмаў, ну, натуральна, так сказаць, у стылі свайго настаўніка Ніцша. Ось яму ўсё яшчэ было што сказаць, вось, сапраўднаму філёзафу заўжды ёсць што сказаць. І гэтыя афарызмы альбо сентэнцыі потым былі часткова выдадзены ў 22 годзе. Вось. І яны, ў прынцыпе, увасабляюць такі вось даволі цікавы, як бы, пласт вось гэтай, можна сказаць, ранняга клімавага мыслення. Вось, ну, я паспрабую некалькі працытаваць, таму што шэраг з іх, менавіта з кнігі «Трактаты і дыктаты» 22 года я пераклаў для беларускага выдання, якое цяпер рыхтуецца. Вось, ну, а напісаныя яны ўсе тады, вось, да, у 1905-1906 годзе. Вось, вельмі цікавыя рэчы там трапляюцца, якія, зноў жа, інтуітыўны такі буддысцкі дух выяўляюць, так, то бок, мне здаецца, што зусім не будучы ніякім знаўцам ці прыхільнікам буддызму, як бы вельмі інтуітыўна Кліма да многіх рэчаў дайшоў сам. Напрыклад, веліч чалавека вымяраецца ягонай здольнасцю дараваць. Шляхетны даруе ўсё, звычайны няшмат. Скаціна амаль нічога. Звычайны чалавек пра ўсё забывае, шляхетны пра ўсё памятае. Ну, апошняе гучыць проста як цытата з Дхаммапады, вось. Але цікава, што шляхетны чалавек, ён ўсё памятае і адначасова ўсё даруе. Ну, то бок забыццё это ёсць як бы кшталтам помсты, да? Казаў Борхес у свой час. Вось. То бок у гэтым веліч, так, як бы шляхетнага чалавека. Памятаючы пра тыя крыўды, якія ён атрымаў пры гэтым, і здольнасць іх дараваць. Вот. Вельмі па-буддыску. Вось. Менш буддысцкая. Вось. У фанаберыі няма нічога благога, адно добрае. Усё фанаберыя. Кепска толькі бяздумна яе паказваць. Усё добрае імкнецца быць завуаляваным. То бок, гэта мы бачым, як бы, зусім наадварот, так? То бок, як бы, фанаберыя, яна-то добрая, але лепш все-таки яе не паказваць. То бок, гэтак жа, як і дурню, лепш не паказваць сваю дурасць. З гэтага не выплывае, што дурасць это штосьці добрае, так? Ну, як бы, Кліма вялікі мысляр і вялікі софіст таксама, вельмі часта. Вось. Такое выслоўе. Бараніць свой гонар невысакародна. Не шляхетна. То бок, яно, як бы, той факт, што чалавек апраўдваецца, да, бароніць сам сябе свой гонар, ён, як бы,
дадаткова абражае яго. Так, нешта ў гэтым ёсць, і зноў жа Дхамапада пацвярджае это, што як бы у 2 разы ганебней, да, брахману адказваць ці помсціць за нейкую абразу ці крыўду, там за удар, вось чым сам гэты удар нанесці. Вось. Сёння, здаецца, не будзем цытаваць Дхамападу. Вот. Але вельмі рады, што гэтая кніжка ўрэшце выйшла, і па-ранейшаму можна яе знайсці праз сайт выдавецтва Розум Медіа. Трэба будзе мне дадаць у апісанні стрыму спасылачку на Дхамападу у маім перакладзе. Ось. Альбо як вам такое выслоўе? Толькі той мае права здзеквацца з рэлігіі, у каго хапіла б моцы заснаваць уласную. Ну, гэта абсалютна пра Кліму, мне здаецца, хаця ён як бы, ці заснаваў ён сваю рэлігію. Не зусім, але ягоная філасофія як бы сыходзіць з таго, што ён там галоўны бог, так сказаць. Вот, у гэтым сэнсе можна сказаць, што гэты ягоны эгадэізм ёсць адначасова як філасофіяй, так і рэлігіяй. Ось, паводле вызначэння. Ось, то бок, ягоныя здзекі з рэлігіі, вось, і з філасофіі, можна сказаць, ён гэтым апраўдвае. То бок, паглядзіце, у мяне хапіла моцы заснаваць уласную, значыць, я маю права здзеквацца з іншых, з канкурэнтаў. Ось. Вось такі вось дасціпны. Як ён здзекуецца з рэлігіі? Не здзекуецца, а крытыкуе. Таксама, зноў жа, у вельмі ніцшанскім як бы духу. Так? Такое выслоўе. Адбіраць у чалавека тое, што ты яму даў, нездарма гэта лічыцца найвялікшай нізкасцю. Але ж кажуць, Бог даў, Бог узяў. Гэта вядзе да больш шматлікіх і глыбокіх наступстваў, чым можа здацца. Напрыклад, да пераацэнкі маралі ў кантавым разуменні з усімі чароўнымі высновамі, пра якія Кант, вядома, не здагадваўся. Тут мы бачым здзекі як з рэлігіі, так і з філасофіі, можна сказаць, у адным з Канта ў прыватнасці. Вось, фактычна, на падставе нейкага там, як сказаць, прымаўкі, ці выразу проста, ідыёмы, там, Бог даў, Бог узяў, робіцца выснова пра тое, што Бог у традыцыйным разуменні, ён такі як бы немаральны. Наогул, вось гэта, як казаў сам Кліма, што для яго слова Бог, як бы ён вельмі не любіў этого слова, вось, асабліва ў чэшскай мове, это бугу, он там як бы здзекваўся самого гэтага гучання, вось, што яно як карова мычыць просто, абсалютна. Вось, ён кажа, што проста людзі не маюць як бы здольнасці не толькі зразумець, што это такое насамрэч, але і як бы і нармальна яго пайменаваць. То бок, як бы, слова Бог азначае, як это вот найніжэйшае такое, для яго, як бы, самае такое непрыемнае, для Клімы. А вось, так і найвышэйшае, у разуменні Бог я, як бы, вось гэтага эгасалізму, Вось, значыць, бачым, так, што калі да першага традыцыйнага разумення, сказаць, рэлігійнага вось гэтага Бога, творцы, ён у разуменні, так сказаць, асабліва хрысціянскім і такім вульгарным, так сказаць, народным, ён ставіўся вельмі негатыўна, вось, то да сваёй уласнай канцэпцыі Бога ён, канешне, наадварот, Вось, казаў, што тут, наадварот, вельмі цяжка з дапамогай чалавечай мовы нешта выказаць, таму што яна да гэтага не прыстасаваная, так? Вось, то бок, ён такі адначасова, такая зноў супярэчнасць, што ён як бы такі змагар з Богам, але пры гэтым не атэіст, То бок, як бы ён змагаецца з гэтым сваім працадаўцам, які ў ім уцелясніўся, як ён кажа, успрымае сам сябе як то носьбіта дээсэнцыі, ось. То бок, ягоная мэта Богам яшчэ стаць, то бок ён у працэсе. То бок, ён яшчэ да канца сабе тую дээсэнцыю не прысвоітаў, але ён у працэсе. Гэта ў нашай буддыйскай тэрміналогіі, гэта розніца паміж бадхісатвам і буддам. Бадхісатва — это той якраз, які яшчэ на шляху да
таго, каб стацца буддам, так. Вось гэтакі кліма на шляху да таго, каб стацца Богам у сваім разуменні, да. Вось яшчэ парачку цытат скажу. У мысленні трэба глядзець на рэчы ўласнымі вачыма. У паводзінах з людзьмі вачыма іншых. Людцы робяць усё наадварот. У паводзінах яны самыя сляпыя, жывёльныя эгаісты. А ў мысленні рупар бальшынёвых дурных меркаванняў, то бок альтруісты. Ну, по-моему, это дасціпна, як мінімум. Наколькі это праўдзіва, мы побачым, да? Ось яшчэ наконт Бога. Бог — канстатацыя таго, што дух мае паняцце не толькі пра параўнальны, але і абсалютны суперлятыў, які паводле сваёй прыроды пануе над думкамі. Канстатацыя таго, Бог — это канстатацыя таго, што ў мове існуе склад «най». Шукаць іншыя доказы боскага існавання настолькі ж смешна, як даказваць існаванне каровы. Натуральна, гэтага не зразумее той, хто не ведае, што ўсё знешняе ёсць толькі нутраным, што знешняга не існуе. Ну, то бок, вельмі ўсё проста, да? Калі існуе нейкая мова абстрактная, і ў ейнай сістэме ёсць ёсць лексічныя адзінкі, якія выказваюць штосьці найвышэйшае, вышэй чаго нічога няма, ага, ну, значыць, гэта і ёсць рэальнасць, таму што, да, вось гэты ідэальны свет уяваў, паняццяў, думак, ён і ёсць адзіным існым светам. А так званы сапраўдны свет толькі яго малпа. Вось, які яго імітуе. То бок, ну, а навошта тады яшчэ неяк даказваць? Калі ў мыслі ўжо ёсць паняцце пра найвышэйшае, там, наймацнейшае, напрыгажэйшае на штосьці, вось, гэта і ёсць абсалют, Бог. Вось, яшчэ неяк даказваць ягонае быццё, это бессэнсоўна. Вось. Так вось лічыць наш кліма. Мяне вельмі заўсёды так вот захапляе ягонае падабенства да Мікалая Мінскага, нашага беларускага габрэйскага філёзафа, расійскага паэта беларускага паходжання, які, так сказаць, таксама казаў пра вось гэты абсалют, пра міоны, да якіх, так сказаць, імкнецца мыслення. Шмат паралеляў, я думаю, можна знайсці паміж іхнымі сістэмамі. Вось таксама адзін з такіх ранніх афарызмаў, які вельмі па-буддыску ў нас гучыць. Што чалавеку неабходна? Паветра, вада, 3/4 кілаграма мучной ляпёшкі на дзень, ды 3/4 літра малака. У выпадку маразоў шматок хай нават самай дрэннай цеплаізаляцыі на скуры. Ты можа яшчэ якая шчыліна ў скале, зямлі ці дрэве, ну, каб туды залезці і схавацца, так? Нічога больш. Той, хто лічыць, што гэтага мала, пасоўвае розніцу між неабходным і раскошай невядома куды, у адвольнасць, у бясконцасць. Калі нехта лічыць, што не можа жыць без крэсла, ранішняй кавы, кнігі, ну, тады іншы можа лічыць, што не перажыве без садоў Семіраміды, 1000 рабоў-паслугачоў, 10 000 адалісак, надмагілля ў выглядзе піраміды Хеопса. Амаль усё ў жыцці ёсць раскошай. Не трэба проста жыць, трэба раскашаваць. У найвялікшай раскошы жыў Дыяген, які на працягу ўсяго жыцця сніў, што ён Бог. Это глыбокая думка, я б сказаў, і вельмі буддысцкая думка, насамрэч. То бок раскоша сапраўдная палягае не ў нейкіх там матэрыяльных набытках, не ў садах Семіраміды і там і не ў ранішняй каве, да, нават. Ось. То бок фактычна это такі падыход вінаі буддысцкай, так, да монахаў, да манаскага жыцця. Там фактычна 4 неабходныя рэчы павінен мець монах, і ўсё. Да, это вопратка, лекі, страха над галавой і ежа, але яе ён павінен выжабраваць, так сказать, лічыцца кожны дзень. Да? Ну, это такі максімалізм, можна сказаць, да? Буддысцкага гледзяча, але гэта ўсё, то бок не грошы, нічога астатняго. Монах, вандроўны монах, вучань Будды, да, там Шрамана, ось, ці Шравака, як правильно казаць, ён не павінен мець. Ось. І фактычна той самы паўтарае кліма, то бок, ну, ведаеце,
Як бы дастаткова вось што такое неабходнае? Неабходнае это як бы вельмі базавае. У нас як бы уява неабходнага вельмі высокая. Ну, на захадзе натуральна. Ну, вось. Цяжка сказаць, як это было 100 гадоў таму пры клімавым жыцці, да, больш за 100 гадоў таму. Вось. Але відавочна, што яму это здавалася ўжо як бы занадта. Тагачасны, нават тагачасны жыццёвы ўзровень, што казаць пра сённяшні. Вось. І сапраўдная раскоша, як ён казаў, гэта менавіта у, так сказать, у самім мысленні, у як бы тым, што вось сніць, каб што ты Бог, да? Як спрабаваў рабіць ён сам, як спрабаваў рабіць той самы Дыяген, якога ён не выпадкова дае прыклад, да? Які там жыў у нейкай бочцы. Вось. То бок, вядома, гэта вельмі так правакацыйна, але з гледзяча сучаснасці, як бы overconsumption так званы, да? Пераспажывання, і з гледзяча кліматычнага крызісу, я думаю, што это цікавая сама па сабе думка. Вось. Ну, яшчэ адна на заканчэнне, значыць, з ягоных сентэнцый. Людзі павінны нарэшце пачаць радыкальна практыкаваць мудрасць, дазволіць жыць іншым і сабе самім. Дагэтуль чалавек быў толькі падразальнікам кустоў, дрэваў і травы ў парку. Хто падразае іншых, у выніку з неабходнасцю падразае і сябе самога. Ну, тут такая, як бы, гульня слоў, то бок каструе, да? То бок абмяжоўвае, так, то бок, ну, тут, вядома, ён мае на ўвазе вось гэтыя ўсе рацыянальныя, там, не ведаю, юрыдычныя, яшчэ нейкія практыкі, якія, так сказаць, навязвае грамадства. Ось, ягоны тут падыход, это laissez-faire, да? То бок, як бы, дайце ўжо рабіць што заўгодна і жыць проста людзям нармальна. Ось. То бок, такі, не ведаю, анархаіндывідуалізм, напэўна, у нейкім сэнсе. Многія ягоныя героі сябе называюць, так сказаць, анархістамі. Вот. Ну і анархісты, як я заўважаў мінулым стріме, яны цікавіліся ягонай спадчынай. Ну, не спадчынай, тым, што ён выдаваў на працягу жыцця. Дык вось, пісаў ён там, значыць, гэтыя свае сентэнцыі на гэтых сваіх вінаградах. Вось. Што было далей? Грошы са спадчыны маці і сястры памалу канчаліся. Я прыняў бацькаву прапанову пераехаць у Модрыны ў 1906 годзе. 1,5 гады я там апантана пісаў выключна белетрыстыку, штодня па 2-3 друкарскіх аркушы, з невыказнай радасцю. Маё найуласнейшае ува мне засынала ў некаторыя дні амаль так, як спала да маіх 15 гадоў. Але гэта была самая прыемная пара майго жыцця. Менавіта пісанне белетрыстыкі. Вось гэтыя 1,5 гады. Маё найуласнейшае, это, ён кажа, вот, это ягоная сутнасць, да, ягоны спосаб мыслення, які не даваў яму, так сказаць, спакою ўжо ад 15 гадоў. Гэта апантаны ён быў, так сказаць, патрэбай, неабходнасцю думаць пра няўяўнае, як ён там кажа, да, той самы, як у свой час ўжо згаданы Мікалай Мінскі. То бок, якраз літаратура і белетрыстыка дапамагла яму вярнуцца ў гэты час да 15 гадоў і забыць пра неабходнасць менавіта вось гэтага такога гвалту мыслення ўласнага, да, гвалтавання. Вось. І натуральна, так, калі проста вы жывяце ў свеце ўяўлення і, так сказаць, спрабуеце яшчэ на паперу гэта ўсё выплеснуць нейкім чынам, то, канешне, гэта вялікая палёгка у пэўным сэнсе, да? Ось. Але ўражвае, так, што ён раптоўна кінуўся менавіта ў белетрыстыку, у пісанні прозы. Вот, прычым такое, ну, як вельмі такое плённае, просто, ну, вот, як я кажу у сваіх успамінах, значит, графаманскае, ну, тыпова, як бы, прыкметы вось такой compulsory, да, як это сказаць, што яно просто вот яго прымушае штосьці, вось. Апантанасці менавіта такой чыста фізычнай патрэбы, вось, што калі вот не напішу, то просто вот, не знаю, там, што памру просто, звар'ячею, просто не змагу жыць далей. Ну, вось, так і ў яго, то бок, але пры гэтым, як бы ён, як ён сам кажа, што это ён рабіў, значит, дзеля
уласнай забавы, да? Вось як піша Зумр, да? З фрагментаў, якія дайшлі да нас, нельга меркаваць, што Кліма зусім не перабольшваў, калі ў 1908 годзе з доляй самаіроніі напісаў пра сваю тагачасную творчасць. За апошнія 2 гады я дзеля ўласнай забавы і акрыяння, маецца на ўвазе духоўнага, так, выплеснуў з сябе гібель беллетрыстыкі. Бель значыць, у двукосці. То бок бель — это прыгожы, да? Прыгожае пісьменства, тое, што мы называем. То бок Кліма прыгожа у гэтым сэнсе браў выключна ў двукосці заўсёды. Вот. Значыць, выплеснуў сябе гібель белетрыстыкі. У 10 рэалістычнейшай і гнюснейшай за Золя. У 10 фантастычнейшай за Гофмана. У 10 пахабнейшай за Казанову, скажонейшай за Бадлера, цынічнейшай за Грабе, парадаксальнейшай за Уайлда, грубейшай за Гаўлічка і 10-разова ірвотнейшай за Лабірынт свету і рай сэрца. Адным словам, нон плюс ультра немаральнасці, нізкасці і блазнаватасці. Лабірынт свету і рай сэрца — гэта Ян Амос Коменскі, так? Вядома ягоная педагагічна-філазофская, значыць, рэч. То бок, ну, відавочна, што ён усіх гэтых аўтараў чытаў, ведаў, ось. Але ўсе яны былі у параўнанні з ім, ну, з ягонага гледзяшча слабакі. То бок, ніхрена не ўмелі пісаць, вот. А Кліма ўзяўся і адразу папёрла, можна сказаць. Вот. І той, хто это чытаў, вымушаны з гэтым пагадзіцца. Ну, добра, я як бы не хочу быць настолькі суб'ектыўным. Вось это ўсё, конечно ж, пытанне густу, ось, так звана. Ось, Кліма пра нейкія густы, я думаю, просто посмяяўся б, калі яму нехта сказаў. Что такое густ, безгустоўнасць — это все такія, ведаеце, рацыянальныя дуалістычныя канструкцыі, вот, ілюзорныя. А тым не менш, значыць, это вельмі для нас важны момант. Вось, зараз мы на ім запынемся. Зумр, значыць, піша. Кліма не разглядаў стварэнне мастацкай прозы як сваё пакліканне. Ягоныя празаічныя творы ўзнікалі з нутраной перанасычанасці, з патрэбы ліхаманкавай дзейнасці фантазіі, але таксама з асалоды ад гульні фабуляцыі, з прагі раскрыцця найпрыгажэйшых праяў свядомасці і падсвядомасці. І ўсё гэта адбывалася ў кантэксце ідэй, якія былі ў цэнтры ягонай увагі і чыю жыццяздольнасць ён выпрабоўваў на героях сваёй гісторыі. Амаль уся ягоная белетрыстыка ўзнікла ў перыяд 1906-1909 гадоў, крышку па-іншаму ў Зумра хроналогія, у творчай атмасферы, якая была ажно марнатраўна шчодрай. Гэта былі дзесяткі навелаў, некалькі раманетаў. Раманет — маленькі раман, такі, ну, можна сказаць, аповесць, такі тыпова чэшскі жанр, так? Некалькі раманаў. Самым аб'ёмным з іх быў так званы вялікі раман. Папярэдне названы «Чалавечая трагедыя» і «Боская камедыя». Ось. У ім планавалася 7 ці 8 частак, з якіх была напісаная прыблізна палова, некалькі тысяч сторонак. Ну, я паказваў выданне вялікага раману. Ось. Ну, неважно, все прыблізна тамы, як бы, Клімава збору творы, яны прыблізна аднолькавыя. Ну, вось это, напрыклад, карэспандэнцыя, так? Ну, крышачку меншы том вялікі раман, але калі уявіць, што ён павінен быў, як бы, ну, у 2-1,5 разы быць больш. То бок, это сапраўды вялікі раман. Вот. Значыць, пра што ён быў, да? Значыць, это гісторыя згуртавання найвышэйшых людзей, поўныя перыпетыі самых розных адступленняў найвышэйшых людзей, там, у двукосці, такіх як ён, герояў такіх вось духоўных, да? Значыць, этой гісторыі апісваецца пераўвасабленне галоўнага героя з тыповага для прыгодніцкіх раманаў джентльмена, пра стадыі тытана напалеонаўскага кшталту і ніцшеанскага звышчалавека у эгадэіста. Менавіта таго, што чаго хацеў дасягнуць сам Кліма, так? То бок уяўна ён, значыць, спрабуе канструяваць, як бы гэта выглядала, так? Вось, то бок, ну, мы бачым, да? Сапраўды марнатраўная шчодрасць. Апрача гэтага вартыя згадкі, так? Это пакуты князя Штырненгоха, слаўная Немезіда,
про яе мы сёння будзем казаць. П'еса «Чалавечая трагікамедыя». Таксама перакладзены на беларускую мову павінна выйсці. Значыць, чэшскі раман, на жаль, не перакладзены, але вельмі, ён так і называецца, чэшскі раман, значыць, вельмі цікавы, вельмі смешны, галоўны. Просто, як бы разумееце, всё вось гэта не варта было б нічога, калі б у Кліма не было ягонага вот этого адмысловага гумару. То бок, праўда не павінна быць нуднай, да, як казаў Форман. То бок, гэта проста як бы з такой вот лёгкасцю і з такой здзеклівасцю, як ён, это мала хто здольны насамрэч пісаць, да? Значыць, чэшскі раман, значыць, гэта што? Это сатыра на буржуазныя палітычныя варункі. Значыць, твор пераварочвае мяшчанскія маральныя прынцыпы з ног на галаву спосабам, які сам Кліма азначыў за плявок на ўсё, што дагэтуль называлася літаратурай. Йозеф Зумер. Гэта праграмны быў ягоны падыход. Бок, я са сваёй там антылітаратуры, які я называю, гэта проста кветачкі ў параўнанні з тым, што Ладзіслаў Кліма сабе дазваляў на паперы. І, канешне, плявок на літаратуру гэта як бы, каб яе, каб плюнуць, трэба ведаць, да? Вот, і як мы бачым, ён там пералічвае вось гэты імёны, вось, каго ён там пераплюнуў, плюнуўшы на іх, да? Вось, але трэба сказаць, што і ў тэкстах саміх, так, і ў ліставанні, і ў іншых, як бы, значыць, мы сустракаем у арыгінале цытаваных, да, там Флябера, Бадлера, Мантэня, Гёте, Граббе, і вось тых, пра каго ён казаў, але не толькі замежных, але і я пра рымскіх класікаў наогул маўчу, так, вось, але чэшскі аўтар і сучасны, ён асабліва паэзію, так, ён быў вельмі начытаны в гэтым сэнсе. Вось, то бок у школе ён, не гледзячы ні на што, на свае палітычныя погляды, вучыўся добра, ось, і не толькі ў школе. То бок, атмасфера ягонай сям'і была сапраўды такая, ось, як я казаў, такая патрыятычная і культурная, так. Вось бацька быў службовец, выпісваў вось гэтыя чэшскія газеты патрыятычныя і, адпаведна, фармаваўся Ладзіслаў Кліма ў гэтым асяроддзі, да? Ягонымі любімымі паэтамі былі вось Бжэзіна Верхліцкі, вось, тагачасны, сучасны яму. Вось, ён проста вот з галавы вельмі шмат цытуе іхных твораў. Вось, у нас яны практычна невядомыя. Ось, не ведаю, ці перакладаліся калі-небудзь на беларускую мову. Паглядзім. Вот. Значыць, якім было праграмнае, значыць, крэда Клімы як пісьменніка, якую ён выказаў неўзабаве пасля таго, як кінуў гэтую справу ў 1910 годзе. Значыць, у белетрыстыцы я практыкую як мага больш вольны стыль. Зноў жа, белетрыстыка ў двукосе. Існуе толькі адно духоўнае жыццё, без усякіх перагародак. У мяне не ўзнікае нават думкі яго кастраваць. Мы чыталі выслоўі, да, пра падразанне, так сказаць. Я без ваганняў лепш устаўлю ў кранальны пасаж самую абстрактную фразу, калі яна выказвае тую ж ідэю больш сцісла, чым фразу пад афіцыйным белетрыстычным вэлюмам. І нікаліва не буду дбаць, ці прыгожа гэта гучыць. Без роспачы прысвячу цэлы раздзел стасункам поймаў «Праўда і быццё», а наступны раздзел зусім не абстрактнай гісторыі 4 дам, якія адначасова аддаюцца капуляцыі ў адным ложку з сынам Эўры. Ягоная самая частая фантазія, сын Эўры, это ён тут сам. Ёсць шмат вартасцяў. Філазофская, паэтычная, прапагандысцкая, утылітарная. Ад парады, як грэць рукі, да рэцэптаў, як перамагчы любы страх. Досціп, грубы гумар, фатаграфіі з жыцця плебсу, дэтэктыўнае напружанне. Усё гэта мае сваю спецыфічную вартасць. Усё гэта на пэўным месцы дарэчы. Навошта сябе абмяжоўваць? Ранейшая форма раману цесная. Стварэнне цалкам вольнай яго формы, дзе было б усё дазволена і дзе паўсюль гучаў бы здзеклівы смех суверэннага боскага скептыцызму, толькі пытанне часу. Абсолютно. Вось.
Вядома, папярэднікі былі, і Кліма нездарма быў вялікім аматарам Лоўрэнса Стэрна. Трыстрама Шэнді ён згадвае некалькі разоў, які ў сваю чаргу быў вялікім аматарам Сервантеса, якога таксама Кліма згадвае шмат разоў, параўноўваючы сам сябе з Дон Кіхотам. Вось, то бок, хто помніць Трыстрама Шэнді, менавіта пакідае такое ўражанне, так, усе этой хаатычнай структуры, і яго пераадкрываюць якраз у той час, калі піша Кліма, яго пераадкрываюць мадэрністы і пазней авангардысты у еўрапейскіх літаратурах. Так? Вось. Але пры ўсім гэтым трэба сказаць, што ну, вось як калі ўзяць пад увагу, да, што вось ягоныя творы напісаны недзе 906-909 годах, то ён фактычна паўстае перад намі як адзін з першых эксперыментатараў прозы. Чэшскай дык дакладна. Вось. Ну, для нас больш значныя імёны, так сказаць, Джойс Селін і гэтак далей, але Кліма, нягледзячы на тое, што ўсё-такі пабудова фразы там у яго даволі класічная, хаця дазваляе сабе там вялікія доўгія фразы, у яго там пунктуацыя абсалютна шалёная і так далей. Вось, тым не менш, вось сама структура, тое, пра што ён кажа, вось это эклектычнасць вось гэтага тэксту, мяшанне розных жанраў, вот это ўсё, это просто, ну, штосьці фантастычнае, можна нават сказаць, ужо постмадэрновае. І я, калі даведаўся пра існаванне Клімы, пачаў захапляцца, якраз паралельна заканчваў свой першы раман. І я думаю, што, ну, як бы гэта мяне пераканала, што я іду слушным шляхам, таму што, як бы, мяне самога былі памкненні гэтыя рэчы такім чынам як бы мешаць вось між сабой розныя тыпы дыскурсаў. Фактычна ўся кніжка там, дзе нас няма, яна на гэтым пабудаваная. На памкненні адлюстраваць, так сказаць, як рэальнасць канструюецца з дапамогай самых розных тыпаў выказванняў, розных стыляў, розных жанраў і гэтак далей. Вось, то бок малайчына Кліма, хто да гэтага дайшоў сам у свой час. Да? Вось гэтым вось пераацэнкай папярэдняй літаратуры. Вось. Ну, то бок, вось гэтым ягоным, так сказаць, рэцэптам і ідэалам я імкнуся быць верным і сёння. Вось. Чым менш звяртаць увагу на Бель, эту літрыстыку, якую у нас так любяць, эту большую літаратуру, як у нас кажуць. А все болей, так сказаць, вось, звяртаць увагу на, ну, не заўсёды большую, просто ёсць нейкія такія людзі, які вельмі традыцыйна значэнне літаратуры ўспрымаюць, як бы, і крышачку яго, я б сказаў, перабольшваюць, але, ну, это іхнае права, чаму не. Вось, это, вот, дарэчы, вот менавіта наступная тэма, то бок, як ставіцца да самого факту пісьма, да? Просто многія аўтары, ну, вельмі сур'ёзна ўспрымаюць сваю творчасць, вельмі, так, як бы, празаічна, то есть яны ставяцца да этого як да свайго паклікання, мы казалі, што Кліма да яго, так сказаць, так не ставіўся, да? Вось, ён такіх, в прынцыпе, ён усякае пакліканне, як бы, прафесію, так сказаць, прафесіяналізм цярпець не мог, і, значыць, верш у яго ёсць, вот рабы свайго паклікання, да? Вось, і вось гэтае пісьмо дзеля грошай, так сказаць, ён называў такім вот, як бы, нізкім вот этим вот журналізмам там такім, да? Вось, хекс, тое, што называецца, вось гэтыя прафесійныя, так сказаць, аўтары. Вось, то бок, ну, ён дакладна не быў такім аўтарам, вось, то бок абсалютна не дбаў пра нейкую там нават публікацыю і гэтак далей, вось, нейкія там каноны ці штосьці падобнае, вот. Але пры гэтым ён як бы здольны крытычна паглядзець сам на сябе, вот, і як бы прызнаць, што ў пэўным сэнсе ён вось гэтую вот тады на той момант як бы гэтую літаратурную сваю творчасць ён вёў з пэўнай фанабэрыяй, да, то бок як бы вот, зараз я вам всім пакажу, памятаеце яго гэта дзіцячыя там яшчэ памкненні, там быць спачатку там вялікім паэтам, потым там, не ведаю, Наполеонам, потым Ніцше, потым сінтэзам таго і таго, там найвялікшым кімсьці, гэтак далей. Вось. Так і тут ён кажа, што фактычна вось гэта
Усяго ён трымаўся да сваіх 28 гадоў. Это значыць недзе 1906 год, да? Вось якраз час, калі ён пісаў сентэнцыі, прозу, усё яшчэ думаючы, што маю ўзнёслую мэту. У гэтым быў добры інстынкт. Я адчуваў, што маю ў сабе дастаткова ўзнёслых элементаў і мэтаў. Але мэта, тое, што мною кіравала, была толькі маленькай чалавечай фанаберыяй, суб'ектыўнасцю двукосі. Потым я пачаў утрапёна займацца практычнай філасофіяй, і неўзабаве мяне міжволі апанавала думка быць цалкам свабодным, узнёслым, панад усім, абсалютным, карацей, тым, што мае сапраўдную каштоўнасць. То бок, недоўга ён гуляўся ў літаратуру, белетрыстыку, пісьменніцтва, значыць, нашмат цікавей яму было тое, ад чаго ён, уласна кажучы, гэтым усім ратаваўся, так, этой сваёй пісанінай, пішучы вось гэтыя 1000 старонак, да, таўсценных гэтых кніг. Ён якраз чуваў вось гэта покліч практычнай філасофіі. Чаму практычнай? Таму што як бы тэарэтычна ён свае погляды ўжо выказаў у 26 гадоў вось у гэтай сваёй першай кнізе незаўважанай. Да? Значыць, я думаю, што, канешне, гэта згуляла сваю ролю, як бы ён там не хаваўся там ад грамадскасці і так далей, але відаць з ягонага ліставання, што ім было прыемна, калі нехта чытаў тую кніжку, калі іх хвалілі і так далей. Вось, але уяўленне, што гэта яму нешта прынясе, як бы яно было наіўна. Нічога гэта яму не прынесла. Вось, і, адпаведна, пісанне белетрыстыкі таксама. Дык вось ён вяртаецца да таго, што мае сапраўдную каштоўнасць, як ён кажа, да? Гэта да практычнай філасофіі. І гэта мы можам, як буддысты, так сказаць, ухваліць. Таму што буддызм гэта таксама практычная філасофія. Але падабенства яно толькі знешняе у гэтым выпадку. Окей, што напісаў Кліма? У весну 1908 года я ўбачыў, што адхіляюся падчас гэтай пісаніны, і толькі тады, сорамна прызнацца, кінуўся з галавой у сістэматычную практычную філасофію. У выніку агромністая асалода. Яшчэ большая, чым пры белетрызаванні, пры пісанні белетрыстыкі. Але ў той жа час больш цяжкая і больш балючая асалода. Так? Менавіта ад мыслення, ад філасофскай практыкі. Вось, то бок, гэта не значыць, што я нічога больш не пісаў. З таго моманту пісаў, але гэта ўжо быў іншы жанр, так? Як бы это былі найперш дзённікі, а таксама лісты. То бок, і дзякуючы ім, дзякуючы гэтаму ліставанню з нешматлікімі як бы ягонымі сябрамі, мы ведаем штосьці пра тое, што уяўляла сабою ягонае жыццё, так, як практычнае, так і духоўнае у той час. Значыць, самай, напэўна, вялікай падзеяй, як ён лічыць, якую ён параўноўвае вось да адкрыцця вялікага вяртання, да, Ніцшэ, вось, да таго моманту, была для Клімы пятніца 13 жніўня 1909 года. Вось, ён прагульваўся па адным з прыпражскіх лясоў, вось, які называецца Камык. Сёння ўжо ён межах горада знаходзіцца, дык вось, тады яго напаткала думка дасягнуць яшчэ ў гэтым жыцці дэа-эсэнцыі, боскай сутнасці. І, як ён піша, і неўзабаве мяне міжволі апанавала думка быць цалкам свабодным, узнёслым, панад усім абсалютным, так? Тое, што мы ўжо казалі. Вось. Зумар пра гэта як піша, да? Цытуючы Кліму таксама. Пятніца 13 жніўня 1909 году сталася тым памятным днём, калі Кліма прыйшоў да самай смелай, страшнай, высокай думкі, якая калі ўзнікала ў чалавека. Ужо цытую Кліму, так? Быць ужо ў гэтым жыцці, паводле сваёй сутнасці, у сапраўднасці, цалкам і поўнасцю Deus, Creator Omnium. Ужо тут дзейнічаць па сутнасці так, як ён дзейнічае ў сваім самым чыстым стане. І адначасова разуменне, што гэтая мэта для ўсіх людзей дагэтуль нон плюс ультра шаленства,
ёсць сама па сабе зразумелай і дасягальнай з гледзяча майго апарэнтызму і, вядома ж, эгасалізму. Вось. То бок тое, што ён напісаў у тэорыі, ось, яшчэ ў 1904 годзе, ён раптоўна разумее як практычную задачу, якую можа выканаць толькі ён, вось, і ў гэтым жыцці, якую трэба выконваць тут і цяпер. Стаць Богам, прысвоіць сабе дэаэсэнцыю. Гэта штосьці, што я параўноўваю з будыйскім саторы, то бок прасвятленнем, рэзкім такім усведамленнем нейкага факту, нейкай праўды, так? Расплюшчыліся вочы, так? Эўрыка, ага, эфект раптоўна, да? Прычым так это вось. Прынамсі для яго самога гэта мела гэтае значэнне, так ён это ўспрымаў. Гэты памятны дзень. І можна сказаць, што як бы арыгінальнасць этого ўсяго, яна палягае менавіта вось у пастаўленай задачы дасягнуць гэтага на практыцы. Таму што, тэарэтычна, вось, гэта з нашага будыйскага гледзяшча нішто іншае, як вось ідэя атман гэта брахман, да? Альбо татва-масі. Это тыповая як бы ідэя брахманізма, вось, пра тоеснасць, так сказаць, духу універсальнага, духу індывідуальнага, то бок тоеснасць Бога і чалавека, да? Душы атмана, так сказаць, і творцы брахмана. Ось. І тут вот Кліма, які, таксама, напэўна, пра гэта чуў, я думаю, Шопенгауэра пра гэта чытаў, але ён пра сябе вось гэта ўсё прапускае, успрымае як сваю задачу, менавіта як штосьці сваё ўласнае, да? Вот менавіта дасягнуць вось гэтай дэаэсэнцыі, прысвоіць сабе, як ён кажа. Вось, то бок ён робіцца такім вось йогам, можна сказаць, філасофскім, да? Еўрапейскім заходнім йогам. Вот. Што адбываецца ў знешнім, так сказаць, неважным ягоным жыцці на той момант. Узімку 1909 года памёр бацька. Акурат пасля таго, як я атрымаў ад яго ўсе яшчэ належныя мне выплаты. Маці на ўвазе па той спадчыне, да? І вось пасля ягонай смерці, значыць, я ўспадкаваў ягоныя дамы. Бацька даў іх у заклад пад атрыманне крэдытаў, але з іх продажу гэтых дамоў, так, я мог атрымаць 10-12 тысяч золатам, калі б хоць крыху пра гэта падбаў. Аднак менавіта ў той і наступны гады я дасягнуў вяршыні свайго папярэдняга жыцця, адкрыў і часткова прысвойтаў дэаэсэнцыю. Хто думае, што ў такім стане можна ахвяраваць практычнай брыдзе прынамсі 5 хвілін у дзень, той не мае паняцця, што такое вышэйшае духоўнае жыццё. Гэта дата з ягонай аўтабіяграфіі. Вось. То бок, з'яўляецца, што Клімаў бацька быў як бы не бедны чалавек, таксама як бы Клімата жыў, ён кажа, са спадчыны, як бы, але грошы ягоныя сканчаліся, таму як бы ён быў вымушаны пераехаць да бацькі. Вот. І бацька у этом 1909 годзе памёр, так? Так, пачекайце, падправлю мікрафон. Вот. Памёр, пакінуўшы нейкую спадчыну, то бок нейкую там нерухомасць, хаця, канешне, там яна была як бы закладзена, то бок там былі на ёй пазыкі, якія ён яшчэ быў не паспеў вярнуць, вот, але і з гэтымі пазыкамі нібыта, кажа Кліма, можна было гэта ўсё даволі выгадна прадаць і жыць бязбедна, але ён проста як філёзаф, вот, чалавек як бы непрактычны ў гэтым сэнсе, вот, ён проста пра гэта не клапаціўся, так? І такім чынам. Вось. Пераехаў ён з Вінаграда у Варшовіцы, ось, ці Вэршавіцы, як сказаць па-беларуску, значыць, у восені 1910 года. Ось, то бок, амаль праз год пасля смерці бацькі. Вот, і там даў сабе клятву абсалютным авалоданнем інтэлекту канчаткова дасягнуць найвышэйшага. Ось. Інтэлекту мы б сказалі будысты мыслі.
Вось. Ну, гэтую клятву ён сабе на працягу жыцця даваў, так? У розных ступенях інтэнсіўнасці. Вот. Ну, пасля этого, пасля жніўня, 13 жніўня 1909 года ён вось несупынна пра гэта думае, значыць, якім чынам яму прысвоіць гэтую дээсэнцыю і дасягнуць найвышэйшага. Вось. Ну, мы крышачку опишем, что потым, что это для яго азначала. Напэўна, самым знакамітым эпізодам у гэтым усім з'яўляецца так званы Холупецкі дзень. Вось. Холупец — это таксама там вёска, якая знаходзіцца непадалёк вось ад лесу Камык, дзе яго напаткала вось гэтая думка. Вось, і для яго пра дээсэнцыю. І для яго вось гэтыя мясціны былі асабліва важныя такія. Ён заўсёды добра сябе там адчуваў, значыць, асалоду, калі там знаходзіўся, і вот ён увесь час там шпацыраваў. Вось, і, значыць, 1 кастрычніка 1910 года ён пастанавіў, што там у Холупецах, там у карчме тамтэйшай, што ён будзе святкаваць новы актоніум. Ну, такое актоніум. Значыць, актоніум гэта ён называе 8 гадоў. Значыць, і ён на той момант, гэта яму было 32 гады, так? Значыць, недавно у жніўні, значыць, споўнілася. Ён лічыць, што гэтым скончылася 4-я васьмігодка ягонага жыцця. То бок ён папярэдне лічыў, што ягонае жыццё падзяляецца на 8-гадовыя перыяды. Вось ён іх нейкім чынам для сябе там абазначыў. Вось, а паколькі ён там это Бог, абсалютная воля, то ён, значыць, пастанавіў, што гэты новы, значыць, актоніум, гэтую васьмігодку, і яна там будзе такая і такая, у яе там будзе адбывацца то і тое, напланаваў сваю будучыню наперад. Вось, ну як абсалютная воля, да, Бог. Значыць, сказаў, што вось у гэтым перыяд ён дакладна ўжо там дасягне найвышэйшага, там, вось, саміх гэтых мэтаў мы з пэўнасцю не ведаем канкрэтна, так, але як бы можам сабе, што называецца, уявіць. Вось. Такім чынам ён у гэты дзень збіраўся святкаваць інтраітус, як ён называецца, то бок уваходжанне ў гэты новы актоніум. Ну, вось. Чаму гэта не супадае з ягоным днём нараджэння 22 жніўня, цяжка сказаць. Вот, але менавіта 1 кастрычніка ён пастанавіў, што пачынаецца гэты новы перыяд. Вось. Ну і такі ўжо як бы на радасцях напланаваў, як это ён будзе рабіць, там пойдзе у той і той, значыць, шынок у гэтых Холупецах, і там, значыць, будзе там штосьці сядзець, і вось. І гэта ўсё ён апісвае фактычна праз 4 гады. Ён апісвае гэта ўсё у лісце свайму сябру. Вот. Ніколі так падрабязна ён, апрача дзённікаў, ну, вось, ніколі ён так падрабязна не апісваў свой стан, сваё мысленне. Вось таму гэты ліст, як бы, і гэты Холупецкі дзень, ён настолькі важны. Вот. І, значыць, што ён там піша? Інжынеру Антоніну Павлу, так, ліст. І ён піша, што не паспеў я, так сказаць, выйсці дому, як бачу, ляжыць нейкае лайно агромністае на дарозе. І я настолькі, так сказаць, кажа, быў нейкі, ну, зусім нейкім такім стане дзіўным, што проста ў яго ступіў, проста як дурань. І прычым ведаў, што трэба, так сказаць, адысці, але не змог. Ён, так сказаць, настолькі ўжо, як там, мечкі, да, пра Максіма і Фёдора, настолькі авалодаў дзен-буддызмам, што дапіў пляшку аліфы да канца. Ось. Так і тут. Значыць, алівы, да, по-моему, по-беларуску. Значыць, ён проста убачыў гаўно і плясь туды ногой. Вот. І такі, о май гад. Это, напэўна, не надта добры знак для пачатку новай васьмігодкі, новага актонія. Значыць, што ж рабіць? І, значыць, ну нічога. Ён такі, сілай волі я прымусіў сабе, што гэта ўсё будзе добра, і пайшоў далей. У яго быў напланаваны, значыць, шлях, там была нейкая скала, і там быў нейкі рытуал, які ён не апісвае. Невядома які. І вось, значыць, ён падышоў да гэтай скалы, і ён там нейкія жэсты павінен быў. Гэта ўсё ён сам прыдумаў. Ён не быў чальцом ніякай секты, ніводнага, так сказаць, напрамку, там, духоўнага ці яшчэ кого. Вот.
І кажа, гэтае месца заўсёды было бязлюдным, ніхто тут не хадзіў там да гэтай скалы, там все было вось як трэба. А тут нейкія людзі там штосьці корпаліся на зямлі і не хацелі сыходзіць, яны там штосьці там шукалі. І ён туды хадзіў, туды-сюды, а ён сабе сказаў: гэтае рытуал павінен, значыць, адбыцца роўна ў 3 гадзіны дня. Ось. Ну і час ідзе, а ён ім там паказвае, народ, ну, в сэнсе, я ж тут павінен выканаць свой той самы філасофскі, значыць, абавязак перад сабой, Богам. А ім да звезды абсалютна нешта робяць, і такім чынам Кліма, пляваць, значыць, ён пайшоў там да этой скалы, там стаў сябе нешта это самае. Ты людзі на яго глядзяць, так, типа, ну, як бы, ён нармальны, гэты чувак. А чуваку там, я не ведаю, можа быць, ён там нешта спяваў нейкую, таму што ён вельмі, так сказаць, гэтую музыку, як мы казалі, ён вельмі любіў, так? Але вся музыка, якую ён чуў, это былі вось гэтыя такія народныя, вось гэтыя духавыя інструменты, вельмі папулярныя, так, у Чэхіі, да, вось якія гралі якраз на вяселлях, танцах там, ну і на хаўтурах, да? Вось, ну, але уяву пра класічную музыку ён меў таксама, таму што ён там згадвае кампазітараў, якіх ён слухаў, там Бетховена, там яшчэ штосьці. Вось, все вось гэтыя, асабліва, ну, Вагнера, безумоўна, не мог не ведаць, да, дзякуючы Ніцшэ. Вось, і все вось гэтыя маршы баявыя, вось, это было ягонае. Вот ён кажа, я ў той дзень вот ішоў, значит, до гэтага месца этого ритуала, хоць сабе і ў гаўно ступіўшы, ну нічога. Ішоў, і вот у мяне такі вось грымеў там, грымелі бубны там, і вось гэтыя трубы, штосьці, ну, насамрэч, уявіць сабе, это просто жах, да? Вось, калі нехта ўяўляе сабе, што гэта ёсць пераможная музыка. Вось, ну, у яго быў такі крышачку праз любоў на Наполеона, быў такі вайсковы крышачку ухіл, да, трэба сказаць. Вот. Ну і вось так вот. То бок увесь час яму гэтыя людзі заміналі там штосьці. Ну добра, ён, значыць, потым пастанавіў, што ён пойдзе у гэты свой улюбёны шынок, у гэтых Холопіцах. Ось. І там, значыць, звычайна, кажа, там нікого не было, там была такая любата, вось, і красота. І тут ён прыйшоў спачатку, нібыта таксама нікого не было, але потым нейкія людзі пачалі набегаць. Значыць, спачатку ён убачыў там 3 жанчын, ось, такія з трыграцыі. Вот. Ну, аказалася, што это там жонка гаспадара, ейная сястра і дачка ейная, ну, то бок там, вось. І ён, значыць, іх убачыўшы, адразу ж пачаў, так сказаць, аддавацца эратычным фантазіям на іхны конт. Вось. Ну, от падобныя да тых эратычных фантазій, пра якія я ўжо згадваў, там, да, там, капуляцыя, там, з 4 нейкімі німфамі, там, ну, просто, вось, ну, трэба яму аддаць належнае, і наогул ён там і іншае апісвае яшчэ у гэтым холопіцкім дні. Трэба даць яму належнае, што, ну, пры адсутнасці тагачаснай інтэрнэтавай парнаграфіі, да, якая, в прынцыпе, тады існавала, мне здаецца, якраз у той час недзе быў зняты у Аргентыне, калі не памыляюся, першы парнаграфічны фільм. Ось. Сапраўды парнаграфічны, які ёсць на Вікіпедыі. Можаце нават паглядзець, калі вам цікава. Вот. У Аргентыне недзе знялі, нібыта. Вот. Ну, то бок, я не сумняваюся, што Кліма ў гэтым сэнсе мог максімальна нейкія там фотаздымкі, напэўна, да, бачыць, але ён быў начытаны, да, от Маркіз де Сад і ўсё астатняе, гэта было ягонае, і такім чынам ягонае, ну, уяўленне просто, ну, сапраўды заслугоўвае гэтага наймення, так, то бок гэта сапраўды такое, ну, я б сказаў, лётрыамонаўскае шмат у чым, вось, то бок з элементамі там усякіх збачэстваў, пра якія ён казаў, да, вось і гэтак далей. То бок не ведаю, у мяне, калі я чытаў гэта ўсё, як бы, ну, сапраўды, гэтае багацце, да, якое вось, не ведаю, з сённяшняго гледзячы такі трышачок, можна сказаць. Вот, ёсць у нас аматары гэтага ўсяго, вот, і насамрэч, як бы, Кліма, это просто, як ён казаў, 10 разоў, да, там, пераплёвае это ўсё. Вот. Настолькі, што я, як бы, не буду ўдавацца ў падрабязнасці тут, вот, але падчас чытання у мяне ўзнікла адчуванне, што ён, магчыма, ну, адрасата свайго
просто наўмысна правакуе. Вот. Хоча паказаць там межы, там нейкія там маралі, там вот этой всёй чалавечай, да, просто як ён як бы здольны як бы там разбураць, що такое. Ну, я кажу, вельмі такое літрыамонаўскае в этом сэнсе. Вот. Нездарма, як літрыамона, так і Кліму вельмі любілі сюррэалісты. Менавіта вось за гэтае такое трансгрэсіўнае такое, да, іхнае ўяўленне. Вось, ну, так, як бы гульня, значит, калі это все там моя гульня, то чаму б і не, да, атрымліваецца. Ён можа сабе гэта ўсё дазволіць, пагатовы, это ўжо, так сказаць, не ў той момант, а праз 4 гады ён это апісвае. Вось. Значит, але што галоўнае тут трэба сказаць, што все гэтыя фантазіі, все вот это ягоныя, ну, ён такі сентыментальны. Там мне здаецца, што ён сам па сабе гэты допіс пісаў, ну, пад уплывам, так сказаць, алкаголю. Вот. І ён даўжэзны гэты ліст. Вот, значит, і, канешне, шмат у ім як бы рэканструявана задняй даты, як ён сам кажа, просто, ну, часткова гэта дихтунг, ксалту паэзія, але агулам это ўсё разам вархайт. Ось, ну, цытую ўспаміны Гёте, да, дихтунг und вархайт. Паэзія і праўда. Ну, ось, то часткова кажа ён, это все паэзія, але ўсё адно это все разам праўда. Ну, будзем яму верыць, што называецца. Вот. І вось, значит, так это самае ў гэтых сваіх фантазіях, бачачы гэтых жанчын, вось, і раптом такі, не, я ж павінен, так сказаць, это не галоўнае, это все як бы лухта, значит, это все ў вечнасці буду рабіць потым, это самае. Мне цяпер вот трэба то і тое, значит, там нейкую перамогу там атрымаць духоўную. Это вельмі цікава, што ён як бы канкрэтна не піша, да, вось што, якія ідэі ён абмяркоўвае, што там яму ў галаве адбываецца. Ён так прыблізна, вось, нейкія там ворагі, з якімі ён змагаецца, да. І, значит, вяртаецца адразу ж да этой сваёй дысцыпліны, да этого мыслення, вось. То бок, вось гэтая ягоная такая рацыянальнасць, да, яна, я думаю, хаця вельмі ён сімпатычны, я кажу, зноў жа, як бы сюррэалістам і іншым, але да сюррэалізму самого па сабе ён не дайшоў. Таму што ўсё-такі, кажу, пры ўсёй сваёй фантазіі, вот, ён быў чалавек сапраўды рацыянальны і той самы в ягоных творах, да, мы бачым. Вот. Я на всякий выпадак яшчэ скантралюю, ці у нас усё правільна ідзе на Ютубе. Ці глядзіць там нехта? Можа і глядзіць. Вось. Ага, 1,5 гадзіны. Ну, неблага. Я думаю, што мы сёння гэта все і скончым. Значит, пра што хочу сказаць? Ну так, што як бы да нейкага там аўтаматызму сюррэалісцкага ці нечага такого ён, в прынцыпе, не дайшоў, так? Вот. І, в прынцыпе, не імкнуўся. То бок, застаецца ён рацыянальным в гэтым сэнсе мысляром і ў творах сваіх таксама, то бок, это нема праблемы з разуменнем, перакладам ягоных рэчаў. Вот. Дык вось, вяртаецца ён да этого мыслення, прымушае сябе вярнуцца, значыць, вось. І тут, кажа ён, апанавалі мяне, значыць, мае тыя 4 чорты, як ён іх называе. Ось, што цікава, да? Значыць, грунтоўнасць, неабмежаванасць, апантанасць, альбо, можна сказаць, утрапёнасць. І 4 это далей і далей. Ось. Это такія 4 прынцыпы ягонага мыслення, якія ён павінен быў, так сказаць, выконваць. Ну, гэта вельмі нагадвае нам зноў жа таго ж мінскага, так, які, так сказаць, прымушаў сябе, што называецца, думаць пра неўяўнае, пра нейкія пра бясконцасць, так, Кліма ў свой час думаў пра вось гэтыя найменшыя долі міліметра, ну, таксама бясконцасць і гэтак далей. Вось, то бок, вось гэтыя патрабаванні да сябе, вось гэтыя высокія, да, можна сказаць, ну, высокія згледзяшча, зноў жа, рацыяналізму заходняга, то бок, што это грунтоўна, так сказаць, ніякіх межаў, так сказаць, быць вот апантаны да канца. То бок, ну, такая умененасць, это апантанасць, ну, такая вось ажно упартасць, можна сказаць, да, то бок до конца все это высветліць, да, і вот калі дайшоў до конца, трэба яшчэ далей ісці, там вот это вот. Ну, адным словом, фантастычная рэч, да, ну вот
Это ён лічыць атрыбутамі вось этого боскага мыслення. Ну вось параўнайце гэта там з атрыбутамі буддыйскімі, да, напрыклад, што называецца брахма-віхара. Брахма-віхара, вот гэтыя боскія станы так званыя, да, 4. Вось это такія як мэта, да, любоў, каруна, спачуванне, мудыта, вось радасць супольная з іншымі ці радасць за іншых, так, і упекха, да, ураўнаважанасць унутраная. Вось, то бок зусім іншыя як бы патрабаванні да філёзафа, так, выстаўляюцца, вось, чым тыя, што Кліма сам да сябе выстаўляў, так. Ну і зноў жа, ён это все называе практычнай філасофіяй. Ну, будызм это таксама як бы, да, практычная філасофія плюс як бы нейкая тэхніка. Вось, ці ёсць у Клімы нейкая тэхніка, пра якую можна сказаць, да, вот як у будызме там дыханне, медытацыя і так далей. Вот. Значыць, ёсць, але як бы такая невялічкая, ён там апісвае, што як бы, ну ён назірае там сваім мысленнем там увесь час, да, там раніцай, вечарам там лепш, ёсць такія, але як бы, ну, высновы заўсёды ён робіць супярэчлівыя, типа, это неправда, што зранку лепш думаецца, чым увечары, увечары просто па-іншаму там сам, так і тут, значыць, самае, вельмі добра, маўляў, кажа, хадзіць шмат, ну это правда, да, што хада падтрымлівае развагу і так далей. Ось, але, маўляў, кажа, што недзе на гадзіну хапае это ўсяго, потым ужо праз гадзіну чалавек стамляецца, это сам, і кажа, о, тады трэба тэрмінова, типа, легче адпачыць, вот, і пасля, калі ўжо там, не знаю, пакурыць, як ён там люльку любіў запаліць, вот, а пасля гэтага трэба, калі ўжо бачыш, што ўжо думкі не это самае, трэба рэзка ўстаць і зноў ісці хадзіць, ну, чаргаваць, да, то такая медытацыя ў хадзе, можна сказаць, медытацыя лежачы. Ну, не медытацыя, Кліма, як бы слова медытацыя не надта разумеў. Вот, значит, ну, менавіта развага для яго, это просто рацыянальная развага, нічога болей. Вось, то бок вось такія ягоныя парады што да тэхнікі, ну, такія, ведаеце, крышку відавочныя, да, вось, таміўся, адпачні, значыць, адпачаў, ідзі, то бок адпачыў, ідзі, то бок гэта, ну, часам нагадвае, дарэчы, некаторыя дзенаўскія такія парады, да? Вось, ну, карацей кажучы, і вось, значыць, ён там всё змагаецца з нейкімі думкамі, ён там паставіў сабе нейкую задачу, што ён павінен там нейкіх сваіх ворагаў просто разбіць. Ну, наогул, як бы, ён это все апісвае менавіта ў такіх мілітарысцкіх, як бы, вайсковых тэрмінах. Вось, это ідзе змаганне ў ягонай галаве, то бок, ну, як я кажу, калі свет это гульня, так, як ён казаў, гульня там боскага інтэлекту, вось, то Клімаў свет это гульня ў Total War. Ведаеце, такую кампутарную гульнюшку, так, як бы стратэгію, у якой можна, так сказаць, мадэляваць нейкія бітвы, а вось, то вот менавіта гэтым Кліма і займаецца. У 1910 годзе задоўга да вынаходжання вось гэтых усіх рэчаў. Бок у ягонай галаве адбываецца бой паміж ягонымі нейкімі там ідэямі, аргументамі і контраргументамі, і ён там ужо, я там кідаю ў бой, ён так і піша, кідаю ў бой свае там трыяры, там яшчэ штосьці, вот, але перад мной паўстае там бастыён, там, ну, вось гэта, ён не апісвае зместу, пра што ідзе гаворка, але ён так вот, ну, як бы схему, так, это ўсяго накідвае, як это все адбываецца. Вот. Чаму не перадае канкрэтнага зместу? Ну, таму што піша, этому Антоніну Павлу, значит, свайму сябру кажа, вы б мяне ўсё адно не зразумелі. Ну, хутчэй за ўсё. Вот. І, значыць, і вот ідзе гэтае змаганне, і ўвесь час яму там людзі замінаюць. І яны там ходзяць, там і нейкая котка там, значыць, такі момант яму там насерла просто. І у гэтым пакоі, дзе ён спрабуе, значыць, сядзець, думаць і штосьці там занатоўвае нейкія свае думкі. Вось, і нейкі дзед там да яго прычапіўся, ну, это шынок, як бы так, вясковы, фактычна. Вось, дзед да яго нейкі там прычапіўся, а вось вы такі, кажа, відаць па вас, што вы такі чалавек вучоны, няпросты, это самае, інтэлігент, вось вы мне парайце там, што мне рабіць там з пенсіяй, куды мне там інвеставаць. Кліма такі, ідзі нахрен, пенсія, я не магу думаць пра практычныя нейкія рэчы, я тут просто ў высокіх матэрыях, у мяне ідзе змаганне там паміж, значыць, аддзеламі, так сказаць, ну, просто.
А вось ну не ён стараўся як бы неяк адказваць што але там типа аднымі складамі просто сам ну потым урэшце значыць там яшчэ была нейкая кампанія нейкіх там сялянаў так просто ну звычайных там чувакоў мы б сёння сказалі гопнікаў напэўна а вось ну і гопнікі там пачынаюць там яго неяк правакаваць значыць там падкалваць вот пытаюцца а што вы курыце а дайце нам пакурыць бяруць забіраюць ягоную люльку пачынаюць это самае курыць потым акуляры там як ён там піша взялі мае акуляры там замацалі просто там руками ну карэце поўны здзек вось ні хрена ў яго не атрымліваецца з гэтага ягонага рытуалу ўваходжання ў новую восьмігодку это просто кошмар для чалавека які надзелены боскай воляй это просто ну фіаска можна сказаць вот і, значыць, ну конечно ва ўсім вінаватыя простыя людзі вот. Ну але ён пры гэтым не здаецца ён там нешта занатоўвае піша там это самае ўжо святлааніматы ён значыць запалками там свечить вот ну замест того каб свечку попросить ці что-небудзь такое вот і штосьці все піша значыць ну і натуральна при гэтым піва яму все там подносіць так як ён кажа за 5 гадзін ён выпіў 9 куфляў піва так ну это колькі там один куфаль это пол-літра так это значыць атрымліваецца 4,5 літры піва ён выпівае ну то как бы не слаба амаль адпавядае ось там колькасці крыві да, у чалавечым целе тым не менш ну вы ведаеце да Чэхія значит піўная нацыя вот і тым не менш Кліма лічыць што это мала ён кажа ну за 5 гадзін что это такое это типа фактычна там по літры на гадзіну это ерунда вот, маўляў той хто як ён кажа не млекаш і не садавкаш млекаш той хто п'е малако садавкаш хто п'е мінералку значыць калі чалавек значыць ну фактычна не абстынент да не аматар там малака і мінералкі то ён павінен пагадзіцца што за 5 гадзін вось нейкія 9 куфляў это просто нішто ну то бок ён хоча гэтым сказаць што ягонае мысленне зусім не пацярпела ад колькасці выпітага піва вот ну як бы яно да, у чымсьці можа быць і так да? Вот, што не настолькі ён ну ён сам прызнае што як бы як ён кажа алкаголь ён мае такую свомасць што добрае мысленне ён яшчэ паляпшае вось а дрэннае мысленне ён яшчэ пагаршае ну вось і вот якраз у ягоным выпадку здарылася другое то бок ён там сядзеў у гэтым шынку до 9 гадзіны вечара пасля этого значыць выйшаў вот і ўжо мне такое адчуванне што ён ужо сам не ведаў чаго на цябе хоча вот і тут яго напаткала так сказаць ну ён як бы адчуваў што поўную паразу пацярпеў нягледзячы там вот у гэтай сваёй унутраным сваім гэтай баталіі сваёй ватерлоо на вось і тут яго значыць уратавала такая думка якую ён гаворыць вельмі важна любую паразу ператварыць у сваю перамогу вот. І тут ён значыць якім чынам яе ператварыў у перамогу яго напаткала ідэя што трэба стаць разумным і практычным чалавекам это значыць всю гэтую сваю філасофію просто выкінуць у сметніцу а значыць стаць ну прыстойным звычайным грамадзянінам вот, урэшце там нейкую прафесію сабе прыдбаць вот сям'ю завесці я не ведаю просто ну жыць карацей як усе ну, вот, і ўсім паказаць што ён не такі вот дурань як яны пра яго напэўна думаюць да пра этого філёзафа вот і ён так это супер ідэя дык значыць наступную восьмігодку я гэтым і буду займацца вот і значыць і што ён піша тут жа мне прыйшла цудоўная просто бліскучая ідэя вынаходка значыць я прыдумаў сальватурын вот такое сальватурын спачатку такое адчуванне што гучыць як нейкі там медыцынскі прэпарат ой зусім не але мае нешта супольнае ён кажа вось што цікава ну пасля піва это як бы не дзіва да? Значыць кажа колькі людзей сядзяць вот не ведаю у тэатрах там не ведаю яшчэ недзе ў транспарце яшчэ недзе і ім яны так вось пакутаюць ад таго напружання што не могуць там ну, называется, сходить у прыбіральню, так, потому что под ціскам, так, вось, ім трэба памачыцца, а ў іх няма такой магчымасці, іх гэта стварае вось такое напружанне, такі ціск і ўсё такое. Вось, трэба ім, значыць, дапамагчы, трэба ўсю эту негатыўную энергію, якая ў іх, так, вось гэтай пакуты, трэба ператварыць у пазітыўную, а гэта можна зрабіць дапамогай сальватурына, значыць, сальватурын, типа,
захоўвае ці ратуе, да, там мачу, да? Значыць, гэта такі прыбор, значыць, для збірання мачы. Ён яго там апісвае, як ён это, ну, такое звычайнае проста, ну, вядома, ён там напалову здзекуецца, але як бы это ўжо 4 гады прайшло, то бок ён здзекуецца фактычна сам з сябе. Я упэўнены, што адна з такіх ідэй дакладна яму ў галаву прыйшла. Вот, значит, это нейкія такія трубачкі, якія там трэба прымацаваць да аднаго месца, вось, як мужчынам, так і жанчынам. Вось, і гэтыя трубачкі, яны б так это абмотвалі ногі, і там быў бы нейкі такі рэзервуар, у які просто спакойна можна было б, так сказаць, памачыцца, калі ёсць патрэба. Вот, і яны так не замінаюць, там наадварот, кажу, у мужчыны бы ногі былі такія таўсцейшыя, такія больш магутныя. То есть полная нейкая лухта з аднаго боку. З другого боку, ну, недаўно, так, калі зноў чарговы раз паляцелі ў космас, былі вось гэтыя ўсе гісторыі пра паламаную прыбіральню, то, значыць, як это все вырашаецца, якія там ёсць у скафандрах, значыць, для этого механізмы, і фактычна адзін механізм менавіта такі, вот, што там як бы надзяваецца, там у выпадку мужчын, да, на челюсть, там яшчэ была гісторыя, што людзі не хацелі браць, значыць, маленькі там ці найменшы памер, а хацелі браць вялікі, і такім чынам як бы, ну, не герметычна і не цесна это все атрымлівалася, і потым, так сказаць, у скафандры разлівалася мача, таму што саромеліся мужчыны браць нейкі там найменшы памер вось гэтага прыстасавання ў скафандры, так? То бок фактычна вось гэтае прыстасаванне і вынайшаў Уладзіслаў Кліма задоўга да таго, як адбыўся палёт у космас, так, і назваў яго Сальва Турін. Вот, то бок, ну, паралельна з тым, як хтосьці там распрацоўваў тэорыю адноснасці, да, вось рэлятыўнасці, і хтосьці там вынаходзіў вось гэтыя ўсе ракеты, да, распрацоўваў, то Уладзіслаў Кліма таксама глядзеў у будучыню і ўжо думаў пра тое, як, так сказаць, у космосе будзе вырашацца вось гэтая праблема. Ну, як бы, я ўпэўнены, што пад уплывам піва ён абсалютна шчыра мог тады верыць, што гэта з гэтага штосьці можа быць сапраўды практычна. Вось. Ну, і тым не менш, гэта ягоны намер, ну, як толькі ён там наступны дзень прачнуўся, да, ён спрабаваў, як ён кажа, я яшчэ тыдзень спрабаваў быць, як бы, прымусіць сябе быць прыстойным і практычным чалавекам. Вось, аднак не вытрымаў, таму што ягоны гэты боскі інстынкт, як ён его называе, да, вось, проста яму не дазволіў, значыць, стаць звычайным прыстойным чалавекам. Такім чынам ён вярнуўся, быў вымушаны, напэўна, вярнуцца да практычнай сваёй філазофіі. Вось. Ну, што гэта азначала? Вот. Это, як ён апісвае далей. 2 гады нечуванага гвалту над працэдурамі мыслення. Доўгімі гадзінамі, напрыклад, ляжаў я задубелы на снезе ў сутаргах. Мэта, да якой здавалася рукой падаць, была вартая рызыкі любой катастрофы. Недасягнутая. Замест гэтага я апусціўся найніжэй за ўсё папярэдняе жыццё, перадусім фізічна. Ну, то бок, вось гэтым сваім рацыянальным мысленнем, вось гэтым, як бы, саматужным такім вось падыходам, да вось гэтай вот духоўнай практыкі, там, ну, вось, мы бачым тыповы фактычна это як Будда у свой перыяд да прасвятлення. Тое самае Кліма робіць пасля свайго прасвятлення, да, то бок фактычна такім вот шалёным аскетызмам займаецца, сам сябе мучае. Вось, ну, няма дзіва, што адпаведна і як бы і ў мысленні ягоным, ну, як мы ўжо казалі, да, валодаць мыслі з дапамогай мыслі выключна, вот, плюс такое яшчэ воля і вось гэтай ягонай, да, такой камандзірскай этой самай, яно не то, што складанае, но практычна немагчыма. Ну, калі вы не штучны інтэлект. Калі вы штучны інтэлект, вам дастаткова загада. Ось. Значыць, я думаю, такім чынам, як ён сам кажа, не дасягнуў ён сваёй мэты, вось просто 2 гады нечуванага гвалту над працэдурамі мыслення. То бок увесь гэты час, так сказаць, ён, пачынаючы вот з 9-10 года, калі это все адбывалася, ён, так сказаць, сам сябе мучыў гэтым всім. Вот. Ну і што было далей? Ну, няма дзіва, як ён піша. Выратаваў мяне алкаголь у 1912 годзе. Менавіта ром і неразбаўлены спірт. До сённяшняга дня, а это написано ў 24 годзе, то бок яшчэ праз 12 гадоў, я застаюся верны сваім уратавальнікам. У другой палове 1912 і 1913 я не быў цвярозым ані хвіліны.
Але пры гэтым быў здольны займацца чым заманецца. Я быў яшчэ піяка-пачатковец. Вось ён вынік нашых, так сказаць, змаганняў за тое, каб быць абсалютнай воляй і прысвойваць сабе боскую сутнасць. Ну, як бы няма дзіва, да? То бок нейкая анестэзія ў ягоным выпадку была, я думаю, все-таки неабходная. То бок, як бы, ну, ён і сам там апісвае, што, ну, вы там можете лічыць мяне вар'ятам, там, што я там псіхічна нездаровы, там, то сё. Вот, як бы, ну, я думаю, што паводле апісанняў ягоных, паводле тых думак, якія ў ягонай галаве адбываюцца, ну, ён сцвярджае, што это не так, але мне здаецца самому, што, ну, і са свайго досведу часткова, што, канешне, у яго быў нейкі разлад псіхічна звязаны менавіта з тым, што, ну, не толькі з траўмамі дзіцячымі, так, але вось гэта ўсё, мне здаецца, неўладкаванасцю, неведаннем, так сказаць, як сваё разуменне і сваё бачанне свету фактычна нейкім чынам, ну, прымяніць, так, на практыцы. Гэтым людзям данесці, патлумачыць. Ён быў такі, ну, страшны, як бы сацыяфоб. Вот. То бок там хвіліну з кімсьці размаўляць, там, ці там папрасіць там кагосьці, адыдзіце, мне вот трэба зараз рытуал правесці, да? Для яго это было просто, як ён піша, просто невыносным, як бы. Вось. То бок настолькі дзікім ён быў дзіцём, пазней падлеткам, юнаком і так далей. Вот. То бок, ну, ці прынамсі так вот сам сябе бачыў, да, у пэўным сэнсе. Ну, і няма дзіва, мне здаецца, што ўсё-такі ў канец канцоў, алкаголь яму дапамагаў натуральна, як бы, і разняволіцца, і з людзьмі размаўляць, да, і вот такі ён кажа, што і пасля напісання кнігі сваёй ён упершыню пачаў хадзіць тады у карчму, чацвёртым, пятым годах, вось, і тады ўпершыню стаў такі кампанейскі, то бок, ну, як бы, навучыўся размаўляць з іншымі людзьмі, хоць пра нешта, пра штосьці, вот. Вось, гэта вот з дапамогай алкаголя, вось, крышачку гэта і паглыбілася. Ну, але трэба сказаць, што размаўляў ён найперш пісьмова. Ось. Хаця, канешне, з людзьмі ён сутыкаўся, вот, але асноўная маса, так сказаць, таго, што мы маем, это менавіта вот ягоная карэспандэнцыя, размовы эпісталярныя, такія віртуальныя, так, з людзьмі. Вось. Ну, а для того, каб пісаць гэтыя лісты сваім нешматлікім, так сказаць, знаёмым сябрам, ён якраз і хадзіў па шынках у карчму, гэта сапраўды так вельмі зручна, так, я сам так рабіў увесь час. Значит, вот ён прыходзіш там, і пакуль ён не проста ідзе там піва выпіць, таму што так шмат не выпіш, вот. Але калі ў цябе ёсць нейкая інтэлектуальная задача, там штосьці там напісаць, перакласці, ось, то ты проста вот пакуль не скончыш, то, в прынцыпе, і спажываеш, а па выніку ты выходзіш такі з гатовай, значыць, готовым тэкстам, такі вельмі задаволены сабой, вось, адпраўляеш там кудысьці, ну, у ягоным выпадку ліст адпраўляеш, так, ты там хаваеш у шуфляду, вось, на наступны дзень там прачынаешся, глядзіш, о, боже, што гэта, там і тое, і так, не тое, да, вот, але, ну, як ён кажа, піяка-пачатковец, то бок на пачатковых этапах гэта сапраўды выклікае такую эйфарыю і дапамагае якраз у творчасці. Ну, вот у маім выпадку это вот ідэальна просто сышлося, вот якраз захапленне Клімам, вот, і ягонымі творамі якраз супала з маім такім уласным перыядам спробы, так сказаць, вот, жыць паводле ягоных запаветаў у гэтым сэнсе, вот, недзе пачынаючы 2002 года, вот, то бок нешта ў гэтым ёсць, але, ну, як бы, маладыя людзі, напэўна, сваім моўце это яшчэ дазволяць. Вот. Чым далей, тым это ўсё складаней. Ну, і, натуральна, тое, што піша ён, это тое, што ён піў там ром і неразбаўлены спірт, вось, этэр там яшчэ, ну, карацей кажучы, не, это не тое, вось, мне здаецца, это ўжо залішне. Вот. Хаця ў яго там пачыналася з піва, да? Як, в прынцыпе, і ва ўсіх людзей. Вот. Дык вось, значыць, пісаў ён гэтыя лісты, і вось, дзякуючы гэтым лістам і дзённікам, мы сапраўды маем нейкае ўяўленне пра тое, што было. Каму ён пісаў, да? Цікава, так. Да сяброў прыхільнікаў Клімы належалі выбітныя постаці чэшскай культуры. Паэт Отакар Бжезіна, сацыёлаг Эмануэл Халупны, крытык Францішак Савершалда, філозаф Карл Вораўка, пазнейшы выдавец клімовай спадчыны марксісцкі мысляр Яраслаў Кабіш і іншыя. Усе яны спрычыніліся да таго, каб з 1000 напісаных Клімам старонак была надрукаваная прынамсі жменька і каб ягонае імя ўвайшло ў айчынную культурную гісторыю. Гэта было зусім нелёгка. Сам аўтар менш за ўсё дбаў пра тое, каб ягоная творчасць прабілася да чытача і задаволіла агульнаграмадскі густ.
Вось прадмовы Йозефа Зумра. Значыць, то бок не дбаў ён пра публікацыю нейкіх сваіх рэчаў, хаця часам ён у пазнейшых там лістах як бы дазваляе, кажа, калі вы захочаце гэты ліст апублікаваць, я вам даю на гэта дазвол. Гэта прынамсі вот у выпадку ліста про халупецкі дзень, по-моему, ён там про это згадвае, вось тому што кажа, ну это такі як бы асобны твор фактычна, ён як бы такая навелка, да, про пакуты юнага мысляра, ось учэнку, значыць, для яе можна і далей там камусьці даць пачытаць, можам апублікаваць іх і так далей. Вось. Тым не менш, сам ён гэтым займацца не хацеў, вось ён кажа, што гэта быў бы надта практычны як бы такі занятак, як бы, а ягоны боскі інстынкт яму не дазваляў займацца гэтымі практычнымі рэчамі, так, это было супраць ягонай, так сказать, натуры, да? Ну вот. Як ён кажа, пры маёй вот этой вот боскай практыцы, да, вот гэтай мысленчай, да, то, значыць, у рэальнасці як бы все тыя практычныя рэчы, да, зразумела, павінна было дарэшты заняпасці. Усё практычна павінна было дарэшты заняпасці, а калі б я хоць хвілінку сур'ёзна думаў пра практычнае, маецца на ўвазе пра лайно, пра кар'еру ці там напалеонаўскія памкненні, у маім выпадку гэта было б бяспрыкладнай бяздзейнасцю. Мая звышэнергія, з вялікай літары, палягае ў экземплярным недахопе таго, што людцы называюць энергіяй. Ну так, бок у практычным сэнсе, вось ягоная звышэнергія, мысленчая, выяўлялася як адсутнасць энергіі. Нават у тым жа Шынку, у Холапецах тады, значыць, яму казалі, ой, вы такі спакойны, вы такі як бы засяроджаны, у вас такі выгляд, это самае, мудраца прям, а пры гэтым у яго там у галаве адбываліся проста неверагодныя нейкія рэчы. Вот. Ну, это даволі, як бы, я думаю, знаёмы многім з тых, хто глядзіць, будзе глядзець, многім з нас. Вось што робіць адсутнасць медытацыі буддыйскай практыкі, сябры. Ніякі алкаголь вам не дапаможа, трэба сказаць. Ну, это маё прыватнае меркаванне. Значыць, паралельна адбываліся рэчы, якім ён як бы ўжо не надаваў ніякага значэння, тым не менш. У 1911 годзе да кнігі «Свет як свядомасць і нішто» вярнуліся Карл Горкі і Йозеф Кодзічак, якія надрукавалі у часопісе «След» некалькі ўрыўкаў з яе, разам з інфармацыяй пра аўтара. У тым жа годзе пад псеўданімам Уладзіслаў Север Кліма выдаў у часопісе «Сад Эпікура» востры артыкул антыаўстрыйскай скіраванасці. Артыкул называўся «Сокал», у якім падкрэсліў схаваны сэнс руху сокалаў як узброенага супраціву, супрацьстаўляючы сваю інтэрпрэтацыю павярхоўнай месцячкоўскай гульні ў патрыятызм. Сапраўды, гэта адзін з нешматлікіх тэкстаў, які выйшаў друкам тады, на той момант, так? У 1911, ну вось, падчас усіх ягоных змаганняў яшчэ напярэдадні, так сказаць, алкагалізму, вот, ён надрукаваў адзін з сваіх тэкстаў, ну, зноў жа, антыаўстрыйскі, вось, ну, як бы генам не запярэчыш, так? Вось, ён быў выхаваны як чэшскі патрыёт. Вот, у якім, так сказаць, сказаў, што, ну, вядома, это все цудоўна, значит, там, фізкультурна, это яшчэ ў 19 стагоддзе Тыршам, так, было заснавана это фізкультурнае таварыства, вось, падобна існавалі ў Нямецчыне, ў Аўстрыі, там, называліся паводле птушак у асноўным, там, ястраб, сокал, арол, там і іншыя, вось, і «Взвейтесь, соколы орлами». Вот, не ведаю, адкуль, што за цытата. Вот, і, значыць, Кліма кажа, ну, это ўсё цудоўна, але насамрэч-то гэтая арганізацыя чэшская «Сокал» это просто войска нацыянальнае, якое рыхтуецца, і якое прыйдзе час, і мы вам всім пакажам. Вот. То бок, фізкультура, маўляў, это ўсё лухта. Ну, мы ведаем стаўленне Клімы да фізкультуры і да гэтага. А вось, як бы, сапраўдная ідэя, это тое, што як бы павінны загартавацца як бы людзі для того, каб потым ваяваць за чэшскую незалежнасць. Это 1911 год. То бок, ну, да незалежнасці заставалася яшчэ 7 гадоў. Вот. Яшчэ нават Першая сусветная вайна не пачалася. То бок, як бы, ну, вельмі крамольны. Зноў жа артыкул, так, трэба адзначыць.
Вось. У 1913 годзе пра Кліму нагадваюць, пра тое, што ёсць такі аўтар, анархісцкая талака, вось, і агляд, часопіс, дзе друкуецца некалькі тэкстаў, што пазней увайшлі ў кнігу, трактаты і дыктаты. То бок мы бачым, да, што фактычна ён сам пра гэта не клапаціўся, але ягоныя сябры і знаёмыя ўсё-такі прымушалі час ад часу яго штосьці недзе апублікаваць. Але гэта былі слёзы, абсалютна. Это былі вось менш чым раз на год штосьці ён выпускаў там недзе ў нейкім часопісе. Вот. То бок абсалютна жыў у поўнай невядомасці і ананімнасці, можна сказаць, да? За выключэннем вось вузкага кола вось гэтых сваіх сяброў-прыхільнікаў. Вот. Псеўданім Уладзіслаў Север, да? Север это як, можа быць, як поўнач па-чэшску, а калі па-лацінску, то это значыць дрогі такі, да? Север жорсткі. Вот. Ён любіў імператор, Наполеон. Наполеон мыслення. Значыць, у практычным жыцці, ну, як бы нічога гэта яму не прыносіла, натуральна, і ён вымушаны быў вярнуцца да бацькавай жонкі, калі памятаеце, з першага стрыму там быў такі эпізод, што яны разам сышлі ад бацькі недзе ў 98, по-моему, 1898 годзе, вот, таму што ці ўжо ў 96-м, я ўжо не прыгадую, недзе ў той час, значыць, сышлі ад Клімовага бацькі, значыць, і жылі там недзе у розных месцах, на мяжы з Нямецчынай, у Тыролі і гэтак далей, гэтак далей. Вось. То бок ён вымушаны вярнуцца да яе. Ну, вот. На 4 гады старэйшай жанчыны, так? А яна фактычна ў той час жыве з інжынерам Карлам Ванішам, вось за якога выходзіць неўзабаве замуж. Вот. Это все адбылося ў канцы 13-го года, значыць, пераезд у Гораўшанкі, значыць, са спадарні Клімавай і з гэтым спадаром Карлам Ванішам, за якога яна выйшла замуж, калі пачалася вайна. Это значыць, у 14-м годзе. Ось, то бок Кліма вось такі, як у амерыканскіх камедыях, што называецца, вяртаецца да мамы ў гараж там ці ў скляпенні фактычна, да і тое не да мамы, там што мама яго памерла, а вось да мачыхі, да, ўжо і бацька не жыве, то бок вось такі ён наш круглы фактычна сірата, вось, якому на той момант колькі, ну, 35-36 гадоў, то бок ужо такі хлопчык дарослы, можна сказаць. І тым не менш, да? Іншага выйсця ў яго проста няма. Ну, жыве ён у гэтай вёсцы, зноў жа ходзіць па ваколіцах, стараецца шмат пісаць менавіта лістоў людзям, як бы тлумачыць там сваю практыку, эту філасофскую, свае ідэі, дае ім нейкія парады, так сказаць, але як бы, ну, нейкай там сілы волі на тое, каб, не ведаю, там штосьці пісаць, там, публікаваць і нешта такое ў яго, в прынцыпе, як бы няма, да? Тое, што там захавалася ягоная, як бы, спадчына, вось гэтая літаратурная, это наогул, як бы, цуд. І ён на той момант абсалютна не цікавіўся нейкай літаратурнай дзейнасцю. Вот. Стаўленне да вайны ў яго такое цікавае вельмі было. Ну, ён як саліпсіст, так сказаць, адмаўляў на тое, што наогул вайна нейкая існуе. Вот. Такі суб'ектыўны ідэаліст, да? Казаў, што просто, ну, это все там. Это хуліганство, як ён казаў. Вайна — это хуліганство. Да? Вот, як ён піша. Але ў сталым веку я злачынстваў не рабіў, бо калі злачынствы не прадыктаваныя практычнай неабходнасцю, то яны проста дробнае хуліганство. У тым ліку вайна. Вайну я называю вайнушка, ось, увесь час. Вот. І абсалютна фактычна стараецца на яе не зважаць. Ну, от уяўляеце, да, такое, як бы, псіхалагічны такі абарончы механізм, да, наколькі. Вот. Адзін з афарызмаў ягоных гучыць, да? Кровапраліцце, маўляў. Ну, але ж якая розніца, льецца кроў у жылах ці па-за імі? Вот. Сама ягоны афарызм. І это пры гэтым мы ўяўляем, да, што адбываецца ў той час у Еўропе. То бок, ну, разня проста. Разня, якая, ну, чыста па колькасці, напэўна, нават, ну, непараўнальная з тым, што
адбываецца сёння і што адбывалася там другую, напэўна, сусветную, як бы, ну, параўнальна па злачыннасці сваёй, але паводле колькасці ахвяраў это было штосьці, ну, просто шок для тагачаснага грамадства. Мы ведаем, мы ў стрыме пра сюррэалістаў мы казалі, якое як бы ўражанне гэта зрабіла на тагачасную моладзь, так, інтэлектуальную ў Нямецчыне, у Францыі, ось, у той жа Англіі. Дарэчы, цікава, што амерыканцы многія якраз, ну, калі не казаць про Хемінгуэя, але яны трымаліся, як бы таксама імкнуліся трымацца ў баку. Напрыклад, Робінсон Джеферс быў ізаляцыяністам, так, в гэтым сэнсе вялікім. Ну, мы пра гэта ўжо казалі, таму не будзем вяртацца. Вось, ну, у Туклімы, дарэчы, Джеферс быў і ніцшанцам таксама. Вось, дык вот у Клімы таксама такое стаўленне, як бы, ну, у вас там вайна, мяне это абсалютна не тычыцца. Ось. Ну, я кажу, як абарончы механізм это можна зразумець абсалютна. Вот. Ну, альбо гэта такі варыянт, я не ведаю, напэўна, швейкаўскага такого стаўлення, да, як бы. Яны былі сучаснікамі з Яраславам Гашкам і нават хадзілі у адны кавярні і рэстаран, ну, дакументальна. Вось ёсць кніга, я згадаў пра яе у сувязі з гэтым стрымам. Вот быў такі Міхал Марыш, журналіст, так, значыць, вось кніга, это пераклад з нямецкай, ён у канцы жыцця напісаў па-нямецку, называецца «З успамінаў анархіста, рэпарцёра і ваеннага злачынца». Вось, і значыць, ну, это я вот абвінавачылі, насамрэч, конечно, не так, вот, але ён піша пра тое, што Кафка, Гашек і Кліма хадзілі там в одну кавярню Эдісана, і ён іх всіх асабіста ведаў. Вот. І нават публікаваўся разам з ім у адных і тых жа выданнях, ну, потым да этого вернуся, калі настане час. Вот. А тут мы на момант знаходзімся яшчэ ў першай сусветнай вайне, так, якую, як я кажу, Кліма імкнуўся адмаўляць, ігнараваць проста. Вот. Што было далей? Цытуем ягоную аўтабіяграфію. Улетку 1915 года без грошаў у кішэні пераязджаю ў Высачаны, дзе з таго часу і да сёння, калі не лічыць двух кароткіх перапынкаў, жыву ў гатэлі Краса. Краса — это краса, так, прыгажосць, які належыць надзвычай мілым сужэнцам Пучалкавым. Это напісана ў 24 годзе, то бок фактычна на той момант ён жыве ўжо там каля 10 гадоў у гэтым гатэлі. Прычым ён жыве, яго проста туды тыя сужэнцы пусцілі пажыць, то бок яны не бралі з яго платы за пакой. Вось. Вось дзякуючы гэтаму фактычна ён нейкім чынам яшчэ і выжываў. Вот. Ну, чаму так здарылася, цяжка сказаць. То бок, відаць, проста яны яго пашкадавалі, альбо проста з такой павагі да яго, то бок сапраўды ён быў вельмі, ну, неардынарны, як бы цікавы чалавек. Ну, калі ў пражскіх трамваях забаранілі курыць, вот, быў такі перыяд, ён адмовіўся ў іх ездзіць. Ён сказаў, што это ўжо, так сказать, прыніжае ягоную годнасць, і паўсюль хадзіў пешкі, абсалютна паўсюль. Вот. Нейкі ён пісаў свайму сябру Бёлеру, што там у Дрезден хацеў бы схадзіць пешкі, таму што ён там жыў. Кажа, ну, это ерунда, это я там за пару дзён, там, можа, за тыдзень максімум там дайду да цябе ў госці. Вот, значыць, то бок, ну, своеасаблівы быў чалавек, і я думаю, што многія да яго, так сказать, ставіліся так вот, ну, і сябры яго на это відаць, вот, так, як бы, вельмі пяшчотна, можна нават сказаць, да? Вось. Ну, але яму гэта было, канешне, крышку ўсё-такі сорамна гэтым карыстацца, таму што вось было. Пабыўшы месяц у Высачанах, я цераз братоў доктара Антаніна Крыжа і інжынера Яраслава Крыжа атрымаў месца машыніста лакамабіля для чэрпання вады з рэгуляванага току рэчкі Цыдліны ў Жыжліцах, прычым пачаў кіраваць машынай адразу, хаця не ведаў пра яе абсалютна нічога. То есть яму даверылі такую важную рэч. А што такое лакамабіль, дарэчы? Вось я задумаўся. Вот. У кнізе, значит, «Забіць у Палмензага» Зміцер Бартосік таксама згадвае лакамабіль,
І чамусьці ён там прыпісвае, што это, маўляў, чыста нейкае савецкае вынаходніцтва, вот, што, маўляў, там дровамі тапілі рухавік, да, там нейкі. Рухавік дзейнічаў, туды падкідалі дрова. Ну, як бы, маўляў, дурні, да? Не, гэта была як бы, ну, якраз заходняя тэхналогія. Фактычна гэта быў такі перасоўны паравы рухавік. Ну, вось. І на калёсах, так, на колах, то бок фактычна такі паравозік ён выглядаў, які проста можна было, але гэта быў менавіта рухавік, то бок яго там падганялі кудысьці, падлучалі, і ён, значыць, з дапамогай вось гэтай пары пачаў вырабляць энергію і там, напрыклад, там падымаў там шлюз, яшчэ штосьці. Спатрэбіўся ён у іншым месцы, яго перагналі ў іншае месца, таму ён называўся локамабіль, так. І, ну, насамрэч вельмі практычная штука. Ось, на той момант. На гэтых лакамабілях вельмі многія працавалі тады. Прыстасаванні там турбіны і так далей. То бок, ну, такое штосьці, да, сярэдняе паміж там, як сказаць, паміж ну, паміж трактарам, да, і рухавіком, але ён не выконваў задачы трактара, ён просто стаяў, это просто, ну, як генератар фактычна быў тады, паравы генератар, вось. Так што, як бы, да. Ну і не ведаю, наколькі складана там было кіраваць этой машынай. Вот. Яго выкарыстоўвалі там, як ён кажа, вось, для чэрпання вады. Да? Вось. Але, значыць, як ён піша, 2 месяцы ўсё ішло адносна добра, потым я звольніўся і вярнуўся ў Высачаны. Чаму невядома? То бок, зноў жа, это была нейкая праца, вось, нібыта праца нескладаная, вот, тым не менш ён яе не здолеў выконваць. Больш за год без працы. Калі не называць працай, прынамсі, што да рэгулярнасці, пісаніну і несупыннае піяцтва. Перадусім з вартым захапленнем Фердынандам Бёлерам, немцам з Райху. Вот, ну, з Нямецчыны, то бок не аўстрыякам, а менавіта немцам, ягоным сябрам. Тут упершыню ў жыцці я пачаў сустракацца з некаторымі людзьмі штодня. Збольшага з немцамі, пазней таксама з гебраямі. У лістападзе зноў жа 15-го года я стаў апекавацца адной цалкам закінутай маленькай фабрыкай. Маё апекаванне зводзілася да несупыннага п'янства. Такі стораж Сергеев, як у песні «Акварыума». Значыць, за ўвесь час у мяне не ўзнікла нават думкі даглядаць за фабрыкай. Там мне падабалася, я меў найвялікшую кватэру ў Празе, увесь час сам сабе гаспадаром, заробак, паліва і электрычнасць да таго ж. Маё невартаванне было справядлівай кампенсацыяй за тое, што я, дурань, хаця і мог там вельмі лёгка ўкрасці і прадаць шмат каштоўных рэчаў, не ўкраў і не прадаў амаль нічога, калі не лічыць выпітай мною пляшкі этэру. Як бы, ён лічыць, што насамрэч-то дурні, як бы, яны даверылі этую там фабрыку, там, ну, якая не працавала на той момант, вот. Дарма, таму што ён-то, кожны нармальны чалавек на ягоным месцы бы ўжо там пакраў і параспрадаваў бы гэтыя рэчы, але ён так не зрабіў. Вось. І ўжо за гэта толькі яму трэба паставіць помнік, так сказаць. Ужо толькі за гэта яго немагчыма, так сказаць, нічога хацець. Не тое, што ён там іншым замінаў красці, але прынамсі, што сам не ўкраў. Вось. У чым паводле клімы палягаюць абавязкі вартаўніка. Вот. Ну, і заробак, кажа, што нават атрымлівалось. Гэта цікава, да? Вот. То бок, перыядычна штосьці ён там неяк падпрацоўваў, так? Але зноў жа, так, это доўга это не працягнулася, да? На агул уся мая працоўная дзейнасць дагэтуль была чыстым фарсам. Дамаўласнік, які абсалютна не дбаў пра свае дамы. Машыніст, які не меў найменшай уявы пра сваю машыну і які пры гэтым яе абслугоўваў. Хаця мне і падабалася з ёю гуляцца, калі мне карцела. Вот. Ну, то бок, як бы, не зусім было для яго это прымус, да? Падабалася гуляцца, калі мне карцела. Гэтак жа і наступнае маё пераўвасабленне. Саўладальнік і справавод прадпрыемства па вырабе заменніка тытуню. Вось. Так вось яно абмяжоўвалася буханнем з вышэйзгаданым Бёлерам, маім кампаньёнам. Вот. Значыць, у жніўні 17-го года я звольніўся з фабрыкі, это той, который вартаваў, да? А праз 3 месяцы пачаўся згаданы выраб этого тытуню.
вось, які доўжыўся да лета 18 года і прынёс 500 крон прыбытку, паглынуўшы недзе 20 000. То бок яны разам з гэтым Бёлерам, значыць, Бёлер, напэўна, яго падбухторыў, кажа: «Ай, слухай, да кідай ты сваю там фабрыку, трэба, значыць, вось, укладзёмся і пачнём вырабляць штучны тытунь». Вот. Ну, відаць, з тытунём тады былі праблемы, ўсё-такі вайна, якія не ігнаруй, так, калі гэта адбываецца. Он кажа: «Зараз мы разбагачеем штучнага тытуню». І вось ён звальняецца з гэтай фабрыкі, фактычна там праз 2 гады, 1,5, так, і, значыць, кідаецца ў прадпрымальніцтва, у бізнес, ось, разам з Бёлерам. Ну, паралельна яны там бухаюць, і там нават кніжку напісалі там разам па-нямецку, так, по приколу, от, каб не бухаць просто так. Ось, «Падарожжа слепого гада по праўду» называлася кніга. Вот. Ну, такая, з майго гледзяшча, пасрэдная даволі. Вось, ну, і тым не менш, то бок нічога з гэтага не выйшла, да? Як бы з гэтага заменніка тытуню, і я вот так падумаў сам сабе, а що ж яны не паспрабавалі все-таки вырабляць гэты сальватурін? Чаму ж яны не вярнуліся да гэтай ідэі з гэтымі трубачкамі, якія вось у боты там уставляліся, ці куды там з гэтымі мяшэчкамі? Вось, это магло б ім прынесці нашмат болей, я думаю, грошай, чым. Вот, ну, вот такія былі нашы прадпрымальнікі. Вось, Владзіслаў Кліма адзін з іх. Вось, тым не менш, вайна заканчивается, и у кастрычніку 18 года абвяшчаецца незалежнасць Чэхаславаччыны. Вот. Под кіраўніцтвам Масарыка, так, адбываецца такая як бы нацыянальная рэвалюцыя. Ну, вось, абвяшчаюць чэхі, абвяшчаюць чэхі і Славакі абвяшчаюць незалежнасць. Вот. Ну, здавалася, радасная навіна для Кліма. Ён же быў патрыётам, як бы, ўсё жыццё, так, і пацярпеў нават за гэта, вось, і супраць Габсбургаў там пісаў, значыць, артыкулы і ўсё такое, школьныя сачыненні, вот. Але ён да гэтага ставіцца, можа быць, дзякуючы таму, што вот ён з гэтымі немцамі нямецкамоўнымі быў у нейкім бліжэйшым уже кантакце, як бы. Вот. Ну, Прага была двухмоўным горадам, як бы, уся краіна фактычна, вось, то неяк ён са скептыцызмам паставіўся да перамогі, вось, чэшскай нацыянальнай ідэі, вот, і, значыць, там быў такі эпізод, які ён апісвае ў лістах, даволі смешны, што, значыць, хтосьці яму там грошы там чарговы раз даслаў, каб ён там зусім не галадаў, вот, і ўпершыню гэтыя грошы ўжо і пайшлі па чэхаславацкай пошце, не па імператарскай, а вось менавіта по незалежнай, так сказаць, пошце. Ну і што вы думаеце? Канешне, там каперта там прыйшла ўжо адкрытая, ніякіх грошай там не было, толькі ліст. Вот. І гэта вельмі, так сказаць, ну, а Кліма разлічваў на гэтыя грошы, ён так вельмі ўзлаваўся, значыць, ён там піша, што ось, і пракляў я новую рэспубліку чэхаславацкую, дзе столькі крадуць. Ну, гэтым ёсць пэўны сэнс, правильно? Мы дасягнулі незалежнасці, мы там дамагліся, мы чакаем нейкага паляпшэння, што мы все будзем як бы лепшыя людзі, ну, вот. І жыццё будзе лепш, адпаведна, але вось раптоўна пры манархіі грошы даходзілі, вот, а тут грошы не дайшлі. Вось такі наш Кліма швейк інтэлектуал. Я, может быть, крышечку не развіў сваю мысль, якраз думку параўнання якраз і стаўлення Клімы, ось, і стаўлення Швейка да вайны. Ну, у адрозненне ад Клімы, Швейк все-таки на вайну патрапіў, а Кліма, думаю, што, ну, напэўна, ўжо быў не ў тым узросце і не ў тым, як бы, ну, стане здароўя. Вот. Як казаў Буковскі, згадваю это апавяданне. Ці памятаеце вы Перл-Харбор, да? Ці верыце вы ў вайну? Не. Ці хочаце вы ваяваць? Так. То Кліма якраз не хацеў ні таго, ні другого. І не верыў. Так, значит, ну, і тым не менш, я кажу, вайна скончылася, абвешчана незалежнасць, і як бы пэўныя змены адбываюцца ў грамадстве, так? Не толькі тое, што там грошы, але і да лепшага. То бок, ну,
ўсё спрыяе як бы менавіта чэшскаму, так, як бы славацкаму, славянскаму і так далей. То бок, ну, можа быць, гэта шанс для Кліма нейкім чынам у гэтым новым грамадстве сябе знайсці. Ну, зараз паглядзім, да? Вот, ён сам піша пра той час так. 3 шляхі былі цяпер перад мною. Працяг папярэдняга, у канцы якога сядзела і строіла здзеклівыя грымасы з шалення. Ось. Абсалютны гераізм і абыякавасць учынку. Учынак ён мае на ўвазе самагубства. То есть ён лічыў, што вот там это просто вот прывілей, які багі далі людзям, там это самае, як не размнажацца, так і магчымасць як бы самахоч вот скончыць, так сказать, жыццё, да, у канцы якіх чорна ўзвышалася смерць. То есть як бы ён называе абсалютным гераізмам. Ну, ось. Не ведаю. Значыць, ну і трэці варыянт это быў часовае вяртанне да чалавечага. Што абраў наш філёзаф, як вы думаеце? Я абраў вяртанне да чалавечага. Вось. Эгадэіст і, значыць, дыасаліст, як сказаць, вот, які валодаў дыаэсэнцыяй, ён ўсё-такі спрабаваў зноў жа, у чарговы раз у сваім жыцці нейкім чынам стаць прыстойным чалавекам і весці нейкі такі ўпарадкаваны лад жыцця. Да? Значыць, што ён піша? Пасля заканчэння вайнушкі я крыху пісаў у газеты, дзякуючы спадару Козічку. Гэта быў яшчэ адзін фарс. Вот. То бок, Кодзічак, Йозеф Кодзічак, это быў якраз вот рэдактар газеты «Трыбуна», ліберальнай газеты, вось, якая пачала выходзіць адразу пасля абвяшчэння незалежнасці ў 19 годзе. І ён збіраў вакол сябе, ну, вот, самы такі цвет тагачасных чэшскіх інтэлектуалаў, і Гашек тут і пісаў, ну, хто тады толькі не пісаў. Вось Міхал Марыш згадвае, і это самае, і Кліма таксама атрымаў шанс там публікавацца час ад часу. Вось гэтыя ягоныя кароткія нейкія пстрычкі, да, які ён пісаў такія развагі, вось артыкулы ён потым сабраў у кнізе, да, значыць, як піша Зумр, магчымасць шырэй публікавацца Кліма атрымаў ужо пасля Першай сусветнай вайны, калі адзін з ягоных сяброў, тэатральны крытык і рэжысёр Йозеф Кодзічак даў яму прастору для выказвання на старонках ліберальнай трыбуны. Імя Клімы данеслася да культурнай грамадскасці, і паступова яму адкрываюцца для прынагодных выступаў і іншыя выданні, такія як «Права народа», «Чэшскае слова», «Новая свабода», «Выток», «Творчасць», «Філазофскі рух», «Габрэйскія навіны», «Прагрэс» і нават камуністычны «Голас праўды». Бальшыня апублікаваных у іх артыкулаў і даследаванняў выйшла пазней у кнізе «Трактаты і дыктаты» ў 22 годзе, чыё выданне фінансаваў Эмануэл Халупны. Вось. А потым яшчэ ў 27, незадоўга да ягонай смерці, у кнізе «Секунда і вечнасць». Ну, то бок, мы бачым, да, што нібыта як бы спроба прафесіяналізацыі адбываецца, вось тое, чаго ён цярпець не мог заўсёды, вось гэтага журналізма нейкага, пісання пад прымусам, вось, але гэта толькі здаецца. Насамрэч, як бы ён застаецца верным сабе і застаецца верным алкаголю найперш. Значыць, як ён сам піша, улетку 19 года вырашальная перамога як на практыцы, так і ў тэорыі. Нічога істотнага ўва мне і маіх поглядах ад таго часу не змянілася і не зменіцца. Выраз іх няпоўны, але ўсё ж сякі такі ў 3 апошніх дыктатах кнігі «Трактаты і дыктаты». Ось. Ад таго часу уладарыў Дыяніз. Ось. Бог віна, да? Гэта ў маім выпадку азначае, што мой Бог у Богу зрабіў яго ўва мне сваім намеснікам. Цікавая іерархія. Каго? Намеснік Бога Дыяніз, а потым ужо там гэты Кліма. Такое, нейкая цікавая такая тройца богоў у нас атрымліваецца. Вось. Гэта зайшло так далёка, што я перажыў адзіную траўму свайго жыцця. Фрактурам радii sinistris, по-моему, это пералом прамянёвай касці, так? Вось, калі насцябаны ў гразь, бег апоўначы па галалёдзе са Сміхава ў Высачаны у лістападзе 19 года. Вось. Ці як ён потым, не, 31 кастрычніка ўсё-такі. Ну, неважна, ну, карацей, ўжо быў галалёд. Уяўляеце? Ужо, так сказаць,
Ну, як я казаў, хадзіў пешкі, тут нават бег вось апоўначы, вот, на сцебаны ўграч. Як можна бегаць на сцебаны ўграч? Ну, вот так вот, што паламаў сабе косць. Значыць, тым не менш, кажа, дадалося сяброў. Вось. Не было б патрэбы пісаць у газеты, калі б я, адлюднік ад прыроды, пагадзіўся час ад часу на некаторыя з запрашэнняў, ці адказаў на які важны ліст раней, чым праз паўгода. Тая ж самая працэдура, што і з бацькавай спадчынай. То бок, у гэтым хаосе сваім, так, ён проста не паспяваў некаторыя практычныя рэчы вырашаць. Ну, адпаведна, яно і заканчвалася так. Як я правёў 20-й год, выключна ў чароўным стане самаабдымкаў, узмоцненым алкаголем ды замужнімі і незамужнімі дзяўчатамі. А вось у траўні 21-го году Бёлер пераехаў у Нямецчыну. Я так часта его згадываю, потому что у найгоршыя часы ён зваліўся з чыстага неба і, відаць, быў за ўвесь час маім адзіным сябрам. Вось. Тым часам, кажа, як мой бацька, які, прынамсі, крыху мяне разумеў, быў у адрозненне ад яго маім ворагам на кожным кроку, як і ягоная жонка. Ну, бачыце, з блізкімі людзьмі ў яго стасункі былі складаныя. Вот. І ўлетку таго ж самого года 21-го мы з доктарам Дворжакам працавалі над славутым Мацеем. Ну, як славутым Мацеем. Это просто яму, ведаючы, што ён там можа напісаў нейкую п'есу, вось гэтую чалавечую трагікамедыю, яму, значыць, прапанавалі у тэатры напісаць п'есу, каб яе можна было паставіць. Вось ягоным суаўтарам быў доктар Дворжак, так? Значыць, з ім, з гэтым Дворжакам, мы пілі не так інтэнсіўна, як з Бёлерам, затое больш экстэнсіўна, цягам месяцаў, да раніцы і даўжэй. Тым не менш, найбольш інтэнсіўна і экстэнсіўна я бухаў заўжды сам. Гэта каб які-небудзь афэлак не сказаў, што мяне той ці той спадар спаілі, так? Ён свае заслугі нікому не аддасць. Ось, наш кліма. Прэм'ера Мацея добрасумленнага адбылася 22 лютага 1922 года. А недзе праз месяц пасля яе выйшлі трактаты і дыктаты. Ось, на Мацея я зарабіў прынамсі нешта, на трактатах і дыктатах, апроч авансу 1000 крон ад доктара Халупнага, значыць, нічога. П'янства дасягнула, дзякуй багам, вяршыні, зімовая спячка. Бо нешта ён зарабляў все-таки, нейкія ганарары там былі. Да? Ось, кніжку выдаў сваім коштам гэты Халупны, але ну, все гэта неадкладна прапівалася. Настолькі, што той немец такое адчуванне ўцёк ад яго проста ў Нямецчыну ўжо ў 21 годзе, бо не вытрымаў. Разам з ім бухаць. Вось яна, сапраўдная багема. Он кажа, ні дня не быў цвярозы там на працягу там, не ведаю, 10 гадоў, да? Ну, што людзі думалі пра ягоную творчасць, да, значыць, вядома ж, а не ў той час, піша Зумер, а не ў той час ягоны даробак не даходзіў да грамадскасці без публічных скандалаў і супрацьдзеяння пэўнай часткі чытацкай аўдыторыі. Камедыю «Мацей добрасумленны», якую Кліма напісаў у суаўтарстве з Арнаштам Дворжакам і чый прэм'ерны паказ адбыўся ў 22 годзе ў Нацыянальным тэатры, давялося зняць з рэпертуару пад ціскам афіцыйных тэатральных колаў. Усеагульная карупцыя і дэмагогія, якія панавалі ў палітычных варунках, высмейваліся ў камедыі так люта, што гэта нават пагражала маральнаму аўтарытэту нядаўна створанай дзяржавы. Вось яно, так сказаць, стаўленне нашага Клімы да Чэхаславацкай рэспублікі. Так вот ён, так сказаць, аддзячыў, можна сказаць. Ну, бок не паспелі эту камедыю паказаць, які яе давялося зняць з рэпертуара. А вось. Ну, не дзіва, калі яны пісалі так, як яны пісалі. Да? Вось. Перадаю прывітанне пістончыку Сергею Прылуцкаму. У яго быў недавно дзень народзінаў. Вось, яшчэ раз яго віншую. Вельмі спадзяюся, што у гэтым годзе нам удасца выдаць як мінімум одну ягоную кніжку, а можа быць нават і дзве. Вот, залежыць крышачку ад гранта, які мы цяпер папрасілі. Вот. Ну, як мінімум, хацелася б выдаць прозу, але таксама і вершы. Вот. То бок, немагчыма, кажучы пра літаратуру і алкаголь, не згадаць пра Сергея. Таму будзьма, Серожа. Мяне толькі чай.
Вось ужо 10 гадоў. Значыць, дык вось і Кліма прыйшоў да высновы, што трэба яму завязваць. А можа быць, это яго хтосьці яму падказаў, але тым не менш. Значыць, напрыканцы 1922 года ён піша упершыню змаганне з ім. Ён нават не называе з чым. Гэта было штосьці жахлівае. Вот. Працягвае, значыць, сэнсам 23-го года. Ну, это я не кажу пра самае асабістае для яго, значыць, філазофія. Вось, але сэнсам 23-го года было змаганне з ратавальнікам майго жыцця алкаголем, які пагражае яго ўжо знішчыць. Бок згадваем, так, пасля ўсіх гэтых всіх ягоных крызісаў і няўдачаў у 10, 11, 12 годзе вось з гэтым мысленнем, значыць, алкаголь яго ўратаваў. Так вот, ужо праз 10 гадоў яму даводзіцца штосьці з гэтым рабіць, так? І гэта выяўляецца вельмі складана. Практычна немагчыма, да? Ён кажа, штосьці жахлівае, то бок кінуць піць. Вось. Змагацца можна, ён піша, хоць і складана. Вось. 24 год да сённяшняга дня, 21 лютага, калі ён піша гэту аўтабіяграфію, быў спазматычна гераічным змаганнем супраць усяго. Зрэшты, такіх гадоў я спазнаў у жыцці ўжо якіх 5-6, а матэрыяльнае становішча ўсё тое ж. Вот. То бок, гады ідуць, так сказаць, а мы бачым, нічога не мяняецца ў гэтым сэнсе, да? Толькі што вот здароўе занепадае, можна сказаць. Як ён сам характарызуе сваё жыццё ў 24 годзе? Это прыватніцтва пры абсалютнай нястачы грошай і пры татальнай абыякавасці да іх здабывання, несупыннай нядбайнасці, пакіданне ўсяго лёсу у двукосі на правідэнцыі, лёсу ці правідэнцыі. То бок усё ён пакідае, усе справы, ён пакідае лёсу ці правідэнцыі, боскай, так? Боскаму прадбачанню, там, боскаму промыслу, так сказаць. Ніколі ні ў кога я не прасіў грошай, калі толькі хтосьці мне сам папярэдне не сказаў, што яго скарбонка заўжды для мяне адкрытая. Былі такія людзі, да? Не браў нічога ў жанчын, не гледзячы на мноства шматабяцальных прапаноў і на маю ўласную скрайнюю галечу. Паводзіў сябе ў чымсьці як мільянер, які не ведае, ці не зруйнуецца ўсё праз 4 дні. Аднак жыў так і жыву, як чэрці ведаюць. Галоўным чынам, дзякуючы шэрагу сваіх болей-меней сяброў, а перадусім менавіта, і вот он іх называе ў альфабетнай паслядоўнасці, так, Бёлеру, Біттерману, Бжезіну, Дворжаку, Зламалу, Козічку, Крыжу, доктару Крыжу, Антаніну Паўлу, Сэрбу, Фідлеру, Халупнаму. Вось. Зразумела, што я і сам таксама нешта зарабляў, аднак усе мае фарсавыя скандальныя прафесіі былі загадзя асуджаныя на нішто. Ну вось вам яшчэ адзін доказ, значыць, што Кліма жыў фактычна як буддыст. Ну, ён быў не зусім манахам, трэба сказаць, але жыў ён з падаяння, безумоўна. То бок дачыненні да жанчын ён не быў абсалютным монахам, не жыў ён на цэлібаце цалкам. Вось, хаця, як ён сам кажа, там эратычна ён жыў найперш ва ўяўленні. І тым не менш, практычная адсутнасць нейкай прафесійнай дзейнасці, як бы, да, сродкаў да жыцця яго змушала, ну, як ён кажа, я сам не жабраваў, як бы не выпрошваў, ну, хто ведае, як там было насамрэч. Але былі людзі, якія, ён кажа, яго рэгулярна падтрымлівалі. Усё маё жыццё было настолькі паслядоўным адхіленнем ад усяго чалавецкага, існаваннем ад першапачаткаў толькі для сябе, а ад 31 года веку, то бок з 1909, да, ось это з момента Саторі, да, усведамлення эсэнцыі, толькі для сябе з вялікай С, ну, вось, што не ведаюць і знойдзецца ў гісторыі, не ў чэшскай, зразумела, падобны прыклад. Я заўсёды ішоў толькі адной дарогай, і ўсяму майму жыццю ўласцівая выключная аднастайнасць. Я не магу збочыць, нават калі б хацеў. Пойм Гераклавай ростані для мяне цёмны лес. Якім карлікам быў Геракл, калі быў здольны адчуць прынамсі дотык спакусы? Які карлік Христос, калі яго наагул паспрабаваў спакусіць д'ябал? Падобных рэчаў трэба было вырасці 1000 гадоў таму. Кажа Кліма. Ну, цікава. Мы яшчэ эту фразу, я думаю, згадаем, з чаго трэба было вырасці. Вось.
Спакуса, ён кажа, што спакусіць не спрабаваў д'ябал. Спрабаваў. Вось тым жа 10-м годзе, так, ён на тыдзень паспрабаваў стаць практычным чалавекам, вось, але кажа, што не здолеў, так. То бок, відавочна, што пад уплывам алкаголя ён вельмі часта перабольшвае свае, значыць, фармулёўкі, вось, і што вось гэта, што не было ніводнага такого прыкладу ў гісторыі, там іх і так далей, это ён даволі часта так пра сябе выказвае. Чэхі кажуць, сам сабе фандзі, то бок сам да сябе заўзее, да, то есть в этом сэнсе. Але можна сказаць, што да, што ўсё маё жыццё было паслядоўным адхіленнем ад усяго чалавецкага, да? У бок, так сказаць, боскага, як ён сам лічыць, да? Гэта пацвярджаецца ў ягоных тагачасных творах, маецца не ў творах, а менавіта ў лістах, там што твораў часова ніякіх няма, да, вось апрача вось гэтай п'есы на замову напісанай, так. Значыць, неўзабаве да прэм'еры гэтай п'есы, так, прэм'ера была 22 лютага, а тут ліст 2 лютага 22 года. Значыць, філасофскі ліст пра ягоную практыку, так званую. Вось, ён там піша, што моя практыка на той момант уже 2 гады нязменная. Это пачатак 22 года, то бок недзе з 19 года. Тое, што вот ён пісаў, да, што тады ён якраз дасягнуў нейкай вырашальнай перамогі, мы не ведаем, калі там дакладна, як на практыцы, так і ў тэорыі, нічога істотнага ва мне, маіх поглядах, з таго часу не змянілася і не зменіцца, так. Вось, такім чынам, гэта ўжо як бы канчатковы этап ягонага жыцця і мыслення, і ён яго ў гэтым лісце, значыць, апісвае так. Значыць, вось гэта як бы цікавую, значыць, такую канструкцыю ён сваё мысленне апісвае, да, што вот это самае, што сутнасць усяго, так сказать, на першым месцы у яго, значыць, стаіць вось гэта ягоная боская сутнасць, якую ён, тоеснасць ягоная і Бога, да, вот Атман Брахман, про які мы казалі, да, вось, выразнікам якога ёсць адно слова, штосьці на кшталт мантры, якое, в прынцыпе, само па сабе не мае ніякага значэння, прынамсі, ніхто пакуль не ведае, што яно азначае, і гэтае слова гучыць Вігодасі. Вігодасі. Мы не ведаем. Это слово так гучыць так даволі цікава, так экзатычна, па-санскрыцку амаль, да, як бы, вось. Што, чаму яно гучыць менавіта так, невядома. Вот ён просто прыдумаў это сам сабе, называе яго В просто. Вот, як Вальдеморт, той, про якого мы не кажам, тут Вігодасі, так? Значыць, не ведаю, можна дешифраваць там на паставе латині, там, што там вігор, какой-нибудь вігор, да, там, типа моц, да, значыць, дасі, там, какое-нибудь італьянскае, сам сабе самога, там, уласная моц. Я думаю, што это не мае, насамрэч, сапраўды дешифровкі. Это просто нейкае вось такое слово, сугуччае, якое яму спадабалася. Такое вось, як слова дада, да? Так і тут, слова Вігодасі. Ось. І вось гэта, значыць, это ягоная сістэма, ён параўноўвае яе з раслінай такой. Ось, свое мысленне, свою эту мысль, да. Значит, корень — это абыякавасць. Сцябло — это то, что называется самоабдымки. То есть на самому себе, да, вот это любоў до самого себе, напэўна, да. Потым лісце гэтай расліны — гэта вечная перамога, самасцвярджэнне, сабеафірмацыя, як ён кажа, то бок несупынна такі вось пераможны настрой. А кветка гэтай расліны — гэта дэвіз. Усё ёсць толькі маім ззяннем. Вот. Ён кажа, гэта вось такі называецца моя практыка. Гэта, ў прынцыпе, тое, што ён як бы ўжывае ў практычнай як бы філасофіі, у тэарэтычнай філасофіі адпавядае таму дэвіз, значыць, усё ёсць толькі гульнёй, які ён сфармуляваў ужо у свеце як свядомасці нішто. То бок, зноў жа, як ён сам казаў, ягоныя ідэі моцна не змяняюцца, але вось яны трансфармуюцца і як бы ператвараюцца, знаходзяць новае ўвасабленне, і вось у практычнай філасофіі вот ён бачыць сваю, значыць, сістэму практычна філасафічную вось як такую расліну. Гэта даволі цікава, таму што як бы коранем гэтай расліны з'яўляецца абыякавасць раптоўна.
Гэта зноў жа нагадвае буддыйскія 4 брахма-віхары і, значыць, сярод якіх ёсць адна з іх, это упекха, да? Ці упекша, называюць, это ураўнаважанасць, то бок унутраная. Это не абыякавасць зусім, як там кажуць часам пра буддыстаў, што ім всё, а это менавіта ураўнаважанасць, як бы. Такі вось кантроль над сабой. І менавіта гэта дзіўным чынам з'яўляецца для Клімы таксама падмуркам ягонай практычнай філасофіі. То бок без яе як бы ніяк. А раней так просто не было. Гэта новая рыса, да якой ён дайшоў сам, я думаю, з узростам і з усімі гэтымі перипетыямі гэтага змагання, такім вот знясіленнем сябе самога, так? Гэтым гвалтам над мысленнем, як ён кажа. То бок пэўнае супакаенне, вот эта шамата, да, тое, што называюць буддысты, якія дасягаюць у медытацыі спакою, яно не магло не прыйсці, таму што, фізіялагічна ўжо як бы ягоны арганізм і мыслі як бы не вытрымлівалі вось такого вось сталага вот этого напружання пераможнага. Ён сам у гэтым лісце кажа, што ён раней просто сябе знясільваў, лес там сябе не забіў адзін час, калі там, напрыклад, забараніў сабе спаць. Вось такія рэчы ён практыкаваў, да? Вось типа сілай мыслі, я там вось воляй, сілай волі. Вот, і кажа, што сон надзвычай важны, то бок наогул кажа, вот эта павольнасць, это самае вельмі важнае, так? То бок гэта ўсё як бы падмурак, корань, так? Вось гэты спакой, раптоўна, то бок дагэтуль такога не было. Я думаю, што менавіта як бы і злоўжыванне як бы алкаголем таксама згуляла сваю ролю ў тым, што чыста фізычных сіл у яго ўжо было як бы меней, так? Просто быў стомлены гэтым. Вот. То бок гэта новы такі элемент. Все астатнія элементы, як мне здаецца, ён іх па-рознаму упарадковвае, але ў прынцыпе яны як бы утрыманыя ўжо ў ранейшых ягоных ідэях, вось у гэтым всім эгасалізме, дээсэнцыі, значыць, все ёсць маім зяннем, вот, толькі там гульнёй майго ўяўлення і так далей. Вось гэта ягоная класічная сістэма, але тут дадаецца вось гэтая абыякавасць, да, такая вот, падставовая. Значыць, мэтай па-ранейшаму застаецца ператварыць баязлівую жывёльнасць з яе пакутамі ў боскую дабрашчаснасць з вялікай літары, незварушнасць сама і зянне. Гэта, канешне, мэта цікавая, але мы памятаем эту фразу, што з гэтых рэчаў трэба было вырасці ўжо 1000 гадоў таму. Вось. І сапраўды, калі мы падумаем, што менавіта гэта, то есть ператварэнне баязлівай жывёльнасці, як ён кажа, гэтых вот рэакцый, да, чалавечых, менавіта у стан нейкай такой незварушнасці, то бок ураўнаважанасці, да, менавіта як бы што такое брахма-віхара, да, это ёсць боскі стан, да, стан нейкай невымернасці. Ось, якраз вынік і інструмент адначасова буддыйскай практыкі, да, культывацыя вось гэтых 4 станаў. То бок гэтага стану ўжо якраз дасягнуў сам Будда 2500 гадоў таму. Вось, і як бы перадаў сваім вучням, і яны гэтым займаюцца і практыкуюць. Вот. Далей. То есть як бы гэтая мэта, якую ён там называе там просто нейкі новы рэвалюцыйны, яна насамрэч не новая, не рэвалюцыйная. Можа быць, гледзячы выключна нейкай там заходняй гісторыі, так, заходняй мыслі. Магчыма, наколькі Кліма яе сабе ўяўляў і ведаў, хаця у гісторыі хрысціянства таксама былі плыні адпаведныя, там, квіетызм, напрыклад, і так далей. Вось, але ён проста вось гэта так фармулюе і проста не заўважае нічога іншага. І гэта вельмі дзіўна. Таму што, добра, там, хрысціянскай ён там не займаўся там гэтай всей патрыстыкай, там, тэалогіяй. Але, у той час якраз, і асабліва у 19 стагоддзі, да, пачатку 20-го, і асабліва ў нямецкамоўнай прасторы культурнай буддызм набываў, выключную папулярнасць, так? Ужо адразу там пасля Шопенгауэра, ды ўжо і раней, фактычна. Ось, немцы аднымі з першымі пачалі вывучаць санскрыт, ось, неўзабаве пасля ангельцаў. І, адным словам, як Кліма гэтага мог усяго не заўважаць. Да ўжо былі першыя буддысты нямецкага паходжання ў той час, насамрэч. І публікавалася гэта было паўсюль. Кнігі выходзілі. Проста яго гэта не цікавіла, я думаю, проста не цікавіла. Ён быў сфармаваны іншай традыцыяй, іншымі аўтарамі. Вось.
Я не памятаю, што там Ніцшэ пра будызм піша. Здаецца, ён вельмі вандроўны ягоны цень, так, ёсць які твор, ён там у адным з пасажаў ён даволі прыхільна, здаецца, выказваецца пра будызм, як пра магчымую там нейкую еўрапейскую рэлігію. Вось, то, што я чытаў. Іншыя кажуць, што у іншых месцах, што як бы не настолькі ён прыхільна ставіцца, цяжка сказаць, але ну для яго гэта просто абсолютно маргінальная для Ніцшэ тэма. Вось у адрозненне ад Шопенгауэра, які вельмі будызмам захапляўся. Але мы бачым, так, яшчэ ў 1904 годзе Кліма зрабіў выбар паміж двума інтэрпрэтацыямі волі, умоўна кажучы, паміж Шопенгауэрам і Ніцшэ, і зрабіў выбар на карысць Ніцшэ. І гэтым ён зрабіў выбар на карысць якраз заходняго падыходу, рацыянальнага падыходу, на усвядомленага, то бок воля для яго это свядомасць, да, і вось гэта пераадоленне чалавека, это звышчалавек, там стаць Богам і так далей. Это ўсё адтуль. Таму ніякага, так сказаць, будызма там няма, ён заняты, так сказаць, сваёй уласнай этой вот методай нібыта, вот. Ну і як мы лічым, я лічу, ці як я спрабаваў паказаць, эта метода была памылковай, гледзячы будызму. Вот. Чаму яна была памылковай? Менавіта таму, што яна была менавіта ўсвядомленай. То бок там было мала тэхнікі такой вот буддыйскай чыста, і вельмі шмат вось гэта вельмі шмат імператыву, вельмі шмат загаднага ладу, да? Это фактычна пастаянная сістэма такіх нейкіх камандаў і крыкаў, да? Загадаў сам сабе, такого салдафонская такая пруская сістэма, да? Хаця ў Ніцшэ это можа быць больш звязана з захапленнем Наполеонам, да? І вось ён там пералічвае ў гэтым лісце, ён пералічвае вось гэтыя свае такія дэвізы, як ён кажа, там мантры, ці там, не ведаю, там гаслы, якімі ён там сам сябе, так сказаць, як пугай, так сказаць, увесь час команду, да, усё, перамога, сила, там, это просто, это некий кошмар, это, ведаеце, як в анекдоце про собачку, да, чему мой собачка увесь час там обтикивается, вот, загадайте ему что-нибудь, сидеть, так и тут, то есть ён, это зноў ж тое, пра што мы казалі, ён нібыта з аднаго боку такі гаспадар, як бы, сам сабе, але з другога ён якраз вот свой уласны раб, які просто гэтай волі вот, вымушаны падпарадкоўвацца, слухае вось гэтыя все загады. Вот. Ну, ён як бы кажа, што ну, гэта як бы ён практычна сабе, гэтак ён пераўтварае это ўсё вось гэты ў пераможны настрой, там гэтак, маўляў, няма ніводнага такого афекта, які б я это не мог пераўтварыць. Ну, это ўсё як бы цудоўна, але это можна было б дасягнуць абсалютна іншым спосабам і такім больш як бы, ну, эканомным ці што, і як бы пры гэтым не давялося просто так вот пакутаваць і співацца і так вот увесь час крычаць, так сказать, по-вайсковаму. Вот кажу, это нездаровае абсолютно захапленне, вось гэтыя уявы пра вайну, вот. І пры гэтым адмаўленне рэальнай першай сусветнай вайны просто незаўважэнне. І пры гэтым такое вось захапленне вайной як аповедам, вайной як жанрам, да, вот у гісторыі. То бок, начытаўшыся вось гэтых всіх кніжак там пра Наполеона і астатніх, ён жа ведаў на памяць все вось гэтыя бітвы, там этого Фрыдрыха II, там яшчэ штосьці. Ён калі вот апісвае ў Холапецкім дні, там што адбылося, ну гэта маё ўнутранае змаганне нагадвала там бітву пры Цорндорфе, там калі там прусакі там перамаглі русакоў, там знаеш, і там русакі лежалі, і там і штосьці і пілі там гарэлку там, вот, скакалі па іх там штосьці немцы, то есть ён так вот да дэталяў апісвае нейкія такія рэчы. Это неверагодна, я не могу этого абсолютно зразумець, але вот ягоная голова вот этого солдафонства была просто полная, вот. То есть такая романтизация абсолютная вось гэтай мінуўшчыны гістарычнай, там славуты этого змагання, гэтых імператараў, вось этого всего, ну, як бы, не ведаю, мне гэта абсолютно незразумела па шчырасці, і я лічу, што это адна сапраўды з прычын вось это вот сінтэз Наполеона і Ніцшэ, вот. Это бок такі Наполеон думкі, як ён там пра сябе казаў. Вот. Ну, зноў жа, я уже казаў, што ён эту сваю сістэму ўнутранай вот этой ідеі, да, лічыць, што яна была самая першая ў гісторыі, але пры гэтым агаворваецца, так што, ну, прынамсі, наколькі мне вядома, то бок дапускае, што могуць быць такія людзі. Больш того, ён нават дапускае, што сучасна з ім яшчэ такія людзі існуюць, якія гэта могуць практыкаваць і вось падобна глядзець, да, ну, кажа, ну, можа, нас там такіх у свеце чалавек 100, вось, пры гэтым это ўсё, яны як бы ёсць, але ну як бы іх няма, таму што толькі я існую, да, а яны там, это іхныя як бы светы. Ну,
Ось так от. Але ну, цікаво, што часам у яго бываюць такія светлыя моманты, калі ён прагаворваецца проста. Да? Вот. Ну, кажа, што метода вось гэта, якую напісвае, яна часткова працуе. Ён кажа, прынамсі, часткова працуе. Вот. Ну, можа быць, яна часткова працуе пры падтрымцы алкаголю. Да? Ну, але вот цікава, што калі трэба было загадаць і як бы пазбавіцца алкаголю, ён зрабіць этого не змог, не глядзячы на ўсе пакуты. Ну, вот. Неўзабаве пасля напісання гэтага ліста. Вот. То бок, наколькі яна працуе, это вялікае пытанне. Да? Значыць, Эган Бонды згадвае, значыць, размову сваю з Францішкам Дэрціколам, такім чэшскім буддыстам, фотографам. Ён кажа, што Дэрцікол у той час, недзе якраз на пачатку 20-х гадоў з Клімам сутыкаўся. Вот. І яны тады відавочна закраналі буддызм, таму што Дэрцікол ужо пачаў тады цікавіцца буддызмам, ён перакладаў там з нямецкай мовы якраз нейкія сутры. Вось, але Кліма махнуў на все это рукой, вось, і сказаў, што вось, калі хочаш мантру, я тобі дам мантру, ты павінен сам сабе паўтараць увесь час, я абсалютная воля, я абсалютная воля. Вот. Ну, Дэрцікол яму, значыць, падзякаваў вот, за гэта. І але, ну, вось такое было Клімава бачанне, да? Вось гэтага ўсяго. Значыць, ну, у тым жа допісе мы бачым, што медытацыю ён успрымаў, ён там згадвае слово медытацыя, але натуральна ён згадвае ў заходнім сэнсе, да, там як бы это выключна развага, не больш таго. Значыць. Ну, вось так вот, на жаль, да. Вось, тым не менш, як як піша ён у тым допісе, і яшчэ раз паўтарае ў сваёй аўтабіяграфіі, значыць, з 24-го года, ён кажа, што, ну, прынамсі піша пра сябе, што ён сваіх мэтаў фактычна дасягнуў. Ну, не цалкам, вот, але, у прынцыпе, ён стаў, як ён называе, машынай мыслення, машынай дзеяння. Так? Значыць, пазбавіўся там ўсіх афектаў, значыць, нічога ён такога як бы уже на яго не ўплывае, то бок там сам сабе рэжысёр, вот, дасягнуў этой сваёй, значыць, дыэсэнцыі і так далей. Да? Вось, што ён піша сам пра сябе, яшчэ раз пра вынікі свайго філазофскага, значыць, жыцця. Да? Мая свомасць — это замірэнне боскай энергіі з жывёльнай. Так? Вось, філазафічнае скамяненне, як ён это называе. Да? Это Бёлер его так называў, духовнай укамянеласцю. Вот. А ён такі, это найвялікшы камплімент, які мне нехта мог сказаць. Да? Вось, піша ў 24-м годзе. Я знайшоў модус вівенді з усімі людзьмі. Ён заснаваны на пэўнай любові, паблажлівай любові, якая нарадзілася з абсалютнай пагарды. Ну, спачатку, да, так было. У выніку за 10 гадоў у мяне знешне гарэзніка, які сустракаўся з гарэзнікамі, ну, то бок там всякім нібыта злачынцамі і так далей. Не было ніякіх сур'ёзных канфліктаў з людзьмі. Вось. За выключэннем аднаго выпадку, калі я быў цалкам ненармальным і, зразумела ж, падпітым стане непасрэдна пасля празмернага спажыцця дэнатурату. Ось, то есть, ну, не кожны можа выпіць дэнатурату і застацца ў жывых, не кажучы пра тое, што у светлым розуме. Усе людзі мяне любяць, і я ведаю чаму. Усе яны самі таго не ведаючы метафізікі, а я ёсць насамперш метафізікам. Вот. Ну, сапраўды, мы заўважалі, да, што людзі да яго ставіліся вельмі ласкава. Вот. Апошнія 10 гадоў мой цялесны спрыт быў надзвычайны. Дзякуючы ашчаднасці. Ад сваіх 15 гадоў я сплю выключна ў нятопленых памяшканнях. З медыцынскага і эстэтычнага гледзяшча мне да аднаго месца, як я апрануты, а 4 крон на ежу дастаткова кожнаму чалавеку. Есці трэба толькі сырыя прадукты. Гэта спрыяе як здароўю, так кашальку. Бок ніякіх там рэстарацый, вот этого всего, трэба есці толькі сырое. Ну, наогул там про тое, што ён там еў, там это пачытаеце потым у ягонай аўтабіяграфіі, калі кніжка выйдзе, да? Ну, такі сабе дыяген, да? Моя 16-гадовая практыка філазофіі навучыла мяне лягчэй усё пераносіць і дзейнічаць больш метазгодна, без забабонаў, афектаў і комплексаў. Я абыякавы да ўсяго, што раблю ў практычным жыцці. Ось, той падмурак, пра які ён казаў. Да? І калі я маю гіпертрафіраваны сацыяльны гонар, дык сілы заткнуць яму рот у мяне яшчэ болей. Ось, ну, то бок, як бы, не бянтэжыцца там на публіцы, значит, не мае, так сказаць, ніякого там
То бок, ну, можа быць, ён якраз пра пазычэнне грошай гаворыць, што калі яму сорамна пазычаць, то ён заткне рот свайму гонару і спакойна это самае. Вось. Ну, карацей кажучы, што дасягнуў, нягледзячы на тое, што мэтаў, ён не дасягнуў мэты мэтаў, хаця яна была ад мяне на адлегласці выцягнутай рукі. Вось. Вечная, спакойная, безаханная радасць і святліня. Вось. Не дасягнуўшы ўсяго, я лічыў, што не дасягнуў нічога, але хай я дасягнуў не ўсяго, але ўсё-таки многага. Да? Ён так лічыць сам. Хаця, як ён кажа, то бок, як бы, ну, ён прызнае, што не да канца яму это ўсё ўдалося, але гэта не параза, як ён кажа. Да? Вот. Маё жыццё найвялікшае вар'яцтва, донкіхотства, якое толькі можна сабе ўявіць. Да? Это мы ўжо казалі. Ну, это ў пэўным сэнсе сапраўды так. Ён быў даволі такі, нават там у праскай тагачаснай тусоўцы, там багемнай, так, ён сапраўды быў чымсьці, ну, ён не тусіў асабліва, вот, ён быў сам па сабе, але быў чымсьці сапраўды незвычайным. Значыць, што яшчэ важна? Няма эфекту, які меў бы сёння над мною хаця б 2% сваёй ранейшай улады. Я ад прыроды надзвычай гняўлівы і гадамі ўжо не адчуваю злосці. Хіба толькі мацюкнуся, калі доўга не магу начапіць на шыю каўнерык. З усімі людчыкамі, там, ці людцамі, як ён кажа, я ўвасабленне ціхмянасці і ласкавасці. Вот. Пра эфект боязі я ўжо амаль цалкам забыўся. Вот. Жаданняў, прагаў, патрабаванняў у мяне ўжо амаль няма, ён кажа. Хіба што імгненныя, якія ўміраюць адразу пасля нараджэння. Тое самае і з турботамі нейкімі, да? Шкадаванні, згрызоты сумлення, пачуццё віны, зайздрасць, рэўнасць, рэчы з нараджэння мне цалкам невядомыя. Яны ўласцівыя, верагодна, выключна з катам. Такая аснова. Спачуванне жывёле агромністае і пакутлівае. Яго, сапраўды, усюды было, в дзяцінстве яшчэ это. Але ў 90% выпадкаў пераадоленае. Ось. Да людзей спачування ніякага. Але нішто так не чужое мне, як мізантропія. Наадварот, людзей я па-свойму люблю. Гэтак жа, як люблю вошы. Это просто... І пры гэтым, то бок, кажа, што, ну, все-таки навучыўся ён жыць, суіснаваць з людзьмі, але любові, так сказаць, не дадалося яму, да, у стасунках з людзьмі. Вот. Ну, нібыта, мы яшчэ не ведаем до конца, но мы зараз побачым, наколькі это все правда. Да? Што ён яшчэ піша? Непрыемных эфектаў у мяне меней. Ну, тое, што это не буддызм, я хотел сказать, это, конечно, відавочна. Да? То бок, з одного боку, это такая, як бы, самоўраўнавасць, з другого боку, вось такая, все-таки, неслушна зразумета ўраўнаважанасць. Да? Калі з буддыйскага гледзяча глядзець. Непрыемных эфектаў у мяне меней, чым у каго іншага, але яны для мяне жаданыя, і калі не мілыя, то прынамсі цярпімыя. Прыемных у мяне зараз амаль столькі ж. Раней іх было нават болей. Гэта моманты асалоды, якія я магу выклікаць калі заўгодна, і якія потым растуць спантанна, як лавіны. Я нават баяўся раней, каб яны мяне не забілі. Толькі асалоды. Але ўсё чыста паслухмянае адзінай волі. Няма душэўнага стану, які бы мяне дарэшты не знік праз 3 секунды, як толькі я захачу. Я стаўся і застаюся, нават пры цяперашнім сваім развітым алкагалізме, машынай. Душэўная акамянеласць назваў мяне Бёлер, і я лічу гэта найвялікшым, дагэтуль сказаным мне кампліментам на злосць усякім сучасным поглядам. Бок ніякіх эфектаў, цалкам сябе кантралюю там, это сам някабы... Ну, это вельмі цікава ўсё, і гэтаму верыць цікава, пакуль не прачытаеш у Холопецкім дні, так, мімаходзь там у адным з пасажаў, напісаным на 10 гадоў раней, чым вось гэты тэкст, там, дзе ён апісвае сваё стаўленне да болю і пакуты. Ён проста не трываў саміх гэтых словаў. Калі хтосьці там, ён піша, калі хтосьці пры мне вымаўляе там пакута, да, утрпенні, там, альбо боль, там, болест, кажа, я б яго просто задушыў. Яго просто вот, фактычна нейкая такая вот фобія, да, нейкая за это ўсё. Вот. І ён там гэта звязвае з успамінам пра маці сваю, якая памерла, калі яму было толькі 16 гадоў, якая яго любіла,
натуральна, да, і пыталася ў яго, табе баліць нешта, да, а ён там яе перадражнівае у гэтым лісце, там кажа, вось гэтая праціўная яе ты голас, та болі табе нешта, типа боліць і нецо, типа баліць, это типа мяне бесіць. То бок, ну, відавочна, якая ў яго як бы траўма, да, які вось гэты страх з прызнання факту таго, што ён можа адчуваць боль, пакуту і штосьці такое. То бок, усе ягоныя пакуты нібыта, як ён сам пра сябе піша, это толькі ментальныя, там, духоўныя нейкія і так далей. Он там піша нават, ну, боль зубоў, ну, што это такое? Яно што не лічыцца, это сам. То бок, для яго это прыніжэнне, прызнаць, што ён, так сказать, чалавек з мяса і косці, які можа адчуваць боль. То бок, вынік ягонага жыцця — то, што ён стаў машынай, як бы, сам сабе падпарадкаваным. Вось, ну, мы казалі, да, там, пра это. Штучны інтэлект, ягоныя ідэі саліпсізму. То бок, як бы, ну, зато незалежны, да, вот, нібыта ад этого ўсяго, але, як бы, наколькі мы можам ему верыць, вот. То бок, гэта ўсё, ну, натуральна, калі ён быў там увесь час пад уплывам алкаголю, то ён шмат чаго проста фізічна як бы не адчуваў, так? Это была такая анестэзія, як бы тут немагчыма дзівіцца, што это ягоны быў найлепшы ратавальнік, як ён кажа, найлепшы сябар. Вось. І тым не менш, сама вот псіхічная вот это, як бы, гэты гонар, як бы, і нездольнасць прызнаць, што вот эту першую узнёслую ці першую шляхетную праўду будызму, што пакута існуе. Вось. Праўда пра духу. Вось гэта першая перашкода на ягоным шляху да будызму. Нават калі б ён пра яго, я думаю, чытаў і ведаў, але чыста псіхалагічна ён на гэтую сцяжыну, шляхетную восьмічасткую, да, як кажуць, не мог стаць на шлях будызму. Вот. Хаця ён сам там нейкім чынам дайшоў да падобных высноў. Але проста не мог, таму што не прызнаваў, не хацеў прызнаваць існаванне пакуты, існаванне духі. Ну, якая пакута, калі я Бог? Мяне пастаянна павінна быць боская, там, пераможная нейкі такой стан, так, пераможны настрой. Вось, то бок, я не ведаю ніякіх там вот этих, хаця Шопенгауэр, якого ён адкінуў, да, ён казаў, што там ёсць два станы, ось, альбо там нендза, да, як бы патрэба, ось, альбо нуда. Ось. То бок, і як бы жывы арганізм ён паміж гэтымі асцылюе, так, вагаецца паміж гэтымі двума станамі. Вось. Не, кліма ён нечанец, ён вышэйшы за гэта, ён там проста заўсёды пад кантролем, сам сябе там нібыта валодае там з дапамогай волі, чыста мыслення іх і так далей. Ну, вот. Ну, зноў жа, мы не можам за яго парадавацца за тое, што ён так думаў. Ну, вот. І... Але... тое, што вот ён разам з этой пакутай і разам з болем адрынае і любоў, ось это спачуванне, якое таксама ёсць падмуркам, так сказаць, будызму, да, то это, канешне, проста заканамерна. Вот. Ну, і тым не менш, мы не можам не парадавацца за тое, што, прынамсі, нейкія супольныя пункты судакранання мы там знаходзім, да, вось гэты падмурак менавіта такой так званай абыякавасці, то бок, ну, нейкай раўнаважнасці там прынамсі ёсць, да? Вось. То бок, кліма не буддыст, сябры, не буддыст, нягледзячы на паралельныя нейкія моманты з махаянавым буддызмам, з ягачарай, так, ягонай філасофіі. Вот. То бок, і нават калі ён буддыст, то ён як бы, ну, ён бы ніколі сам сабе ў гэтым не прызнаўся. Вот. І ён, натуральна, ў гэтым не можа прызнавацца. У цытаце, якую мы згадвалі на пачатку першага стрыму, ён кажа, не, Будда Шакьямуні ён не дасягнуў. Не стаў завершаным, так сказаць. Вось. То бок, з ягонага боку, это свядомае ігнараванне традыцый буддыйскай практыкі. Ну, таму што калі б ён яго не ігнараваў, вось, то гэта ягоныя ўласныя напалеонаўскія планы ў філасофіі, напэўна, крышачку змяніла б, так, вось, перашкодзіла. Тым не менш, не будучы буддыстам у мысленні, ён у творчасці якраз, пра якую мы казалі, ён, менавіта літаратурнай сваёй, так, якой ён інтэнсіўна займаўся недзе з 1906 по 1909 недзе год, вот, то
ён якраз выяўляе тады яшчэ, так сказать, малады, вот, не алкаголік Кліма, ён выяўляе падабенства, многія рысы падобныя з будызму, з будыйскім мысленнем. Вот. І я б, конечно, хацеў, конечно, доўга ўжо, але ў прынцыпе ўжо мы заканчваем, таму я думаю, што, ну, я ведаў, што гэты момант настане якраз менавіта на гэтым месцы нашага стрыму, але тым не менш, ну, вяртацца да Кліма мы ўжо не будзем, таму я все-таки паспрабую разабраць. Значыць, ягоны твор аповесць слаўная Немезіда, да апрацоўкі якой ён вярнуўся ў 28 годзе, але ўжо не паспеў дажыць фактычна да ягонага выдання, да выдання гэтай аповесці. Ён памёр у веку 50 гадоў, да, ў 1928 годзе. Вот, 19 красавіка. Значыць, і але паспеў яшчэ некаторыя свае кнігі падрыхтаваць, у тым ліку і выданні свету як свядомасці нішто, ну, угаварылі яго, што называецца, вось, дапамаглі яму выдаць, там яшчэ раз секунда і вечнасць у 27 годзе таксама як бы выйшла. Наогул ягоныя апошнія гады жыцця, яны такія былі, ну, больш адносна ўпарадкаваныя. Ну, па-першае, дзякуючы таму, што ён урэшце знайшоў сабе жанчыну, ці жанчына яго знайшла. Вось, Каміла Лосасова, она такая была фактычна ягоная вялікая прыхільніца. У яго быў шэраг прыхільніц, з якімі ён ліставаўся, вось, але яны так неўзабаве пераставалі з ім ліставацца, таму што у яго там былі ўсякія вот гэтыя крышачку садысцкія схільнасці. Вот. Ну, я не быў самым здаровым чалавекам, што тычыцца там сексуальнага, да, жыцця, я думаю. Вот. Але вось з ёю, нягледзячы на тое, што яе там абвінавачваюць там у тым, што яна была проста вот нейкая такая вось ужо буржуазная, там проста мешчанка, там не разумела там яго, вось яго там прымушала, каб ён не бухаў, там это самае змусіла там ягоныя фразы там падрэдагаваць, там скарачыць у гэтай вот слаўнай Немезідзе, там зрабіць новую рэдакцыю, каб можна было чытаць эту кніжку людзям паспалітым. Вот, ну, карацей, вот так эту Камілу все абзываюць, а я лічу абсалютна дарэмна, што як бы яна сапраўды, ну, яны па факце пахаваныя ў адной магіле нават, да, там, што у яго не было магчымасці там нейкай іншай, да. Вот, то бок несправядліва, я лічу, да яе ставяцца некаторыя такія вось пурысты клімаўскія, такія вось радыкальныя, да, прыхільнікі. Вось, і, значыць, аповесць слаўная Немезіда. Пра што? Ну, мы ўжо там згадвалі. Значыць, што сюжэт это у вялікім рамане тое самае. Нейкі, вот, в прынцыпе, звычайны такі, спачатку такі чалавек з неблагімі задаткамі, там праходзіць увесь шлях і ператвараецца ў Бога. Да? Ну, гэта супер сюжэт, это фактычна адзіны сюжэт, які Кліма быў цікавы і які ён выкарыстоўвае у сваіх творах. То вось гэта як бы ментальнае, псіхічнае пераўтварэнне чалавека, так, значыць, чалавек, які знаходзіць гэтую нейкую вышэйшую праўду, у тым ліку пра сябе. Вот. І вось у асобных момантах вось гэтага раману мы просто знаходзім у чыстым выглядзе апісанне некаторых просто вот будыйскіх абсалютна паняткаў, прычым абсалютна дакладнае апісанне, да? Вот я спрабую пералічыць. Значит, ну, напрыклад, Дукха, які ён апісвае, што такое, власна кажучы, пакута. Ну, яна ў яго ментальная, да, пераважна, як заўсёды, да? Вот. Але як ён апісвае? Гэты галоўны герой Сідар, ён убіў сабе ў галаву, што прысвеціць жыццё мысленню і творчасці, а пры гэтым будзе ў меру цешыцца з жыццёвых асалодаў. Але гэтыя дзве рэчы не спалучальныя, таму што кожны вышэйшы парыў ёсць аскетызмам. Ну, Будда папярэджваў ад залішняга аскетызму, але факт той, што асалоды як бы не тое, чаго трэба дамагацца, так? Вось. Спажывецтва, у прынцыпе, не здольнае задаволіць нават нізкага паводле свайго складу чалавека, а пагатоў таго, чый дух пнецца ў вышыні. Спажывецтва, да, то бок зноў жа зямныя нейкія асалоды, вось гэты рэч. Мы пра гэта ўжо казалі, так? Ён казаў, што раскоша яшчэ ў афарызмах сваіх, вот, які, ў прынцыпе, прыблізна ў адзін той жа час напісаў, просто што это пазнейшая рэдакцыя, вот, што просто раскоша гэта нематэрыяльнае спажывецтва, так? Вось. Сама па сабе Дукха, так, вось гэта яна паходзіць у яго таксама з нетрываласці. Вось, з таго, што называецца ў будызме анітья, да? Это адна з 3 печатак Дхармы, і
гэтак жа это ўспрымае і Сідар, так? Вось, усё знікае ў галоў ягоных думках, усё фантом. А вось, это нейкі там партрэт ён там шукае, так? Ён знікла ўся рэчаіснасць, увесь розум, усё чыста. Ось, прэч адсюль ад гэтага ўсяго, але куды? Гэта фантомнасць свету, да? Ягонае парадаксальнае існаванне было толькі цацкай у руках лёсу, а улюбёнцам лёсу ён не быў. Нават тады, калі ён перамагаў, заўжды неўзабаве наставала загадкавая млявасць. Ён адразу ж засынаў на любым са сваіх ляўраў. Ось, это вот сутнасць дукхі, да? Сутнасць того, што Шопенгауэр называе гэтай нудой, якая настае пасля задавальнення патрэбы, да? Это тыповая I can get no satisfaction. То бок, як толькі чалавек нечага дасягае, потым неўзабаве ён пачынае зноў нудзіцца і зноў пакутаваць. Так? То есть гэтае разуменне цудоўна ў Клімы прысутнічае. Да? Ось. Ідэя рэінкарнацыі. Абсалютна увесь сюжэт фактычна на гэтым пабудаваны. Так? Ось. На тым, што дасягаючы нейкага ўзроўню духоўнага развіцця, як і Будда, дарэчы, да? Герой узгадвае сваё папярэдняе жыццё. Вот. Значыць, ён пагартаў сшытак, натрапіў на малюнак пером жаночае аблічча, ейнае аблічча, і ў яго з'явілася містычнае адчуванне, быццам ён сам некалі накрэсліў яго. Апошняй датай у дзённіку стаяла 18 чэрвеня 1820 года. Вот. А дзень адбываецца недзе ў 1905 годзе, то бок фактычна амаль 100 гадоў таму. То бок у героя яму вяртаюцца вось гэтыя ўспаміны пра папярэднія жыцці. Да? Значыць, тое самае ягоныя ідэі, як свет, як свядомасці нішто, да? Вось гэты там панпсіхізм, да? Што ўсё жывое, да? У свеце, значыць, ўсё ёсць мыслю, да? Хіба не само маё нутро канец канцоў ёсць перадусім тым, што перацякае святлом і азорвае сваімі прамянямі ўсе гэтыя прадметы, каб потым зноўку ўсмактаць у сваё усеабдымнае матчына ўлонне іхныя водбліскі пад выглядам чужых дарункаў. Это ўсё якраз тое, як мысль стварае знешні свет, ось, а знешні свет сабе паводзіць нібыта як рэальны, нязменныя асацыяцыі. Ён кажа, што такое знешні свет? Это просто нашы нязменныя асацыяцыі, просто руціна, просто вот мы привыклі, што вот там камень цвёрды, там вода мокрая, это просто так нам зручней, это мы так дэгенеравала ўжо наша фантазія там да рэальнасці, да, да аўтаматызма. Вось, таму мы ўспрымаем знешні свет як нешта рэальнае, да, это все. А насамрэч это вяртаецца ва ўлонне духу, да, ці мыслі вяртаюцца водбліскі прадметаў пад выглядам чужых дарункаў, да, як быццам штосьці не наша, а ўжо як бы такое незалежнае. Ну вот тыповы суб'ектыўны ідэалізм, тыповая фактычна йога-чара. Ну вот яна і тут апісана. Вось. Усё ёсць сном, адна з галоўных ідэй таксама, так? Вось, што можа чалавек ведаць пэўнага? Ён ніколі абсалютна не ўпэўнены, ці то ён вяслуе ў чоўне, ці то коўзаецца на каўзалях, а сам можа якраз у гэты момант з'яўляецца ахвярай таямнічага вэлюму на пачуццях і душы, ахвярай прымхі, мроі, самнамбулізму. Сніць ён ці не? Нічога нельга сцвярджаць з пэўнасцю. Чалавек ніколі не даведаецца нічога дакладнага, пакуль ягоны дух застанецца духам, то бок ілюзіяй. Ну, вось. Усё ёсць сон, да? Як бы абсалютна незразумела, да? Таксама зноў жа шаленства і розум это ўсё вельмі адносна, няма ніякага вызначэння, так? Это называюць галюцынацыямі, але толькі яны і ёсць сапраўдным бачаннем ісціны. Толькі той бачыць розніцу між явай і сном, хто не спазнаў ані сну, ані явы. Вот. Тутэйшыя людзі іх не спазналі, таму я і сяджу ў вар'ятні, кажа Эрата, да? Адна з гераінь этого роману. Вось. Ніхто, апроч мяне, кажа Эрата, ніколі яе, то бок эту арэю не бачыў. Так што вар'ят альбо я, альбо ўсе астатнія. І кажа, думаю, што вар'яты ўсё-ткі яны. Будь тут хоць 1000 аслоў, яны былі б неразумнейшыя за аднаго. Да? Ось, ну, то бок апрыёры Людзі памыляюцца, таму што яны так не бачаць вышэйшай праўды. Значыць, пра волю тут цікава, да, даволі.
Так, зноў жа, да, з пэўнага гледзяча там, хто вар'ят, хто не вар'ят, это вызначыць, можа быць і немагчыма, да. У сне, які ёсць там толькі гульнёй ці там толькі ілюзіяй, толькі ўявай. Значыць, пра волю цікавы тут пасаж, да, што ён якая гнюсная рэч гэтая воля. Это там у адзін момант гаворыць Сідыр. То есть, ну, это, відаць, ягоны ўласны голас уже прарываецца, што ён сам сябе замучыў гэтымі сваімі загадамі і камандамі, да. Вось, і нейкія моманты ён таксама кажа, што это моя вся бокская практыка, вот якой занимаюсь, што яна, в прынцыпе, я яе таксама называю сваёй хваробай. Ну, як бы у добрым сэнсе, то есть, ну, хвароба, якая вот у яго ад 15 гадоў фактычна, да, якую не можа як бы пазбавіцца. Вот. Але гэта не душэўная хвароба, як там іншыя людзі лічаць, а это менавіта хвароба ягоная, як бы, ну, тое, ягоны клопат, як бы, тое, што ягоная ўласная, як ён кажа, ягоная сутнасць. Вось, то есть, гэты ён мае на ўвазе, але часам гэтая воля і гэтае мысленне ўжо як бы і дастае, да? Трэба сказаць. Значыць, зноў жа, ўсё ёсць ілюзія сном, тут ён вельмі нагадвае, значыць, школу Ягачара месцамі перасякаецца, ну, фактычна паўтарае, як бы, тое, што казаў Нагарджуна, тое, што казаў Будда, вот, ну, адпаведна, напэўна, не здагадваючыся пра гэта, так? Вось, там такі афарызмы кшталту ёсць, значыць няма, няма, значыць ёсць. Ну, это як бы вельмі па-нагарджунаўску, так? Вось, альбо тьху на гэтыя скоцкія чалавечыя поймы, панятак сапраўднасць бессэнсоўны. Ён створаны толькі мізэрнай жывёльнай фанаберыяй, а значыць і ягоны прыдатак ілюзія таксама. То есть, як сапраўднасць, так і ілюзія, ўсё адносна, і это бессэнсоўна, да? Не, феерычная звышчароўнасць, з вялікай літары, да? Звышчароўнасць ёсць усім. У гэтым палягае першая і апошняя мудрасць. Першая апошняя мудрасць. Ну, мы казалі, што ён там да Нагарджуны часам падобны, там вот ён нават пра дзве праўды сам нейкім чынам здагадаўся. Яшчэ ў маладосці, это даволі надзвычайна, я б сказаў. Вот. Знешні свет это ўсё, як бы, ну, калі гэта не падман, то это ўсё, ў прынцыпе, бруд, ілюзія і гэтак далей, да? Тое, што ведама чалавеку, не мае нічога супольнага з глыбінёй праіснасці, зноў з вялікай літары. Чалавек плыве толькі па паверхні бруду, бо сам ёсць толькі брудам. Прэч з бруду, так? Значыць, ачысці сябе ад зямнога бруду, толькі ён саграшыў у табе, толькі ён грэшны, а сам ты, типа, безгрэшны, да? Ну, это, зноў жа, такія уявы йогачары і там у прыватнасці парамарты пра буддаву сутнасць, усім уласцівую, так, якая, як бы, сама па сабе безгрэшная. Вот. Мы бачым, што абсалютна гэта ўсё сугучна, да? Вот калі адкрыць Кавалеўскага таго ж буддыйскую касмалогію з 37-го года, мы таксама бачым, што это адна з інтэрпрэтацый, як бы, буддызму, што вот все зямное, это бруд, это і так далей. Вось. Але гэта яшчэ не самае буддыйскае, я думаю, у гэтай кнізе. Самае буддыйскае это вось чым бліжэй, так сказаць, пад канец, тым чым далей у лес, тым вось гэта ў гэтай кнізе менавіта ў слаўнай Немезідзе узмацняецца. Напрыклад, вось такая фраза загадкавая пра Арэю, вось гэтую там нейкую боскую істоту, да? Так, яна сказала, што ўсё ёсць сном, што вечнасць гэта сон, і што адзіны грэх гэта шаленства ў сне. Маўляў, яно павінна быць выкаранена, і дзеля гэтага і жывуць усе людзі, жывёлы, расліны і зоркі. Сэнс існавання у чым? Каб выкараніць шаленства ў сне. То бок, што такое шаленства? Это менавіта невядомасць, то бок цемрашальства, няведанне. Адна з трох атрутаў мыслі, заганаў мыслі паводле буддызму. Бок вось гэтая вся, так сказаць, майя, так, ілюзія. То бок сэнсам прагрэсу і жыцця, існавання ёсць прабуджэнне. То бок гэта фактычна гучыць як праграма махаянава буддызму, як бадхісатвы. І нездарма это гаворыць Арэя, та самая там галоўная, так сказаць, гераіня абагоўленая, вось, якая кажа, што адзіны грэх это шаленства ў сне, і яно павінна быць выкаранена. Вот, і дзеля гэтага ўсе і жывуць. Так, менавіта гэта ёсць мэтай бадхісатвы, каб усе там людзі, жывёлы, расліны і зоркі, вось безліч чуйных істотаў і нечуйных, так, атрымліваецца, дасягнулі прасвятлення. Чысты махаянавы буддызм. Ось, калі ласка. Так. Да? Вось. Ніякая радасць не можа ўлагоджваць чалавека,
ніякая радасць не можа вечна ўлагоджваць чалавека, яна толькі ачмурае. Чарвяк жыве, каб пакутаваць дзеля бясконцай будучай радасці, то пакутаваць дзеля бясконцай будучай, дзеля штурму нябесных муроў. Ну добра, спакутаваць гэта крышку такая не зусім буддыйская інтэрпрэтацыя можа быць, але што жыццё пакута таксама это несумненна, але што далей штурм нябесных муроў, вось што такое цікавае. То бок сэнсам існавання ёсць нейкі духоўны прагрэс. Вось, гледзячы буддызму, нейкае развіццё, так? Вот, і ў выніку дасягнення нейкай бясконцай будучай радасці. То бок гэта гучыць абсалютна па-буддыйску, мы тут не можам нават. То бок нішто не замінае нам інтэрпрэтаваць гэта ў буддыйскіх тэрмінах і разумець это па-свойму, і гэта будзе адпаведна, абсалютна не супярэчыць разуменню клімы. Хаця ён это у іншых, так сказаць, тэрмінах тлумачыў, напэўна, для сябе. Ось. Пэўны панятак пра вось гэты абсалют, як бы ён супадае з нірванай, так? Там якраз, ну, можа быць, не варта расказваць змест, але, скажам так, памірае адзін з персанажаў, вось. Гэта былі апошнія словы, апошнія ў гэтым страшэнна зманлівым свеце, які называюць прытомнасцю, сапраўднасцю, і пасля канца якога разгрыміцца святло светлаў. Вядома ж, толькі для таго, хто ўжо ў гэтым свеце бачыў прынамсі ягоныя пробліскі. Вельмі буддыйская інтэрпрэтацыя ў стылі тыбецкага буддызму, менавіта вот і само святло, да, ось. Святло светлаў, да, усіх. Ну, тут ён падыходзіць вельмі блізка да тыбецкай кнігі мёртвых, да Барда Тодол, дзе фактычна дэтальна апісваецца, як можна дасягнуць прасвятлення фактычна ў момант умірання, да, і што ва ўсім гэтым як бы адбываецца, як это рабіць, да? Вот. Значит, далёка ад таго, у ціхім чыстым кутку, які амаль не паганіў нага чалавека, распадаюцца на атамы колішняя адзежа яе вечнай душы, такія ж несмяротныя, як яна сама. У матчыным улоне яна таксама сніць цьмяна, ціха, манатонна, салодка і навякі. Але ярчэй за сонца, якое з гары ласкава сагрывае скалу, хутчэй за этэр лунае, ззяе і грыміць, і выкуплены, вызвалены дух. Ну, то бок, уява пасмяротнага жыцця тут як бы ёсць, але кажу, яна фактычна на яе так як бы няма дакладнага адказу пра яе. На яе як бы ідуць увесь час намёкі, але цалкам апісання мы не знойдзем, што сабе кліма уяўляе, як вось гэты абсалютна, які там пасля смерці вот дасягаюць там некаторыя ягоныя героі. І вось ідзе дыялог такі дуже пасмяротны. Дзе ты цяпер? У ззянні ці ў цемры, у пекле ці ў рай? Хутка ўжо сам уведаеш. То бок няма непасрэднага адказу, і гэта фактычна тая ж самая тактыка, якую Будда выкарыстоўваў, калі яго пыталіся пра тое, што такое нірвана. Вось, ці там існуе там пасля смерці там узнёслы ці не існуе. Вот, ён казаў, што ўсе гэтыя пытанні не маюць нічога супольнага з уратаваннем і ніякай практычнага значэння. Вот, таму ён пазбягаў адказаў на гэтыя пытанні. Вось так і кліма фактычна пазбягае, але намікаю ўвесь час, да? Найвялікшая духоўная мэта, да? Значыць, гэта таксама вялікае пытанне. Ну, мы казалі, да, вось гэта ўдасканаленне. Да чаго яно як бы вядзе, да? Там такі дыялог адбываецца пры канцы, значыць, ён ужо пытаецца, што мне рабіць? Ён ужо там памірае, так? Вот, ён пытаецца, што мне рабіць? І раіць яму голас, это Бодхісаттвы, да, якая там заклікала прабудзіцца з шаленства ў сне, яна кажа, вызваліся. Ён кажа, ад чаго? І адказ такі, ад сябе, працяжнік, сябе з вялікай літары, ад чалавека, Бога. Это вельмі, напэўна, ну, такі кульмінацыя, як бы, клімы, да, такая ранняя, то бок, оказваецца, зусім як бы амаль па-буддыйску вызваліцца-то трэба не мала стаць Богам, трэба яшчэ ад гэтага і вызваліцца. Ну, вот. Але ну не такім чынам, якім ён сабе ўяўляў там вось гэтым нейкім там ці самагубствам, ці чым вот этим вот учынкам, там яшчэ штосьці. Вот як многія на захадзе, на жаль, рабілі. Вот.
Але менавіта, зразумець, зноў жа яшчэ раз сваю чаргу ілюзорнасць этого ўсяго, так, калі па-будысцку казаць. Але вот менавіта вызваліцца ад сябе, гэта як бы і нават ад сябе з вялікай літары, вот, і тое, што ягоная вот эта вот багомленая гераіня вось гэта яму раіць, это як бы, напэўна, самы такі буддысцкі пасаж. Неўсвядомлена буддысцкі у гэтым ягоным творы, так. Ну і наогул, то бок, як бы, як я ўжо казаў, гэтае апісанне вось гэтай пастмарталіі, так званай, як ён называў, ці набліжэння да яе, іх вельмі было б цікава, я думаю, параўнаць менавіта з тыбецкай кнігай мёртвых, вось, і з Барда Тодолу. Тады ўжо існавалі натуральныя пераклады, вось, прынамсі ангельскі. Дарэчы, вот ангельскай мовы я не пэўны, што ён валодаў, вось, таму што ён не цытуе, мне здаецца, па-ангельску, прынамсі тое, што я памятаю. Асноўная маса цытат это лаціна-нямецкая і французская. І як бы, і па-грэцку, адпаведна, даволі шмат. Вот. Потым уже ёсць астатнія еўрапейскія мовы, і ангельская сярод іх я штосьці, можа быць, недзе там штосьці, але ці згадваеш Карлайла, так, і Уайлда, і Шекспіра. То бок, канешне, я нешта чытаў, але пытанне, ці ў арыгінале, ці ў перакладах. Вот. Калі ў перакладах, то чэшскага перакладу не было на той момант, там ці нямецкага не пэўна, можа быць, ужо быў Барда Тодол. Вот. Адным словам, цікава это ўсё даследаваць, думаю, там камусьці, можа быць, так, параўнаць. Вот, таму што, інтэрпрэтацыя ў яго натуральная, яна не можа быць, напэўна, іншая, што смерць для яго это прабуджэнне, так, это як бы агульнарэлігійнае такое месца, я думаю, да, вот, як ён апісвае, і, значыць, ягоная бедная свядомасць адляцела туды, дзе ведама ўсё, да, яшчэ ён перад гэтым кажаш, там, неба, там, ці воля моя, дайце мне сілу, каб я дасягнуў не гною, а ззяння, да, ззяння з вялікай літары, это вось гэтае вот прасвятленне, якое лічыцца у Тыбеце можна дасягнуць яшчэ там у момант смерці, да? Вот. Дык вось, ягоная бедная свядомасць адляцела туды, дзе ведама ўсё. А калі яна зноў вярнулася, ён і насамрэч ужо ведаў усё. Уласна, не яна да яго вярнулася. Якое ж абсурднае любое чалавечае выказванне і памышленне. А ён, містэрыя ягонага я, дзякуючы цуду, які Бог пашлі раз за стагоддзі, уляцеў у царства іншай свядомасці, іншага я. Это ледзь не реінкарнацыя, зноў жа, ледзь не перараджэнне, так? Вось, як ён спачатку там нейкі момант забываецца, свядомасць адлятае, потым вяртаецца, зноў ведае ўсё, потым, дзякуючы нейкаму цуду, ён з'яўляецца ў царстве іншай свядомасці, да? Тое, што ў сне і ў смерці вядомае з пэўнасцю, ведаў ён цяпер у выніку незвычайнага спалучэння таго, што ў прытомнасці неспалучальнае. А ў сне і ў смерці вядомае ўсё, што было да нараджэння, што было ўчора. Тым часам, як чалавек ведае толькі тое, што было ўчора, ды нават і гэтага не ведае. І дзівосным чынам учорашняе жыццё сплялося для Сейдэра з сённяшнім у адно цэлае, у адзіны дзень жыцця, з вялікай літары, выкаваная з зіходкавага жалеза перагародка смерці зрабілася празрыстай. Вот. Вось так ён дасягае вось этого стану Будды, да, калі разумее ўсе свае папярэднія жыцці, так сказаць, памятае ўсё, не толькі тое, што было ўчора, як людзі, так? Вось, гэткае апісанне смерці ў яго, так? Значыць, сярод іншых буддыйскіх паняткаў, напрыклад, вот это чыстая шчодрасць, да, то, што называецца ваймаладана, да? Ён заплаціў і пакінуў маладзіцы рэшту сваіх грошай да апошняга шэлегу, то бок яшчэ некалькі тысяч дукатаў. Вось гэта, яна не проста там дасканалая шчодрасць, там у буддызме лічыцца, што трэба даваць столькі, колькі вам прыемна. Паводле Клімы, для яго абсолютна няма ніякага значэння там аддаць проста ўсё у адзін момант. Там ёсць там самае. Дай мне ўсё, што ты маеш, на. То есть ён там сваю спадчыну там в адзін момант там камусьці перадае. Як бы яно глядзіцца камічна, але слушнасць у тым, што гэтая здольнасць як бы пазбывацца як бы свайго, як бы там не прыпісваць сабе вось гэтых рэчаў, яна як бы сведчыць пра такі як бы высокі як бы узровень нейкай там духоўнай практыкі і так далей. Вось, то бок пераадоленне сваёй чалавецкасці і так далей. Бо гэты ідэал, у прынцыпе, ён супольны з буддызмам, хаця буддызм ні ў чым як бы не перабольшвае і
ідзе сярэдзінным шляхам, так, і не даходзіць да крайнасцяў. Вот. Што тычыцца маралі, і, в прынцыпе, Кліма сябе там называе імаралістам par excellence, што, в прынцыпе, вось, ну, пад уплывам зноў жа Ніцшэ, дык вось на практыцы ці хутчэй на паперы, то бок у творчасці, ён нашмат большы мараліст, чым сам пра сябе кажа. Да? То бок, ну, напэўна, іначай пабудаваць бы раман ці аповесць, напэўна, не атрымалася б, але вось гэтыя моманты вот проста як гэтая заканамернасць там працуе вот як гадзіннік, то бок яна, як сказаць, ажно такая прымітыўная, нават крышачку наіўная, да? То есть, напрыклад, значыць, калі там хтосьці, значит, там, не ведаю, ўсё жыццё там адна там забівае сваю маці, вот, дзеля таго, каб завалодаць домам, вот, і ў выніку яна гіне так, што на яе абрынваецца гэты дом, падае, так, то бок лёс наканаваў ёй памерці пад парэшткамі ейнай хібары, якую яна так доўга намагалася. Ну, літаральна, то бок гэта карма, як бы, вот, дзе не такім, вось я кажу, вот, просто не бумерангам там нейкім, а вось непасрэдным. Вот. Значыць, псіхіатр, які ўсіх абвінавачваў, што ў яго, значыць, там у цябе дэмэнцыя пры коксе, у цябе дэмэнцыя пры кокс. То есть, типа, ну, сам співаецца. Ну, вот. То бок той же самай зброяй яго, да? Потым нейкі там Шавец, які быў там такі вялікі рацыяналіст, там сацыяніст-дэмакрат, які ён пра сябе там кажа, ось. Значыць, зноў жа падае дом, абрушваецца, але ён гіне, а сям'я выжывае ягоная. Вот. Таму што жонка ягоная, яна верыць у прывідаў. Вот, пад той баковыя нейкія натуральныя рэчы, вот, тагасветныя, а муж не, ён рацыяналіст, ну вот і адпаведна. Ну, а плюс ён яшчэ такі нягоднік, што ён там любіць там рэменем біць іх і так далей. Вот. Тое, што Кліма сабе казаў, значыць, падчас этого холопецкага дня, ён сабе казаў, ну слухай, ну будь ты нормальным чалавекам, прыстойным, самае, ну тады у цябе будзе сям'я, там дзеці, і ты вось гэтыя свае як бы садыстычныя нейкія там схільнасці зможаш цалкам легальна задавальняць тым, што будзеш там дзяцей там біць, там як бы жонку там яшчэ самае. Ну, іранічна ён так сабе кажа, ён не здолеў так рабіць, і, в прынцыпе, і ён, нягледзячы на тое, што як бы, ну, у эратычных там лістах некаторым жанчынам як бы там нейкія такія практыкі прапановаў, але, ну, у жыцці як бы рэальным ён быў, ну, і ў творах, так, ён быў надзвычай як бы, ну, гуманным у тым сэнсе, як бы humane. І асабліва, што тычыцца стаўлення да жывёл, да, то якраз абсалютна па-буддыску як бы гэта ўсё ўпрымала. Вось такая супярэчлівая асоба. Вось. І адным з цэнтральных пытанняў, так, тут з'яўляецца як бы пытанне, зноў жа, пакарання за зло. Бок, ну, мы бачым, да, што ў такіх вот малых выпадках асобных, значыць, калі там саграшыў там нейкі шараговы чалавек, то вось яно вот так вот механічна практычна адбываецца. А што адбываецца ў выпадку, калі вось такі вот вышэйшы чалавек, вось гэты амаль бадхісатва, раптоўна аказваецца, што ён у мінулым жыцці быў такі вось як бы злачынец і там злой, ну, як Меларэпа, напрыклад, да? Вядомы тыбецкі святы, які быў там і злодзеем, і забойцам, вось, у маладосці, але потым, значыць, стаў такім тыбецкім йогам, паэтам і наогул вось прасветленым гуру. Вот. То як гэта адбываецца? То бок, ці магчыма апраўданне нейкае, ці немагчыма? Вот. І тут мы бачым, што сапраўды як бы магчыма. Да, ось это выкупленне нейкае. Вот. То бок пакаранне не павінна быць вечным. Вот. Як казаў яшчэ там Борхес, да, пра нейкі там пекла, ці рай і так далей, то бок што яму як бы, ну, цяжка было уявіць сабе там вечнае існаванне пекла. Вот. Той самы клімат тут як бы ёсць заўсёды магчымасць як бы выкуплення сваёй віны, так, і вось фактычна гэтаму выкупленню, гэтаму самодасканаленню і прысвячаецца, то бок прысвячаецца гэтая кніга, сам есть сюжэт, на гэтым пабудаваны. Бок бываецца такое замірэнне, так, паміж ён паводзіў сябе там жахліва, як бы, у мінулым жыцці, але, так сказаць, адпакутаваў і
вярнуўся, так сказать, на шлях, так сказать, духоўны, да, дзякуючы там сваёй там смеласці і так далей, да. Значыць, і натуральна, гэта яму найвышэйшую ўзнагароду дае, да, што ён, значыць, прабуджаецца, да, дасягае вот этой вот свядомасці, мы б сказалі, свядомасці Будды, да. Усё гэта, гэты другі Сідар, ну, той, который там спачатку памёр, потым зноў аднавіўся, ведаў цяпер перад смерцю так, як чалавек ведае, што ён рабіў учора. Зноў жа, тая самая метафора. Але ён пачынаў бачыць нашмат болей усе папярэднія жыцці, свае і чужыя. І тое, што ўсе чужыя жыцці ёсць нічым іншым, як толькі жыццямі ягонымі, з вялікай літары, жыццямі яго адзінага, яго, усяго. Вось. Ён бачыў, што там забіў там, але гэтым ён забіў і сябе, але не сябе, з вялікай літары. Бачыў вечнасць, ператвораную недасяжна высока для ўсіх чалавечых паняццяў у ягонае ўласнае боскае я, у ягоны ўласны адвечны німб. Вот. Ну, то бок, як бы, недасяжна высока для ўсіх чалавечых паняццяў. Ну, кажу, яшчэ раз мы нагадаем, што это ўсё прысутная ў махаянавым будызме, і вся вось гэтая ягоная высокая містыка, яна сапраўды, як бы, ну, ёй ужо там як 2500 гадоў, але яна як бы распрацоўвалась, так, на працягу існавання будызму, у Тыбеце асабліва і гэтак далей. То бок нічога ўжо настолькі як бы рэвалюцыйнага ў гэтым няма, трэба сказаць. Ну вот, яно як бы ў рэчышчы вось уяўленняў махаяны пра перараджэнне, пра маральны прагрэс, пра ўсё, што мы вот цяпер казалі. То бок выснову можам зрабіць, што ў гэтай прозе як бы кліма бліжэйшы, да, да будызму, чым вот экспліцытна у сваёй філазофіі. Вось. Ну, вось мы падашлі да канца і стрыму фактычна клімавага жыцця, так, як я казаў, ён яшчэ паспеў перад смерцю, значыць, падрыхтаваць да выдання, другого выдання «Свет як свядомасці нішто», але ён ужо фактычна там нічого не мяняў, ён сказаў, не, нічого не выпраўляю, нават граматычных памылак я б не выпраўляў, вось, таму што яны ўсе ёсць адлюстраваннем, так сказаць, часу там і таго стану ягонага, так, як бы. Вось, Жона Грегетаріан, да, як там Эдіт Піаф співала, што, мовляў, там, я там, пана Бернса, там, Сімпсона, нічога, не шкадую. Вот, так і Кліма, фактычна, пішучы прадмову да этого другого выдання, ён, азіраючыся, да, на гэты свой філазофскі шлях, ён так і кажа, што нічого б не выпраўляў, так бы ўсё і пакінуў, так. Вось, ну, прадмова сама па сабе бліскучая, ён там, заўсёды, як заўсёды у яго такая, там, здзеклівая, там, вось, там называе рэвалюцыянера самым смешным камічным тыпам, значыць. Вот. Чаму? Таму што ў глыбіні гэта добра выхаваныя выдатнікі і маралісты. Да? Там, ну, карацей, як заўсёды ён там, значыць, Штырнера там згадвае. Вот. Кажа, што не, Штырнер это не сапраўдны саліпсіст, там тыя, хто бачыць, то памыляецца, але ну відавочна, што ён на момант напісання кнігі, то бок у 1904 годзе не ведаў яшчэ Штырнера. Вот, ён залішне быў заняты Ніцшэ і Шопенгауэрам. Вось. І што самае цікавае ў гэтай прадмове, вот, апрача канстатацыі таго, што ўсё было правільна, нічого не трэба мяняць, то гэта такі крышачку ягоны песімізм, што да выказвання думак. Ён там раптоўна там кажа, ай, сама думка это просто памылка. Вот. І заўсёды як бы меркаваць, это меркаваць мала, нізка, вузка, кепска. Бок штосьці накшталт таго, што чалавечае мысленне не прыстасаванае, да, да нейкага такого глыбокага мыслення, ну, з ягонага гледзяшча. Гэта нам нагадвае стрым пра дэбаты ў Лхасе, пра пазіцыю Махіяна, пра тое, што вось гэтыя раннія дзенавыя школы, яны там адмаўлялі, в прынцыпе, мыслення. Вот, ну, і да сённяшняга дня, можна сказаць. І праз гэта іх як бы лічаць такімі як бы містычнымі, рацыянальнымі. Вось. Але тое, што сама гэтая думка яму магла прыйсці, вось, незадоўга да смерці, што ўсё-такі вот гэтае мысленне, якому ён усё жыццё, так сказаць, прысвяціў і там гвалтоўна там ламаў сябе, што яно можа быць проста ўсё-такі як бы непрыдатнае да таго, каб дасягнуць вось гэтых ягоных мэтаў, там гэтых боскіх, да? Ну, сам факт, это даволі красамоўны. Вось, ну, тым не менш, это нічога не мяняе ў тым, што ягоная практыка як бы была, якая была,
Вось яна грунтавалася ўсё-такі пры ўсім, так сказаць, ягоным такім парадаксальнасці і рацыяналізме нейкім, так, ягонага мыслення, яна ўсё-такі грунтавалася на, як і творчасць ягоная мы бачым, да, на такіх як бы рацыянальных як бы фармулёўках, так, на вось гэтым падыходзе такім ніцшеанскім, як мы казалі, да, то бок ягоная задача была надзвычай складанай, да, і па-свойму як бы такой абсурднай, то бок гледзячы будызма, то бок зрабіць перманентным штосьці, што не можа быць перманентным. Там стан, настрой, мысль, да, вот, сама ідэя буддыйская анісія, як бы нетрываласці, это адна як бы з печатак дхармы, яна як бы закладзеная ў сутнасць як бы свету, і як бы этого не разумець, ну, як бы можна з гэтым змагацца, але як бы, ну, вынік загадзя вядомы, то бок ды яшчэ з дапамогай як бы мыслі, самой мыслю там мысль нейкім чынам спрабаваць выпраўляць там нейкімі там абстрактнымі фармулёўкамі, так, вот, часам, як от у дзене, трэба проста дазволіць мыслі быццам самой сабой, так, як бы яе, як у манускрыпце Бодхідхармы сказана, просто пакіньце мысль саму сабе, і яна як бы будзе працаваць як трэба, так, то бок з дзенавага гледзяча дастаткова проста функцыянаваць у свеце, таму што свету ж няма, да, это і ёсць мысль, дык вот той правільна абыходзіцца з мыслю, хто правільна абыходзіцца са светам, вось, это як бы, ну, Кліма быў, што называецца, не з тых, да, але, ну, прынамсі, ён для сябе адкрыў вось гэта значэнне там, не ведаю, ну, прынамсі, сну, да, калі не медытацыі ўжо, якую не ведаў, але прынамсі да спакою, там, нейкай абыякасці і так далей, да. Мы пра ўсё гэта ўжо казалі. Ён, напэўна, не разумеў, да, за сваім ніцшеанствам, гэтай сілай волі, што той, хто імкнецца дасягнуць, той якраз і не дасягае. Вот. Тут той, хто сваю волю як бы прымушаў, то, напэўна, ну, прынамсі так лічыцца на ўсходзе, ў будызме, так, у даосізме, вот, бо гэтай воляй гэта гвалтоўна спрабаваць не мела сэнсу. І фактычна, калі б ён гэтага не рабіў, калі б ён эту мысль сапраўды пакінуў саму сабе і як бы не мяшаўся ў гэта са сваімі загадамі там этымі, вось, вайсковымі, то, можа быць, ён бы дасягнуў гэтага стану, гэтай перамогі, як будысты, да, вот, нашмат раней. Вот. Ну, тым не менш. Як бы іначай быць, напэўна, не магло. Не мог ён да будызму з шэрагу аб'ектыўных суб'ектыўных прычын прыйсці, не мог ён не быць ніцшеанцам, таму што Ніцшэ быў звышпапулярны тады, так, у той час, вось, то бок, як там спяваў Барыс Барысыч, якого мы ўжо сёння згадвалі, фактычна у Прадзе будзе хутка ягоны канцэрт. Вот. Той, хто я ушел от закона, так і не дошел до любви. Ось, то бок Кліма зайшоў ад хрысціянства, вот, але не дайшоў там, скажем, умоўна кажучы, до будызму, да, ну, так, спрошчана кажучы. Вось. Ну, значыць, яму это было не трэба, а камусьці это было трэба. Як я кажу, у той час ужо многія заходнікі, значыць, немцы, ірлянцы, брытанцы і іншыя, ось, французы неўзабаве паціху, менавіта інтэлектуалы, паціху не проста цікавіліся будызмам, а пераходзілі ў будызм ужо тады. Вось. І, даецца, ўжо ў 30-х гадах, калі я не памыляюся, першы чэшскі монах буддыйскі на Цейлоне з'явіўся, Йозеф Новасад яго звалі, калі не памыляюся, вось. Неўзабаве пасля Клімовай смерці, вот, з'явіўся і чэшскі буддыст. Так што Кліма ім аб'ектыўна быць не мог. Вось такое бывае, калі чалавек як бы усеабдымна засвойвае заходнюю традыцыю, але толькі яе. Вот. І пры гэтым недастаткова, у прынцыпе, ігнаруе як бы традыцыі іншыя. Нічога з гэтым не зробім. Ну, пра смерць Клімы я ўжо казаў, так, у веку 50 гадоў ён памёр ад туберкулёзу. Вот. Спрабаваў кінуць курыць, вот, яго не атрымалася, наколькі я ведаю.
Але ў прынцыпе можна сказаць, што ён дажыў так дзякуючы Каміле Лосасовай сваёй партнерцы, в прынцыпе ён дажыў адносна спакойна, так як я казаў, яны пахаваны разам на Мальвазінках. Вот. Ну, ці заўважыў хто-небудзь гэты адыход, ці там быў нейкі некралёг, я па-мойму не было, то бок фактычна нягледзячы на ўсе вось гэтыя ягоныя кантакты з інтэлектуаламі, асабліва ніхто гэтага ягонага сыходу не заўважыў. Вось, але што адбылося, што як яно часта бывае, што пасля смерці раптоўна яго адкрылі і згадалі, што ён такі быў. І вось, ну, такое адчуванне, што ледзь не адзін за адным пачынаюць ягоныя творы выходзіць. Это, відаць, ён там з постмарталій, там аднекуль там з Барда ці яшчэ адкуль там з раю Тушыта, там пачаў, значыць, напэўна, хаця яму это было без патрэбы, нейкім чынам уплываць на лёс сваёй земной, так сказать, літаратурнай, першую чаргу, спадчыны, так, і вот пачынае, значыць, кнігі выходзіць пакуты князя Штырнінгоха ў 28 годзе, то адразу выклікае абурэнне просто жанр гратэскная раманета, так, значит, адразу школьныя настаўніцы масава выходзілі з кніжнага клубу Плеяда на знак адмовы купляць парнаграфію толькі таму, што яна выдадзеная пад прыгожай вокладкай. Ну, як бы так. Як бы парнаграфічны элемент у клімавай творчасці ён прысутны, нічого з ім не зробіш. Ну, а што ён там павінен рабіць там ва ўсю вечнасць? Ён там піша ў тым хлопінскім дне. Ай, там, типа, пачакай, у нас твой будзе на гэта шмат часу на всякія такія. Ось. Пачаску пра січынкі, там, пра сючынкі, то бок такія всякія непрыстойнасці. Вот, значит, 28 годзе пакуты князя Штырнінгоха, потым перавыданне «Свет як свядомасці нішто» 28 годзе, вот, слаўная Немезіда, пра якую мы казалі, разбіралі 32 годзе, таму што яна ўжо была падрыхтаваная да выдання. Ну, нібыта там Каміла Лосасёва яшчэ там штосьці, яна пабаялася, напэўна, вот этой вот рэакцыі, зноў жа грамадскасці, штосьці там яшчэ падчышчала у слаўнай Немезідзе, каб там не было нейкіх такіх ужо зусім адкрытых нейкіх дэталяў. Вот. Ну, то бок, як бы, яго не было ніякіх абмежаванняў, так, вот, па факце, што тычыцца там нейкай маралі прыстойнасці, там фантазіі той жа, то бок, як бы, ну, ён, так сказать, сучасным якім-небудзь там нашым аўтарам ён таксама нічого не вінаваты, што называецца, то бок, творчая свабода, яна там абсалютная. Вот, я думаю, што з гэтага гледзяча яго таксама карысна пачытаць. Вот. Ну, з кім можна з сучаснікаў параўнаць? Ну, з Батаем, напрыклад, да? Ось Арто з Батаем можна параўнаць. Ну, яны пісалі крышку пазней з Селінам тым жа, што тычыцца там адкрытасці іх і так далей. То бок, ось так вот. Джойс там у параўнанні з імі, ён такі наогул вельмі прыстойны. Вот. То бок, і ў 30-х годах працягваецца тренд, да, аўтабіяграфія вось гэтая выходзіць, нататкі экстатыка, філасофскія лісты Ладзіслава Клімы, духоўнае сяброўства ў 40-м годзе, ліст пра ілюзіянізм Івана Карамаза ў 40-м годзе. Ну, дарэчы, так цікавіўся крыху і расейскай, як бы, думкай літаратурай, значыць, ну, Дастаеўскага даволі любіў, на Салав'ёва публікаваў там нейкі разбор, такі даволі разгромны, я б сказаў, іх і так далей. Так, у 42-м годзе «Барацьба за ўсё» выходзіць зборнік. Ну, адным словам, тое, чым ён не займаўся на працягу жыцця, раптоўна, так сказаць, зрабілася тэндэнцыяй, да, то бок паціху ягоная спадчына, у тым ліку эпісталярная, пачала як бы да грамадства даходзіць. Вот, пасля 1945 года Ярослаў Кабіш, вот это вот марксіст, да, про якому казалі, распачаў выданне збору твораў Клімы. Былі перавыдадзеныя «Секунда і вечнасць» у 46-м годзе, тая, што яшчэ паспела выйсці у 27-м перад ягонай смерцю. Так, а за ёю трактаты і дыктаты у 48 годзе. Але праект скончыўся тым, што падрыхтаваны друкарскі макет трэцяга выдання кнігі «Свет як свядомасці нішто» быў раскіданы. Так. Ну так, таму што ў 48 годзе ў лютым адбыўся як бы камуністычны пераварот у Чэхаславаччыне, і вось гэтых всіх суб'ектыўных ідэалістаў, і якія там абзываліся на рэвалюцыянераў усякімі словамі, вот, і наогул нікому это ўжо было не трэба выдаваць.
Вот, такім чынам была цішыня даволі доўга, але праз 20 гадоў ужо пачалася адліга. Так? І вось у 67 годзе менавіта Йозеф Зумр, аўтар прадмовы, якая будзе ў беларускім выданні, значыць, у выдавецтве Одеон перавыдае выбранае секунда і вечнасць, перадае пад назвай секунды вечнасці. Вот. Туды ўваходзіць слаўная Немезіда, афарызмы, аўтабіяграфія, шэраг апавяданняў і іншае. Вось, гэта было як бы, рэвалюцыйна. Тады ў 60-е гады як бы у Празе, да, вось гэтая празская вясна, яны пераадкрывалі для сябе таго ж Кафку, як бы канферэнцыя па Кафку адбылася, там як бы усе там як бы расплюшчылі вочы, нават Лукач там быў вымушаны штосьці казаць, там кшталту, я ж не заўсёды так быў супраць вось гэтай ўсёй літаратуры. Вось гэта ж і ёсць правільная, насамрэч, рэалістычная літаратура, ці вось гэта сацыялістычны рэалізм, адным словам. Вось, то бок мяняліся часы, але ненадоўга, так, таму што гэта ўсё заўважылі ў Маскве, і ўжо ў 68 годзе так адбылася акупацыя Чэхаславаччыны. Вось, усіх гэтых людзей павыганялі, шестидесятникаў так званых, вось, все там пазабаранялі, значыць, яны не маглі нідзе не выкладаць, там не працаваць на нейкіх інтэлектуальных там прафесіях, все там у качельнях працавалі і гэтак далей, не маглі нават адукацыю атрымаць вышэйшую. Вось, то бок зноў настала зацішша, хаця тыя, кого я забыў згадаць, да, Йозеф Зумр, Эган Бонді, Іван Дубскі, Ян Патачка, вось, група сюррэалістаў чэхаславацкіх, вось, усе яны як бы захапляліся Владзіславам Клімам на працягу ўсяго вот этого часу, то бок, не гледзячы на ўсе тыя забароны. Вось, то бок, гэта былі такія дысідэнты, якія захоўвалі ў рукапісах, там перадавалі, так, сам выдаве ягоныя творы. Вось, зноў жа кажу, была забарона, але андэграунд працаваў далей. Вось, у 80-е гады вядомы гурт андэграундны The Plastic People of the Universe напісаў ці запісаў альбом на тэксты Владзіслава Клімы. Вот. Як будзе па смерці, як бы, што пасля смерці, я перакладаю, значыць, з шэрагам ягоных празаічных тэкстаў, вось, якія яны паклалі на музыку, то бок, рэкамендую всім паслухаць. Вот, і я пра гэта згадваю таму, што гэта быў, уласна кажучы, мой уласны шлях да Клімы, таму што праз пару гадоў пасля таго, як я прыехаў у Прагу, у 2002 годзе я трапіў на канцэрт Plastic People of the Universe у клубе Роксі, так, і калі верыць, вот гісторыя, ён адбываўся 12 снежня 2002 года, вось, і там я праслухаў вот гэты альбом, всю вот эту праграму, што пасля смерці на тэксты Клімы. Мне, конечно, это, моцна так вынесла мозг, вось, і, я там все это само асяроддзе, да, там Магор Ероус, там і іншыя людзі, вот, Бонды не было, там Бонды ўжо жыў у Браціславе на той момант. Вот, але як бы весь ты чэшскі андэграунд там сабраўся на канцэрце. Вот, я кажу, мне было 25 гадоў тады на той момант. Вось, я цікаўся всімі там дэндызмамі, там і іншымі рэчамі, так. Напісаў якраз раман. Вот, і Кліма быў для мяне проста адкрыццём, то бок я вельмі захапіўся і трапіў пад ягоны ўплыў. Вось, асабліва мне быў сімпатычны ягоны алкагалізм, вот, можна сказаць. Вось, то бок задоўга да будызму всякага я, вот, так сказать, напэўна, апрача там уплыву Эгана Бонды, вось, філасофску на мяне, вот, так сказать, уплываў на мой светапогляд Владзіслаў Кліма. Але асабліва не столькі на светапогляд, все-таки, вось, пры ўсім маім гэтым анархізме, а все-таки менавіта з літаратурнага гледзяча. Вот, это ягоны маніфест, якой павінна быць літаратура, так, эклектычная, вось, не павінна трымацца нейкіх рамак і так далей. Вось, я лічу, што это слушна сказана, што этого варта трымацца. Вот. Такім чынам, адразу пасля 2002 года там пачалі выходзіць ягоныя творы ў розных выдавецтвах. Наогул, ўжо ў 90-х іх хапала, так? Што там пражская магінацыя выдавала, пачало выдавецтва Маця. Вось, я іх проста заўважыў адразу проста вось у
у кнігарнях і пачаў, так сказаць, вот купляць як бы ўсё там, каб перачытаць. Тады яшчэ толькі пачыналіся выдавацца вось гэтыя поўны збор твораў пачаў выходзіць, які ўсё яшчэ не завершаны. І вось 6 том павінен сёлета выйсці, это ўжо там будзе драматургія у 6 томе. Гэта будзе нібыта ўсё. Ну, то бок 6 вот таких вот, да, здаравенных тамоў, якія я паказваў, то бок уяўляеце, да, якая спадчына. То бок ён яшчэ казаў пра сябе, што, маўляў, не любіць ён пісаць, і што ён як бы распісваць всё, і што яму, калі ён сам для сябе піша, ну, это факт, як бы па дзённіках, ён піша ў такіх скаротах, вельмі як бы аднаму яму зразумелых, да, але і так, як бы, колькі ён, так сказаць, наваяў, не лічачы сябе там прафесійным пісьменнікам, вот. Ну, а што было рабіць у гэтых шынках, да? Не просто ж бухаць. Такім чынам, тады я пачаў ім захапляцца і чытаць, і ўжо ў 2007 годзе я фактычна пераклаў вялікую частку вось гэтага выбранага, якое выйшла ў 67 годзе, вось гэтую секунды вечнасці, фактычна ўжо пераклаў на беларускую мову і зрабіў падборку і пачаў публікаваць тады на невідочным месцы на сваім сайце тагачасным і пачаў, так сказаць, закідваць вуды ў Беларусь. Можа быць, камусьці было б цікава як бы гэта выдаць, таму што, ну, это ж як бы прикольна, это як бы, ну, і авангардна з аднаго боку, як бы і смешна вельмі, ось, і глыбока па-свойму, то бок, ну, надзвычай цікавы аўтар, вот. Ну, і была ўжо нават дасягнута папярэдняя дамова, мы там падпісалі і як з беларускім выдавецтвам, так з чэшскім выдавецтвам, але не ўдалося знайсці грошы, то бок мы не памятаю, у каго тады прасілі гэтыя грошы на выданне. Ну, нічога, замест Клімы там праз колькі гадоў потым выйшаў Бонды у рамках чэшскай калекцыі. Я вот не ведаю, ці ўжо тады існавала чэшская калекцыя, вот, але ў кожным разе Клімаў я не патрапіў, ну, шкада, вядома, таму што, кажу, гэта культавы аўтар, это просто вот ёсць класікі, а ёсць культавыя аўтары. Дык вот Кліма культавы для многіх, так сказаць, і сацыяльных слаёў, груп, там, пакаленняў і гэтак далей. Вось. І, канешне, варта яго было б ведаць, варта. Ну, гэта тое самае, як чэшская літаратура там без Клімы, это як філасофія, да, это як вот, ну, польская, там, еду без Гамбровіча, да, там, ці без Віткацы, да. Вот. То бок, вельмі спадзяюся, што все-таки кніга гэтая выйдзе. Вось, грант пададзены ўжо другі раз ініцыятывай Сейбіт. У мінулым годзе адмову атрымалі, можа быць, у гэтым годзе удасца все-таки кнігу выдаць, так? Пасля таго, як я, ці нават яшчэ перад тым, як я, власна кажучы, пазнаёміўся з буддызмам, можа быць, пасля таго, як я кінуў піць, я адначасова кінуў як бы і цікавіцца Клімам. То бок быў такі доўгі перыяд у маім жыцці, там больш за 10 гадоў, калі я проста да яго не вяртаўся, таму што, ну, ён мне, я ад яго стаміўся, ён мне здаваўся такім ужо як бы чыста заходнім, павярхоўным і так далей. Ну, так? Вось, то бок, натуральна, я зацікавіўся буддызмам, і там як бы такім вот эга-салістам месца як бы не было, прынамсі спачатку. Вот. Але менавіта дзякуючы буддызму, вот, майму сённяшняму падыходу, в перспектыве я змог да Клімы вярнуцца. Вот, і да сваіх перакладаў, і да ягонай спадчыны. Вот. А то у мяне там вот эти выбраныя творы, некаторыя стаялі тамы нават не распакаваныя, таму што, ну, я думаю, а навошта, як бы, ну, я это все уже чытаў там у іншых выданнях, і як бы, ну, нічога новага. Вось, нават там адзін падарыў там камусьці. Вот, то бок, ну, это па-свойму таксама быў такі траўматычны разыход, бачыце, бо все-таки вельмі я ім захапляўся, як бы, а вот, меў на мяне вялікі ўплыў. Вот, і вот цяпер, дзякуючы буддызму, я магу сказаць, што Кліма сапраўды, як бы, ну, быў нейкі час маім такім бодхісаттвам, так? Вось, што ён даваў ідэалагічнае абгрунтаванне там майму ладу жыцця, да, у пэўным сэнсе. Вось, тут у Чэхіі на працягу, я не ведаю, там, колькіх, там, 10, можа, якіх гадоў. Вот, то бок, не мінаюць такія рэчы без наступстваў, вот, і я все-таки рады, таму што это надзвычайны быў сапраўды чалавек. Ось. Для мяне, ну, ніяк не менш цікавы за таго ж там Франца Кафку там, ці яшчэ кагось са сваіх там
сучаснікаў, з якімі ён тут сустракаўся, перасякаўся. Не ведаю, што вы пра гэта ўсё будзеце думаць, як бы вы, так, да, са сваёй перспектывы, але мне фактычна ўжо як бы нічога сказаць ужо і не застаецца. Таму што я, здаецца, сказаў ужо ўсё, што хацеў сказаць пра Владзіслава Кліму у гэтых двух стрымах. Зноў жа, выйдзе кніга, калі выйдзе, будзем спадзявацца. Вось тады у беларускай як бы шырокай публікі з'явіцца магчымасць, так сказаць, і пахваліць, і аблажаць, і ўсё, што заўгодна. Вось, выказаць сваё нейкае меркаванне, сфармаваць да этого ўсяго. Але я спадзяюся, што гэта выданне вас зацікавіць. Ну што ж, час паглядзець, ці раптам нехта штосьці нам, можа быць, напісаў, можа быць, нехта і глядзеў. Не, здаецца, няма ніякіх каментароў на Ютубе, прынамсі. Ой, сёння мы яшчэ болей перасягнулі нашу уласную, так сказаць, меру, так? Это рэкорд, напэўна, абсалютна 3:57. Всё, я заканчваю, сябры. Усяго вам добрага. Дзякуй вам за тое, што вы гэта ўсё вытрымалі, калі там яшчэ нехта вытрымаў. Глядзіце ў запісе, калі трэба і калі цікава. Вось, дзякую і пайду, таму што, немагчыма ўсё выходныя перасядзець перад кампутарам. І вы таксама ідзіце, пагуляйце, вот у нас тут Сонейка, і ўсё, што у вас таксама. Так, усяго вам добрага вам лета, магчыма, улетку яшчэ будуць стрымы, пакуль не ведаю, не хачу нічога абяцаць. Вось, вы ад мяне стаміліся, я таксама крышку стаміўся. Шчыры вам дзякуй, усяго вам добрага і да наступных нашых з вамі сустрэч. Ось так, вось гэта адключаецца. Так.